Сёння ў тэлеэфіры беларускай свабоды жывыя ўключэнні з плошчы свабоды і выбарчых штабоў кандыдатаў, рэпартажы пра тое, як галасавалі кандыдаты і інфармацыя ад назіральнікаў. Ва ўкраіне няшмат пішуць пра беларускія выбары, таму што тут мясцовыя выбары. Агляды замежнай прэсы, рэакцыі інтэрнэту і наўпроставы каментар экспертаў. Госць эфіру былы кандыдат у прэзідэнты Мікола Статкевіч. Добрый вечер, і зараз з вами у студыі беларускай свабоды Віталь Цыганкоў. Сёння мы разам з вами паглядзім, як адбывалася галасаванне, што гавораць кандыдаты ў прэзідэнты, што адбываецца ў іхніх штабах на беларускіх вуліцах, што піша пра беларускую выбарчую кампанію замежная прэса і гэтак далей. І пачнем гэты наш жывы тэлеэфір з жывога ўключэння з Кастрычніцкай плошчы, дзе зараз знаходзіцца наш карэспандэнт Валер Каліноўскі. Валер, вы меня чуете? Так, чую. Что зараз адбываецца на Кастрычніцкай плошчы? Ці ёсць нейкія прыкметы таго, што людзі хочуць сюды прыйсці, як рыхтуюцца сілавыя структуры да сённяшняга выбарчага дня? Ну, калі мы выбіралі пляцоўку на плошчы, дзе тут стаць, мы сталі менавіта там, дзе быў намётавы гарадок у 2006 годзе. Цэлы тыдзень стаяў днём і ноччу, менавіта на гэтым месцы стаялі намёты і быў разагнаны гвалтоўна. А таксама ў 2010 годзе, пасля мінулых выбараў, менавіта тут сабраліся ўпершыню на мітынг пратэсту супраць несумленных выбараў, але зараз як бы выглядае, што прыкмет, што людзі збіраюцца на гэтае месца, ну, цяжка сказаць, няма. Магу сказаць пра сілавыя структуры. Бачылі двух міліцыянтаў, машыну ДАІ. Як раней бывала, ў такіх выпадках няма ніякіх у дварах аўтазакаў, машын, аўтобусаў з міліцыяй. Так што выглядае ўсё даволі спакойна. Нягледзячы на тое, што як бы лідары апазіцыі не заклікалі на плошчу, на пратэст, і ні кандыдаты, зразумела, не заклікалі, і ні лідары апазіцыйных партый сёння нікога не заклікалі, але і ў сацыяльных сетках, і ўчора сярод людзей, калі быў мітынг несанкцыянаваны, прайшоў без затрыманняў, але людзі ўрэшце рэшт потым пыталіся, што нам рабіць. Была нейкая такая нарада, і некаторыя казалі, што, канечне, трэба прыйсці і выказаць сваю нязгоду з тым, як праходзяць гэтыя выбары, што няма сумленнага падліку галасоў, няма сумленнага фармавання камісіяў і што няма альтэрнатывы, што вынік выбараў прадзначаны. Такім чынам, яны збіраліся, можа, к 8 гадзіне прыйсці. На гэты момант пацверджанняў таму, што тут нейкая масавая акцыя не будзе, але тым не менш мы будзем сачыць і будзем аператыўна паведамляць аб тым, што адбываецца ў Менску на цэнтральнай плошчы. Дзякуй, Валер. На Кастрычніцкай плошчы знаходзіцца Валер Каліноўскі, і адразу скажу, што ўключэнні і з Кастрычніцкай плошчы і другія жывыя ўключэнні сёння будуць неаднаразова ў нашым жывым тэлеэфіры. А зараз побач са мной у тэлестудыі беларускай свабоды дырэктар беларускай службы радыё Свабода Александр Лукашук. Добрый вечер. Прывітанне. Александр, вы маеце вялікі досвед таго, як працуюць замежныя СМІ, журналісты самых розных краінаў на прэзідэнцкіх выбарах. Што перш за ўсё вас уражвае наконт цяперашняй беларускай прэзідэнцкай кампаніі, наконт працы прэсы і ввогуле ваши асноўныя ўражанні? Ведаеце, я бы в этот момент не стаў гаварыць пра працу прэсы, пакуль это тое самае, што мы бачылі заўсёды. Некалькі сотняў журналістаў, пераважна з Расіі, краінаў СНД, прысутнічаюць, ну, вядучыя, ясна, міжнародныя агенцтвы, прысутнічаюць, фатаграфуюць адны і тыя ж самыя карцінкі. Але справа не в этом. За гэтыя 3 дні, вось што я назіраю тут, што адбываецца ў Менску, у меня, я бы сказаў, я вот іх 3 словамі магу апісаць, 3 як бы эмоцыямі. Это надея, это крыўда и это радость. Вот я вам патлумачу. Они неравнозначные, мне здаецца. Они неравнозначные. Надея. Надея – это тое, што было 10-го. Я паглядзеў той марш пад нацыянальнымі сцягамі і прайшоў з яго удзельнікамі, разам з іншымі журналістамі, ад плошчы Свабоды да помніка Якуба Коласу. Вось вы ведаеце, заўсёды давно уже кажуць, што на гэтыя акцыі апозіцыі прыходзяць адны і тыя ж самыя людзі. Я спецыяльна сам себе праверыў. Все ж таки за гэтыя 20 гадоў уже шмат кого ведаеш. Не больш 1% я ведаў. Людзі, якія ходзяць, это людзі, якія нарадзіліся 20, нават 25 гадоў назад, уже в незалежнай Беларусі. І вот гэтыя 6 традыцыйныя, добра знаёмыя з еўрапейскімі і бел-чырвона-белымі сцягамі,
Ведаеце, чему оно важное? Тому что вот это Нобелевский тыдзень, правда, все-таки у нас в истории. Светлана Алексеевич пакуль не казала свою Нобелевскую промову, але я памятаю одну Нобелевскую промову, якая належить Иосифу Бродскому. И он сказал, что для его головное. Он сказал, головное вот это вот семечко, коли все некая косточка, коли все стискается, ничего не застается, а потом из него все вырастает. Вот это шесте, это и есть вот это семечко, это косточка. Ваша спроба даць нейкі аптымістычны знаете, шлях для нашай сітуацыі. Это так? первое про слово «надея», что те эмоции, якую я вот за эти 3 дни тут зловил. Другая – это крыўда. Крыўда – это сегодняшний, это, конечно, феноменальный выступ Александра Лукашенки на импровизованной пресс-конференции, ну, не совсем импровизованной, конечно, после голосования. Это фактично полновартісная пресс-конференция. Александр Лукашенко крыўдзіўся на все. И он крыўдзіўся на Захад, что как же мы такие хорошие, мы все зрабілі, теперь от их залежить цены. И он крыўдзіўся на Россию. Мы такие самые сябры, вот просили их там СС-20 супрацьракетные, просили еще нечто, их гроши было, не дали. И вокол этой базы ходил, як кот вокол этой горячего нейкого молока. И хочется, и нельга отказать, и все-таки нельга. Ну, крыўда просто на Россию с закляциями про протест. Крыўдзіся на журналистов, якія задаюць такое пытанне. Это журналисты размулі. Нават крыўдзіўся на оппозицию Верховного Совета 12-го скликания, калі китайский журналист задал ему пытанне про адносіны с Китаем, и он загадал свой першы полет некалі у Пекин, калі быў депутатом, сказал, я вернулся, я выступаю весь час, сказал, что вот это наш самый стратегичный партнер. Кажа, а это оппозиция, значит, казала, это же некая банановая краина, что мы будем с ними. Я думаю, что вот оппозиция ведала, что Китай не экспортер вообще-то бананов. И он сказал, проверить это у стенограммах. Памятая все крывды. Это другая моцная. И третье, я сказал вам слово радость. Видите, что я тут удокладню. Не радость, а отсутность радости. Нерадостным выглядал не той, кого сегодня вечером обвесить пераможцем. Не адчуваю ён вялікай радасці ад таго, што будзе і што ёсць. Нема свята ў народзе? Нема свята і ў апазіцыі. Пасля сённяшніх нема новай нейкай энергіі, нема новага адчування перспектываў. І вось я думаю, што насамрэч нема свята ад таго, што я бачыў на вуліцах менскіх. Не падчас шэсця. Падчас размоваў людзьмі. Ёсць в пэўным сэнсе абыякавасць і прыняцце рэчаў, якімі ёсць. Іншымі словамі, тое, што сёння адбываецца, нічога не адбываецца. Дзякую. Гэта было меркаванне Александра Лукашука, ягоныя 3 галоўныя ўражанні пра цяперашнюю сітуацыю ў Беларусі. І Александр ужо шмат казаў пра сённяшні выступ Александра Лукашэнкі. Маецца на ўвазе на выбарчым участкі, калі кіраўнік Беларусі прыйшоў галасаваць, то даў сапраўды такую прэс-канферэнцыю журналістам. І зараз давайте паслухаем некаторыя сюжэт пра гэта, некаторыя самыя важныя заявы Лукашэнкі. Ну что, за победу. Я показал свою партию, показал, что есть белорусское казачество. Поэтому меня проценты существенно не волнуют. Вы знаете, я пришел с тем настроением, что все-таки мы добились результата. Нет никаких революционных действий, нет площади, нет крика и гамма. Добрый день. Добрый день. Ты хоть проголосуй правильно. Так, ну что, приготовились? Сказать за что? За сильную Беларусь, суверенную, демократичную, за наше будущее, за достойную жизнь. И самое главное, чтобы мирное небо над нашей страной было. Вот за это я голосую. Ведаеце, упершыню ў жыцці я прагаласавала за сябе. Паглядзіце, я насупраць свайго імя і прозвішча паставіла знак перамогі. Сёння часто запытваюцца, што мы, я, вось Тацяна Караткевич, што наша каманда думае пра наш шанец перамагчы. Я хочу сказаць вельмі проста. Это двухзначная лічба і перамога. І другі тур. Все, вот я вам искренне говорю, все, что Запад пожелал, все, что Запад захотел видеть в канун президентских выборов в Беларуси, признаюсь вам честно, мы сделали все.
Президенты женщины могут быть, их же много в мире. Но в Беларуси конституция такая, что, наверное, пока общество не готово избрать женщин. Таким чынам, так, сёння галасавалі кандыдаты ў прэзідэнты. Ну а самае вялікшае шоу, як мы ўжо сказалі, са свайго наведвання выбарчую участку зрабіў Александр Лукашенко, які каля гадзіны адказваў на пытанні журналістаў. І сярод іх быў наш карэспандэнт Ігор Карней, які зараз побач са мной у студыі. Ігор, добрый вечар. Добрый вечер. Што можа быць, што не патрапіла ў асноўныя паведамленні розных сродкаў масавай інфармацыі, вам перш за ўсё кінулася ў вочы, якія былі такія асаблівасці, ну, пра якія звычайна журналісты, магчыма, не паведамляюць, яны застаюцца па-за рамкамі традыцыйных рэпартажаў? Ну, у разе, у прынцыпе, сам прыход да будынка, гэта расцягнулася досыць на такі доўгі час, бо давялося прайсці не адзін кардон. Гэта на самым пачатку, то бок фактычна да подступаў да будынка ўжо былі так званыя ціхары, это хлопцы, па якіх можна было сапраўды сказаць, што яны, магчыма, і студэнты гэтай беларускай акадэміі фізвыхавання, але насамрэч вось такое здрадніцкае шыпенне рацыі з-пад куртак выдавала, хто яны насамрэч ёсць. То бок яны накіроўвалі, калі ты журналіст, павінен прайсці ў адзін бок, калі ты просты выбарец, то ў другі. Дарэчы, і выбарцаў таксама, ну, калі груба кажучы, шманалі па поўнай праграме. Прынамсі, это было да 12 гадзіны, калі там збіраўся прыехаць Лукашенко ці ўжо знаходзіўся. То бок вось прайшлі мы першы кардон, это журналісты, вельмі пільны быў дагляд з апаратамі вось гэтымі сучаснымі. Потым, калі ўжо прыйшлі да самога будынка, то там таксама была чарга, яна ўтварылася ў тым ліку таму, што на мікрааўтобусе Volkswagen і на, як не дзіўна, такім прэстыжным джипе Cadillac пад'ехала, ну, група камандас, калі можна нават так казаць. Яны былі абсалютна ўзброеныя, у руках былі бронекамізэлькі, ну, так бы мовіць, пеналы, дзе былі захоўваліся зброя. То бок 10 чалавек пайшлі, адмыслова палічыў, у сам будынак, а астатнія пайшлі па перыметры. Калі падсумаваць гэта назіранне, па-вашаму, колькі в гэтай спецаперацыі галасавання канкрэтна на выбарчым участку магло прымаць удзел прадстаўнікоў спецслужбаў? Ну, я кажу, што гэта увогуле склалася першае ўражанне, што надзвычай вялізная сілавая машына задзейнічана ва ўсім гэтым, бо пачынаючы ад перыметра вельмі аддаленага, ўжо вот гэтыя ціхары так званыя, колькі там ляжала вот этих снайпераў на дахах яшчэ перад нашым прыходам і так далей. Ну, гэта яўна, што сотні, калі казаць, удзельнікаў вот этой спецаперацыі, як вы кажаце, гэта памылкай наўрад ці будзе. Александр Лукашук распавёл уже пра свае ўражанні ад выступу ці прэс-канферэнцыі Александра Лукашэнкі. Можа быць, якія рэчы запомніліся вам, якія альбо не ўвайшлі паведамленні прэсы, альбо, на вашу думку, былі самыя важныя і яркія? Ну, самае цікавае, што нас папярэдзілі, будзе ўсяго толькі 5-хвілінная прэс-канферэнцыя, нават не прэс-канферэнцыя, а проста такі зварот Лукашэнкі да журналістаў. Ну, але Александр Лукашенко зацягвае, это багна размоўная, і таму гадзіна, і то ўжо прэс-сакратарка яго крыху адцягвала, што Александр Рыгорович, у нас запланаваны яшчэ іншыя імпрэзы, таму, калі ласка, ўжо трэба закругляцца. Ну, вось там сапраўды было так праход па сваіх апанентах, па кандыдатах. Ён сказаў, што ўсе яны, калі ён глядзеў, ён прызнаўся, што паглядзеў іх дэбаты, яны ўсе хваліліся, што ў іх ёсць свае каманды, яны ведаюць, як вывесці Беларусь з цяперашняй сітуацыі на больш высокі ўзровень. І вось ён хацеў бы і мог бы нават дазволіць гэтым камандам паўдзельнічаць у дзяржаўным кіраванні. Адзінае, трэба прыняць умовы дзяржаўныя. Калі ты дзяржаўны чалавек будзеш, то ты, адпаведна, гуляеш у гэтай, зноў жа, камандзе. Так, вось, па гэтых правілах. Так. Ну, я не сумняюся, што той жа Влаховіч ці Гайдукевіч, яны могуць прыняць правіла гульні, але вось ён накінуўся на Тацяну Караткевіч, што яна у адным з інтэрв'ю сказала, што вось адказ на закіды, што яна супрацоўнічае са спецслужбамі, маўляў, каб яе муж даведаўся, што яна як бы агент КДБ, то ён бы яе забіў. Так вось ён сказаў, што ў гэтым кантэксце яна абсалютна не па-дзяржаўнаму мысліць, бо калі яна прыйдзе да ўлады, калі б прыйшла да ўлады, то КДБ было б у яе падпарадкаванні, і вось гэтымі сваімі заявамі яна проста як дылетант разважае
і на корані сваю кар'еру ламае. І па-другое, з яго слоў Лукашэнкі, ён абазнаны і ведае, што муж Тацяны Караткевіч актывіст, як ён сказаў, нацыяналістычнага крыла Зубра. І вось калі Караткевіч прыйшла бы да ўлады, то хто кіраваў бы краінай, калі яна вот такая, ну, скажем так, ходзіць і пад кантролем у мужа, то небось не яна бы кіравала краінай, он так зразумець даў, а вот это нацыяналіст і яе муж. То бок тут вось такая крайнасць. Цікава, кожны раз, калі Александр Лукашенко пачынае гаварыць на нейкія такія сямейныя тэмы, мне здаецца, што якраз той чалавек, якому лепш было б памаўчаць бы на этой тэмы, паколькі всім беларусам вядомыя, скажем, асаблівасці асабістага жыцця Александра Лукашэнкі, і то, што жонка з ім не жыве, і то, што краіна не ведае, ад каго нарадзіўся сын Мікалая Лукашенка і гэтак далей. Но тым не менш, кіраўнік дзяржавы не саромеецца закранаць і гэтай тэмы. Дзякую Ігору Карнею. Ну а зараз нагадаю, што вчора, 10 кастрычніка, у Менску адбылася шэсце нацыянальнага сцягу, нацыянальных сімваляў. І можна сказаць, што гэта было адно з самых масавых шэсцяў у Беларусі за апошнія гады, нягледзячы на тое, што, безумоўна, колькасць удзельнікаў гэтага шэсця была не такая вялікая. Ну а зараз мы абмеркуем вынікі гэтага шэсця з экспертам, але перш паглядзім сюжэт пра то, як гэта адбывалася. Акцию в центре Минска показать нашему наполоханному народу, что есть люди, якія не боятся, что есть люди, якія дбают про то, как наша країна была нормальной, вольной, как люди ее не боялись, как Беларусь жила. Жив Беларусь! И в первых шерагах будете вы тыя, кто пришел сегодня на шествие национального стягу, с кем разом мы... Жив Беларусь! Жив Беларусь! Жив Беларусь! Пока еще не платили и можете платить, это будет... Живи Беларусь! Ты уж определился. Большой стяг. Дякую. Дякую тобі. Браво. Паводле розных ацэнак у гэтым шэсце брала ўдзел каля 1000 чалавек. І зараз яго значэнне, магчымыя наступствы мы абмеркуем з іншым удзельнікам нашай сённяшняй перадачы, з аглядальнікам Радыё Свабода Валером Карабалевічем. Валер, добрый вечар. Добрый вечар. Здаецца, якраз за апошнія гады Беларусь не можа пахвастацца масавымі апазіцыйнымі акцыямі, і на гэтым фоне менавіта учорашняе шэсце выдзялялася і, скажем, пэўным аптымізмам і пэўным настроем удзельнікаў шэсця і колькасцю удзельнікаў. На вашу думку, якое значэнне гэта мае і для тых лідараў, якія заклікалі на яго прыйсці, ну і для нейкага агульнага стану грамадскай думкі ў Беларусі? Сапраўды, стан грамадскай думкі ў Беларусі, грамадства, апазіцыя, яны вельмі траўмаваныя, прычым не толькі кіеўскім майданам, але мусіць і беларускай плошчай 19 снежня 2010 году. І таму к пачатку выбарчай кампаніі пра нейкія вулічныя акцыі апазіцыі амаль ніхто не гаварыў. Апазіцыя пра гэта не гаварыла, кандыдаты ў прэзідэнты неяк ухіляліся ад адказу. І была такая ўпэўненасць, што гэтым разам увогуле ніякіх вулічных акцый не будзе. Але мне падаецца, што такую атмасферу рэзка памяняў выхад з-пад варты, з турмы Міколы Статкевіча. Менавіта Мікола як бы ўдыхнуў у гэтую новую тактыку, новую старую тактыку апазіцыі, новае жыццё. Ён першы прапанаваў, ён першы заклікаў, і прыйшлі, магчыма, вось менавіта на яго заклік. І вось як бы пачаўся гэты працэс
Можна сказати, што Мікола не ставіў нейкіх такіх вялікіх задач. Ён сам неаднаразова казаў у сваіх інтэрв'ю, што яго задача трошкі ажывіць грамадства, пазбавіць его ад страху, і як ён выказаўся, ну проста каб маглі выйсці тое, што яшчэ і жывое засталося ў Беларусі. Гэтыя лічбы паказваюць, што вельмі нешмат жывога засталося. Так, але гэта быў пэўны тэст на тое, ці ўвогуле ў Беларусі яшчэ захаваліся людзі, ці захавалася такая думка грамадская, гатовая на вулічны пратэст. Вось. Ну і ў пэўным сэнсе можна сказаць, што так, патэнцыял ёсць, і беларусы у пэўны момант, асабліва ў перыяд выбарчай кампаніі, асабліва калі ўлады, скажам так, не моцна рэпрэсуюць удзельнікаў, вось, то, в прынцыпе, могуць выходзіць на вуліцы. І вось наконт гэта якраз улады ўжо адрэагавалі. Дарэчы, гэта аргументы на тое, што, мовляў, улады не заўважаюць гэтых мітынгаў, але сёння Александр Лукашенко паказаў, што ён заўважыў і сказаў, што вось апазіцыя мітынгавала, мы ім дазвалялі. Пакуль тут ёсць міжнародныя назіральнікі, мы нічога не рабілі, але сёння, 11 кастрычніка, у 20:00 выбары заканчиваются и доведется жить по законе. Так выказался Александр Лукашенко. Что это означает? Я думаю, што гэта азначае, што пасля гэтага, пасля заканчэння выбарчай кампаніі, той вялікі часовы лаг, калі дазвалялася праводзіць вулічныя акцыі, калі свабодна дазвалялася ладзіць пікеты, збіраць подпісы на вуліцы, то бок вулічная дэмакратыя заканчваецца, і пасля гэтага любыя спробы апазіцыі пратэставаць, рабіць нейкія пікеты будуць жорстка перапыняцца, будуць рэпрэсіі, і Беларусь вяртаецца ў звычайны, стандартны, нармальны, так сказаць, стан, калі любая вулічная актыўнасць лічыцца экстрэмізмам, радыкалізмам, будзе жорстка падаўляцца. Ну, а я скажу нашим глядачам, што у нас сёння запланавалі удзел у нашай перадачы, у нашай жывом эфіры Міколы Статкевіча, які прыйдзе у тэлестудыю «Свабоды», і у яго мы запытаем, якія далейшыя планы ў апазіцыі. Мы паговорили з экспертам Валерым Карбалевічам, а зараз слова іншым экспертам. Ужо не першы тыдзень сваімі меркаваннямі пра беларускія выбары на сайце «Беларускай свабоды» дзеляцца Саўка і Грышка, героі Лявона Вольскага. Што на гэты раз яны сказалі пра выбары? Мне дык очень сильно симпатично, но слегка напряжена, так сказала мне жена. Но слегка напряжена, так сказала мне жена. Кто на выборы попрется, той у дурнях застанется. Кто на выборы поскача, ни однойчы той поплача. Кто на выборы поскача, ни однойчы той поплача. Кулакович казачок, ставлю я ему зачет. С русским миром по пути хочет он нас повести. С русским миром по пути хочет он нас повести. Кто на выборы иде, той подгульвае бяде. Бюллетень кто кине в урны, просто дурень диктатурный. Бюллетень кто кине в урну, просто дурень диктатурный. Лукашенко на меня урод, править 21 год. Я могу вас всех поздравить, ще лет 30 будете править. Я могу вас всех поздравить, ще лет 30 будете править. Ось такія, магчыма, несуцішальныя высновы ад Саўкі і Грышкі. А зараз перайдзем да іншых экспертаў. Магчыма, гэтых экспертаў часам называюць з іроніяй, паколькі это эксперты Фейсбука, Твиттера, то, што называецца сацыяльныя сеткі, і людзі ў іх даюць волю сваёй фантазіі. Што піша інтэрнэт пра беларускія выбары, зараз нам раскажа Франак Вечорка. Сёння, безумоўна, інтэрнэт усяляк абмяркоўвае выбарчую тэматыку. Ад самай раніцы з'яўляюцца ў Твітары, Фейсбуку і УКонтакце паведамленні пра прагаласаваўшых альбо пра байкотнікаў. Тацяна Караткевіч аб'явіла акцыю, і інтэрнэт-актывісты, яе прыхільнікі распачалі посціць фотаздымкі сваіх бюлетэняў з пазначэннем Тацяны Караткевіч як кандыдаткі. У адказ на гэта актывісты БРСМ і прыхільнікі Лукашэнкі пачалі посціць свае бюлетэні, дзе тлустымі флямастарамі пазначанае прозвішча Лукашэнкі. Каго аказалася больш?
Я думаю, што Тацяна Караткевіч, безумоўна, лідуе, таму што, як вядома, прыхільнікі інтэрнэту яны выбіраюць свабоду і дэмакратыю. Але я заўважыў, што не толькі галасавалі за Караткевіча, за Лукашэнку і нават не толькі за Ўлаховіча. А я сабраў, напрыклад, твіты іншых экстравагантных, экзатычных кандыдатаў. Вось, напрыклад, у твітары Максіма Пушкіна з'явілася фотка бюлетэня, як нехта прагаласаваў за Пуціна Владзіміра Владзіміровича. А ёсць таксама кандыдат за Ланністэраў, так, это адзін з герояў «Гульні прастолаў». Галасавалі таксама за Дарт Вейдера, вядомага украінскага фрыка-палітыка, які трапіў таксама і на беларускую глебу. Галасавалі таксама за Саладуху. Саладуха герой знаны беларускіх сацыяльных сетак. Ну і, безумоўна, два кандыдаты. Гэта кандыдат «Штосьці не так», такіх твітаў было мноства, і кандыдат «Не быць скотам». Так, я думаю, што гэта кандыдат... Я ще недзе бачыў в інтэрнэце за Коленьку Лукашэнку. Галасавалі і за Коленьку Лукашэнку, і за саміх сябе, так, але вось цікава, што людзі выяўляюць такім чынам свой пратэст. Я думаю, што многія студэнты, якія гвалтам загналі на выбарчыя ўчасткі цягам апошніх 6 дзён, яны таксама, не маючы выбараў, вымушаныя былі прыдумляць нейкі крэатыў і малявалі сваіх куміраў, фільмавых герояў і палітыкаў, якіх не знайшлося ў выбарчым спісе. Франак, але можа гэта нават не пратэкст, а хутчэй нейкі карнавал, нейкі цырк, так? Насамрэч, у інтэрнэце не так шмат людзей успрымаюць гэтую кампанію сур'ёзна, акрамя хіба што штабу Караткевіча, штабу Лукашэнкі. Твітер і фейсбук актывісты так глядзяць на яе з іроніяй, і ўсе ведаюць, што хто стане пераможцам, разыгрывае «Рух за свабоду» мабільны тэлефон Galaxy за правільны адказ у іхнім таталізатары. Я спадзяюся выйграць. Вы таксама прагаласавалі, так? Усе ставяць, што Лукашенко атрымае ад 80 до 120%, і тут пытанне, хто проста адгадае фантазію Лідзіі Ярмошынай і Цэнтральнага выбарчага камітэту. У любым разе, інтэрнэт і гэтая кампанія нарадзіла мноства анекдотаў, і вось адзін з пастоў такой суполкі «Чай з малінавым сочывам» — гэта анекдот, сапраўдная гісторыя. Адзін з пакупнікоў-выбаршчыкаў бярэ бутэльку гарэлкі і цікавіцца, ці няма цыгарэтаў. І яму адказвае прадавачка: вядома, няма, мы ж у школе, з абурэннем адказвае прадавачка. Дзякую. Найбольш яркія твіты, гісторыі, анекдоты з інтэрнэту, прысвечаныя гэтай прэзідэнцкай кампаніі, вам распавёл Франак Вечорка. А зараз пра тое, як рэагуюць на беларускія выбары за мяжой. І вы, дарэчы, пабачыце, што ўвага да гэтай кампаніі не такая вялікая не толькі ў Беларусі, але і ў краінах-суседках. Мы папрасілі журналістаў, якія працуюць в іншых краінах, распавесці, што піша мясцовая прэса пра беларускія выбары. І першы Юрый Свірко з Украины. Добрый день. В Украине няшмат пишут про белорусские выборы, потому что тут мясцовые выборы у мясцовые рады 25 кастрычніка. И в Украине своя перадвыбарчая кампания. Але некоторые сродки массовой информации все ж таки белорусской теме приділяють увагу. И, наприклад, такие великие сродки массовой информации, як веб-сайт «Українська правда» ці газета «Штотиднёве дзеркало тижня» нічого не написали напередодні виборів, але інші газети, наприклад, газета «День» ці газета по-українськи, спосилаються на білоруських політологів, цитують їх. Заголовок у газеті «День» паводле звичайного сценарія. Так само пишуть про те, що Еврозв'яз буде скасовувати санкції, часово з Білорусі їх знімуть, на кольки ніхто не ведає. І цікаві повідомлення були на українському телебаченні. Наприклад, знімальна група телеканалу «1+1» побачила, що на Менських вулицях розливали гарбату у стаканчики, де було написано «Кава за так» за Тетяну Короткевич. І українські журналісти так і не зрозуміли, чому гарбата замість кави. Але процитували сподаруню Короткевич, яка сказала, що кожен білорус, який хотів за її голосувати, мог перелічити на її рахунок не більше за $200. Ось такі кошти йдуть на беларускія выборы. На гэта беларускіх выбарах звярталі ўвагу украінскія журналісты. А што піша пра гэтую выбарчую кампанію польская прэса? З Варшавы Дмітрый Гурневіч, аглядальнік Белсату. Бадай найбольшае паведамленне пра выбары сёння зрабіла польская тэлевізія грамадская, самы папулярны тэлеканал. І вуснамі польскага аналітыка Лукаша Ясіны было сказано, што хутчэй за ўсё выбары еўрапейскі звяз гэтыя прызнае, у тым ліку Польшча, а ўсё таму, што проста з заходняй міжнароднай супольнасці не патрэбны сёння ізаляваны Александр Лукашенко,
Зрэшты, і сам Лукашенко хацеў бы мець, магчыма, еўразвяз, як вось пэўным сэнсе супрацьвагу расійскім уплывам. А апрача таго, у польскіх электронных СМІ гучаць хутчэй такія вось інфармацыі, як інфармацыйных агенцтваў дэпешы, вельмі сухія пра колькасць назіральнікаў, пра колькасць кандыдатаў. Тацяну Караткевіч называюць вельмі памяркоўным апазіцыйным кандыдатам, якая не хоча крытыкаваць Александра Лукашенко вельмі моцна, спадзяючыся на добры вынік, а статыстамі называюць, зразумела, Улаховіча і Гайдукевіча. Па сутнасці, мінулыя гады папулярнасць гэтых выбараў і цікавасць была нашмат большая, і гэтым разам, на жаль, Беларусь не ў цэнтры ўвагі. У Польшу самой праз 2 тыдні выбары паведамляюць хутчэй пра Польшу або пра Светлану Алексіевіч, калі гаворыць ужо пра нейкі беларускі акцэнт вось гэтых дзён. Як бачым, і з Украіны, і з Польшчы высновы прыблізна аднолькавыя. Мясцовая прэса звяртае не вельмі вялікую увагу на беларускі выбар. Здаецца, заўсёды было па-іншаму ў Расіі, якая звяртала на беларускія падзеі даволі істотнае значэнне. А што зараз? З Масквы Віктор Зятліковіч. Менавіта пра выбары і ў расійскіх сродках масавай інфармацыі, і сярод палітолагаў расійскіх фактычна ніякіх спрэчак ці ніякай вялікай дыскусіі няма. Да, больш чым пытанне выбараў, расійскія сродкі масавай інфармацыі хвалююць іншыя тэмы, но я не кажу ўжо пра Сірыю, але нават тыя, што датычаць Беларусі, дык больш абмяркоўваюць прысуджэнне Нобелеўскай прэміі Светлане Алексіевіч, ці, што важна, як Лукашенко будзе паводзіць сябе пасля выбараў. Такім чынам, у Расіі ўсе ўпэўненыя, што Лукашенко выйграе выбары, і гэта ўплывае на то, як адлюстроўваецца сама хада галасавання. Да? Усе лічаць, што ўсё вырашана, мы не будзем абмяркоўваць, хто пераможа, мы будзем абмяркоўваць, як Александр Лукашенко будзе далей праводзіць сваю палітыку. І тут галоўная тэма – гэта ці будзе ў Беларусі расійская вайсковая база. Такім чынам, незвычайна малы інтарэс да беларускіх выбараў праявілі сродкі масавай інфармацыі суседніх з Беларусю краінаў. Наколькі гэта апраўдана, чым это можна патлумачыць? Зараз пра гэтым пагаворым зноў з Валерым Крабалевічым. Калі у саміх беларусаў нізкая цікавасць да ўласных выбараў, то чаго можна чакаць ад замежнікаў? Сапраўды, як казалі вось карэспандэнты, увогуле цікавасць да Беларусі знізілася, таму што выцеснілі іншыя тэмы, і украінскі канфлікт, і сірыйскі канфлікт, і наплыў мігрантаў у Еўропу. І таму цікавасць да беларускіх выбараў сапраўды невялікая, тым больш, што ўсе разумеюць, што вынік вядомы. Я гэтымі днямі шмат сустракаўся з замежнымі журналістамі, яны мяне прасілі каментаваць, што адбываецца. Так вось, якраз менавіта пра самі выбары пытанняў было вельмі мала. Цікавіліся больш пра увогуле сітуацыю ў краіне, пра некія замежна-палітычныя працэсы, там той бок ці іншы бок. Пра тое, што будзе пасля выбараў, да? Як выбары паўплываюць на далейшую палітыку Лукашэнкі і Беларусі, так? Так. Што будзе пасля, прагнозы, але не непасрэдна самі выбары. І гэта таксама вельмі паказальна. Скажыце, а вот пытанне базы, якое для нас, Беларусі, здаецца вельмі балючым і ледзь не стратэгічным, прынцыповым. Замежных і замежных расійскіх журналістаў, наколькі яно сапраўды цікавіць? Ці для іх яно таксама не настолькі стратэгічна, як нам это здаецца? Ну, для Расіі гэта цікава, і на што б я звярнуў увагу, гэта цікава для краін, якія мяжуюць з Беларусю. Там Польша, Літва, Латвія, а вось заходнееўрапейскія журналісты, для іх гэта пытанне базы не вельмі. Ну, праўда, калі яны прыехалі з Масквы, яны ў кантэксце, тады яны сапраўды гэтым цікавяцца. А калі яны прыехалі непасрэдна з Еўропы, то для іх гэтая база, ну, такая не вельмі важная падзея. Скажыце, як можна ацэніць вось тое, што адбылося на тых выбарах з пункту гледжання цікавасці да Беларусі? Гэта дае Лукашэнку, ну, скажем, пэўнай перавагі, карт-бланш, што раз свет на Беларусь не глядзіць, то ён не паглядзіць і на тыя рэчы, якія Лукашенко можа далей рабіць з пункту гледжання заціску дэмакратычных арганізацый і гэтак далей. Ці наадварот, гэта яму, ну, скажем, не так прыемна, паколькі все-таки мірны працэс, якім ён, скажем так, засвяціўся, ён хацеў бы быць у святле міжнароднай прэсы, а тут, оказывается, нават выбары не ставіць его на подыум.
Ну, я думаю, што гэтыя выбары ўвогуле не будуць мець вялікага значэння для працэсу міжнароднага, для працэсу нармалізацыі дачыненняў Беларусі з Еўропай, з еўрапейскім звязам, з захадам. То бок, мне думаецца, што некія пэўныя рашэнні ўжо прадвызначаны, і гэтыя выбары, вне залежнасці ад таго, як яны пройдуць, якія будуць высновы назіральнікаў, наўрад ці на нешта моцна паўплываюць. Ну, я думаю, што Лукашенко выкарыстае па максімуму сітуацыю, калі сюды прыехалі журналісты. Вось ён уже спрабаваў яе выкарыстаць на выбарчым участку. Думаю, што яшчэ будуць некія заявы, магчыма, прэсавая канферэнцыя будзе на другі дзень па традыцыі. Таму я думаю, што Лукашенко паспрабуе выкарыстаць гэта. Адна з прычынаў таго, што такі малы інтарэс да гэтай выбарчай кампаніі, яе прадвызначанасць. За 20 гадоў кіравання Александром Лукашэнкам людзі і ў Беларусі, і за яе межамі звыкліся, што выбары фактычна нічога не рашаюць, бо вырашае тое, як лічаць, а не тое, як галасуюць. Ці лічыце вы беларускія выбары справядлівымі і дэмакратычнымі? Гэтае пытанне мы задалі мінакам на менскіх вуліцах. Ці лічыце вы сёлетнія прэзідэнцкія выбары справядлівымі і дэмакратычнымі? Да, лічу, і кожен год такое. Я адношуся добра. Кожны год? Ну, кожны год хожу на выбары. Што на сённяшні дзень робіцца ўсё неабходнае для стварэння гэтага. Зараз, напэўна, ўжо ўсе ведаюць, што і Еўропа нас прызнае нашы выбары. Яшчэ не прызнала. Але я думаю, што ўсё для гэтага ёсць. Я не ведаю. Я зусім не цікаўлюся тым, што адбываецца. У меня свое жыццё. Как по мне, самые справедливые выборы, как и всегда, как они всегда и были. А скажите, а подлик голосов у нас демократичный так само? Я наблюдатель на одном из участков, и там есть некоторые нарушения, вот, но все сводится к трактованию закона. Все голосуют, я думаю, за того, кого хотят, и все в нашей стране сделано для того, чтобы голосование было честным и справедливым. Вы агитуете за Александра Лукашенко. Чаму вы думаете, что у нас выборы проходят демократично? Я не ведаю, як гэта происходит. Это... Яно само, так? Яно само, да. Яно само, магчыма, такі перафраз класічны, я б сказаў, прыгожы пра беларускія выбары. Валер, давайте абмяркуем вось гэтае меркаванне беларусаў на вуліцах Менску і як яны карэлююцца з больш грунтоўнымі даследамі, а менавіта сацыёлагаў, бо сацыёлагі часта пытаюцца ў сваіх рэспандэнтаў, што вы думаеце пра беларускія выбары, ці лічыце іх справядлівымі, і як тут размяркоўваюцца галасы звычайна. Ведаеце, калі я глядзеў вось гэтае апытанне на вуліцах, мне падалося, што гэта нагадвае некае апытанне напярэдадні Новага году, калі ў чалавека падыходзяць і пытаюць, вот з якімі думкамі вы сустракаеце Новы год, і чалавек кажа некія рытуальныя рэчы, што так, у Новым годзе я спадзяюся, што некія новыя даброты, новае шчасце, новае шчаслівае жыццё, так і тут. То бок людзі пад камеры імкнуцца гаварыць некія правільныя рэчы, ці тое, што яны лічаць правільнымі, тое, што супадае як бы з некай генеральнай лініяй. Беларусы баяцца быць нонканфармістамі. Вось. І мне падаецца, што менавіта вот тое мы зараз пачулі. А што тычыцца сацыялогіі? Значит, сацыялогія. Паводле тых апытанняў, якія робяцца ўжо шмат гадоў, мне падаецца, што тут сітуацыя такая. Тыя людзі, якія давяраюць Лукашэнку, кажуць, што так усё нармальна, выбары справядлівыя. Тыя, якія не давяраюць і ўвогуле ставяцца апазіцыйна, традыцыйна гавораць, што выбары несправядлівыя, недэмакратычныя, несумленныя і так далей. Ну і заўсёды застаецца некія людзі, якія не могуць вызначыцца па гэтаму пытанню. Прычым шмат гадоў сітуацыя мала мяняецца. Ну і прытым, здаецца, калі не памыляюся, апошнія дадзеныя паказалі лічбы такія, што каля 45% беларусаў лічаць, што з выбарамі ўсё окей, яны справядлівыя і дэмакратычныя, і прыблізна амаль 40% якраз маюць супрацьлеглае меркаванне. Але цікава, што калі задаеш больш глыбокае пытанне, то высвятляецца, што
некаторая частка тых людзей, якія лічаць выбары справядлівымі, яны бачаць, што цэнтральная выбарчая камісія хутчэй кіруецца указаннямі зверху, з адміністрацыі прэзідэнта, што яна не аб'ектыўная, што выбары праходзяць, што ўсе канкурэнты не зусім роўныя маюць магчымасці, але тым не менш яны не лічаць гэта парушэннямі. Яны лічаць, што гэта нармальна, што так і павінна быць. Вот тут вельмі цікава. То есть парушаюць і ёсць за што, так і трэба. Ёсць і такое меркаванне. Мы абмяркоўвалі сацыялагічныя дадзеныя з Валерам Карбалевічам. І зараз зноў-такі спытаем тых, кого мы называем сапраўднымі экспертамі, а гэта менавіта сапраўднымі народнымі экспертамі. Гэта Саўка і Грышка. Героі Лявона Вольскага маюць адказ на любыя праявы палітычнага жыцця ў Беларусі і заўсёды маюць сваю думку. На выборы, друзья, вперед и смешней. Чем дальше, тем все будет интересней. Но в меру интересно, все культурно. 100 грамм на грудь и бюллетени в урны. Я сам был председателем когда-то. Студенты голосуют так, как надо. А также люди из госаппарата. Как надо, голосуют и солдат. Это мышиная ўсё валтузня, бо Алексеевич Нобель узяла. Выборы в параўнанні з Нобелем, дробная фікцыя, Саўка няволі. Якого Гришка Нобеля, аксисты? Как надо, голосуют и артисты. Они уже проехали по селам с шоу агитационным, но веселым. Они всем объяснили хорошенько, что президентом будет самый сильный, достойный, самый лучший, мудрый. 100 грамм на грудь и бюллетени в урны. Выборы дзея трэцяга пляну, калі параўнаць з трыумфам Святланы. Усім надакучылі вашыя фішки, дробныя шэрыя горы людзішки. Друзья, прошу, не слушайте убогих. И если надо, толканите в бок их. На выборы вперед, белорусы. И не забудьте причесать усы. Я пастаянна галасаваў, пасля чаго быў поўны завал. Дык вось цяпер не пайду я і ўрэшце хочацца верыць, зменіцца нешта. Это была народная мудрость от героя Лявона Вольскага Саўка і Грышка. Дарэчы, адзін з тых кандыдатаў, хто якраз заклікае да шчырага і празрыстага падліку галасоў, гэта Тацяна Караткевіч. Нагадаю, у сваіх выступах яна заклікала сяброў выбарчых камісіяў праявіць грамадзянскае сумленне і падлічыць правільна галасы выбаршчыкаў. Зараз у штабе Тацяны Караткевіч знаходзіцца наша корэспандэнтка Александра Дэнько, якая з намі на сувязі і распавядзе, што адбываецца ў штабе Тацяны Караткевіч. Добрый вечер. У эфире Белорусская служба радио «Свобода». Мы ў прамым эфире и находимся у перадвыбарчым штабе кандыдата ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь Тацяны Караткевіч. Гэта такая звычайная кватэра, якая знаходзіцца ў самым цэнтры беларускай сталіцы, каля чыгуначнага вакзалу. Звыкла гэта офіс кампаніі «Гавары праўду», але на момант прэзідэнцкай кампаніі тут размясціўся і перадвыбарчы штаб Тацяны Караткевіч. Мы сёння цэлы дзень правялі з кандыдаткай, распачалі о 12 гадзіне, калі Тацяна з'явілася на выбарчым участку. Яна сказала, что поставила знак перамогі насупраць свайго імя і таксама паведаміла, што у яе ёсць шансы на перамогу, гэта двузначная лічба і другі тур. А пасля пачалося такое звычайнае жыццё 38-гадовай беларускі. Тацяна паехала ў школу да свайго сына, дзе ў яго былі спаборніцтвы па піянер-боле. Пасля мы паабедалі, пасля мы наведалі выставу сучаснага мастацтва беларускага і пасля Тацяна паехала катацца на каньках, таксама разам са сваім сынам.
І вот падчас гэтага катання на каньках я таксама задавала ёй пытанне, з якімі пачуццямі яна гэта робіць. Яна сказала, што упэўненая, што ў гэты момант людзі, якія прыходзяць на участкі, яны галасуюць за яе. Вот мы можам бачыць, што тут таксама сабраліся валанцёры ў гэтым пакоі, ёсць журналісты, ну вот ідзе, напрыклад, серыял «Сваты», таксама, каб людзям не было сумна. Гэта Першы канал, і таксама людзі тут глядзяць навіны. Каб больш разабрацца ў тым, што тут адбываецца, мы папрасілі намесніка кіраўніка выбарчага штабу Тацяны Караткевіч Олега Мяцелісу зрабіць нам невялікую экскурсію па штабе. Олег, колькі у вас тут чалавек, што адбываецца, як прайшоў дзень? Чалавек у нас тут, я б сказаў бы, шмат, і няма такой колькасці. Весь час людзі прыходзяць, ад'язджаюць, таму што мы таксама удзельнічаем у кампаніі прававыбары, якая ад нас ёсць назіральнікі. Натуральна, што заўсёды ёсць нейкі поток людзей. Хто-то мусіць ехаць па нейкім экстранным вызовам, там давереныя асобы, каб дапамагаць. Я хацеў сказаць, што мы не серыял глядзім, а проста сочым за навінамі, каб іх не пропусціць, то як бы не выключаем тэлевізор, такую папраўку. Вось, а што адбываецца ідзе, натуральна, апошні дзень, он такі напружены. Вот мы чакаем. В принципе, ничего не изменилось. Тут была сядзіба «Гавары праўду». Натуральна, толькі што яна стала зараз штабам Тацяны Караткевіч. Вось, могу... Это вось, дзе мы знаходзімся, гэта такое самае наведванне памяшкання, таму што тут заўсёды і валантэры, там друкуюцца матэрыялы. Некія такія экстранныя пытанні, яны вырашаюцца тут. Тым больш, што тут ёсць шмат месцаў, дзе можна сесці за кампутары. Натуральна, калі прыходзяць до нас журналісты, таксама яны адразу трапляюць сюды. Тут яны могуць працаваць, нешта раздрукоўваць. У вас тут нейкі расклад ёсць, я бачу, на сцене. Расклад это с кампаніі народного референдума, якую мы ведем. Там вы бачите нават лічбы. Это такі тое, што заўсёды мяняецца. Там бачите даты, напрыклад, ёсць і 10-й месяц, там 8-й, там, можна бліжэй это... гэта, дарэчы, зараз сам. Это з кампаніі мясцовых выбараў засталось. То бок это нейкі стары расклад. Давайте ўжо тады, далей пойдзем. Вось мы трапляем в коридор. Я хотел бы сказать, что это не зусім звычайная кватэра. Гэта раней былі кватэры, але на першым паверсе тут офісныя памяшканні. Вось, і мы яго арендуем як офіс «Гавары праўду». Я уже сказал, что гэта зараз перадвыбарчы штаб. Вось, калі павярнуцца ў гэты бок, гэта першы кабінет. Вось, гэта кабінет Тацяны Караткевіч. Нічого... Тацяна тут зараз ёсць, але мы пазней зойдзем да яе па каментар, але пакуль я ўсё ж такі прапаную паглядзець, у якіх умовах працуе кандыдатка ў прэзідэнты. Гэта быў кабінет як дырэктара сямейнай пляцоўкі. Натуральна, зараз это кабінет кандыдата. Таксама побач тут Александр Ульцёнак. Александр, ён зараз кіруе медыаслужбай кампаніі. Можем пройти далей. Гэта памяшканне таксама двух намеснікаў кіраўніка штаба. Торты для каго падрыхтаваны? Торты мы сёння, канешне, у нас такі дзень, ён апошні. Натуральна, што сюды будуць вяртацца каманда ўся, якія назіраюць, якія там апошнія нейкія арганізацыйныя моманты выконваюць. І мы іх, канешне, усіх чакаем тут, запрашаем і будзем чакаць нейкіх вынікаў ад нашых назіральнікаў інфармацыі. Такое, скажем, каб разам быць у гэты апошні дзень, чакаць, кажу, пад нейкіх папярэдніх вынікаў, нейкіх вынікаў назірання, якія ад нашых назіральнікаў. І просто самае галоўнае, што быць у гэтай апошнія хвіліны, там апошні дзень усім разам. Вы так кажаце ўжо проста апошнія. Апошнія хвіліны, маю на увазе этой кампаніі. Не апошнія, давайте скажем, там, это у апошні вечар перад выбарчай кампаніі. То есть разам чакаць нейкіх навін. Дзякуй вялікі. Давайте мы ўжо вернемся да Тацяны. Спадар Олег, вернемся да Тацяны і даведаемся, з якімі пачуццямі сённяшні дзень прайшоў у вас, Тацяна? Няўжо вы зусім не хвалюецеся? Вот зараз, калі вярнулася в офіс, адчуваю, што хвалююся. Можна адказаць ці не? Калі гэта не зусім тэрмінова. Вось, пакуль мы хадзілі, катались, хадзілі на выставу,
віталіся і размаўлялі з Менчукамі, гэта было нармалёва. Вось зараз в офісе я адчуваю, што я пачынаю хвалявацца. Якая інфармацыя цяпер у штаб паступае? Ну, поступае інфармацыя ва ўсе сацыяльныя сеткі на тэлефанаванні. Людзі робяць справаздачу, што яны прагаласавалі за Тацяну Караткевіч, шлюць фотаздымкі. Такім чынам вы бачылі рэпартаж Александры Дэнько з штаб-кватэры Тацяны Караткевіч, і зараз мы працягваем абмяркоўваць галоўныя тэмы дня з нашым аналітыкам Валерам Карбалейшым. Валер, шмат кажуць у гэтыя дні пра феномен Караткевіч, хтосьці з захапленнем, хтосьці з іроніяй. Па-вашаму, ці адбылося то, што можна сказаць феномен Караткевіч? Я думаю, так, можна казаць пра феномен, таму што калі нікому невядомы чалавек за пэўны перыяд атрымоўвае рэйтынг 18%, прычым яшчэ фактычна да пачатку агітацыйнай кампаніі, да выступу па тэлебачанні, то можна казаць пра феномен. Я думаю, што цяпер, пасля заканчэння выбарчай кампаніі, рэйтынг яшчэ вырасце. Прычым тут можна казаць пра тое, што яна страціла пэўную частку з традыцыйнага апазіцыйнага электарату, і атрымала трошкі ад балота. Абсалютна так. І атрымала трошкі ад тых людзей, якія не вызначыўшыся, як сацыолагі кажуць, вось таму, што яна праводзіла кампанію адмыслова дзеля гэтых людзей, арыентуючыся на гэтых людзей. Яна менш выкарыстоўвала традыцыйныя тэзісы апазіцыі, але больш звяртала ўвагу на тыя пытанні, якія цікавяць менавіта гэтых невызначыўшыхся людзей, то бок сацыяльна-эканамічныя праблемы. Сацыолагі прыдумалі для іх такі эвфемізм прыгожы, рухомы электорат. Так. Так, вось. І сапраўды мы такі зараз фенамен назіраем. І тут вельмі цікавая, вось калісьці сацыёлаг Нікалюк Сергей казаў пра сваю жонку, якую калі б выбралі адзіным кандыдатам, то яе таксама быў бы высокі рэйтынг. Але тады гаворка ішла пра адзінага кандыдата. Цяпер жа мы кажам толькі пра аднаго з кандыдатаў. Прычым кандыдатаў, які займае такую, скажем так, памяркоўную пазіцыю, на што звярнуў увагу Александр Лукашенко. Некаторыя ўжо называлі Тацяну Караткевіч самай вядомай беларускай, но, безумоўна, гэта не так, бо 8 кастрычніка самай вядомай беларускай свеце, безумоўна, стала пісьменніца Святлана Алексіевіч, якая атрымала Нобелевскую прэмію ўпершыню ў гісторыі незалежнай Беларусі. Грамадзяніну Беларусі была дадзена такая найвышэйшая павага. І на сваёй прэс-канферэнцыі Святлана Алексіевіч, адказваючы на шматлікія пытанні, безумоўна, адказала і на пытанне пра сваё стаўленне да выбараў. Я не пойду на выборы, но если бы я пошла, я голосовала бы за Короткевич. Из женской солидарности, из-за того, что я вижу какое-то нормальное лицо, слышу нормальную лексику, какой совершенно я не слышу от мужчин-политиков. Да, какие-то нормальные костюмы, нормальные реакции какие-то. А вот это, что Короткевич подсадная качка, как там пишет Поздняк, я не верю в это. Я не знаю, кто там за ней стоит, какие деньги, я не знаю, но я знаю, что это был какой-то бы новый поворот в нашей жизни. Но я не пойду, потому что, конечно же, мы же с вами знаем, кто победит. Мы же знаем, что победит Лукашенко. И, наверное, у него будет 76%. Я так думаю. Он так посмотрит настроение общества и прикинет, сколько можно. Як словы кожнага вядомага і выдатнага чалавека, словы Святланы Алексеевич ужо рассцягнулі на цытаты. Адны взялі тое, што яна сказала, што не пойдзе на выбары, другія якраз адзначылі тое, што яна сказала, калі пайду на выбары, то прагаласавала б, калі пайшла б, то прагаласавала б за Караткевіч. І каманда Караткевіч гэтую цытату ўжо выкарыстоўвала ў сваіх нейкіх агітацыйных матэрыялах у сацыяльных сетках. Па-вашаму, ці прыемлема это было зроблена?
Не, ну это нормально, калі палітык выкарыстоўвае любую нагоду, каб падняць свой рэйтынг. Я думаю, што і Лукашенко выкарыстаў бы заяву некую Алексіевіч, калі б яна нешта сказала Не спрыяльнае дачакаецца, я думаю. пра Беларусь. Ну, я думаю, што ўвогуле гэта сітуацыя, калі Нобелеўская прэмія была аб'яўлена напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў, трохі сапсавала Александру Рыгоровичу свята, і ён так з нацянутаю, як бы, нацянута вельмі павіншаваў, але было відавочна, што яму гэта зусім не падабаецца. Але знайшоў сабе сілы все-таки не адпрэчыць, а паспрабаваць нават тут павярнуць это як бы на карысць Беларусі, так? Ну, што ж тут рабіць? Палітык спрабуе менавіта выкарыстоўваць то, што на яго карысць. Мы абмяркоўваем кандыдатаў, якіх мы добра ведаем, якія ведаем кожную кропку, можна сказаць, іх палітычных праграмаў. А як ведаюць сённяшніх беларускіх палітыкаў людзі на менскіх вуліцах? Пра гэта наша чарговае пытанне. Гэта хто такі? Не могу сказать тоже. А вам что-нибудь кажа прозвішча Статкевич? Да, бывший кандидат у президента Республики Беларусь. А что с ним здарылася пасля? Посадили. Посадили его, да. Уже выпустили? Ну, уже выпустили, да. И, по-моему, из его, так сказать, компании сейчас это Жень, да, вот она на пост президента. Тобто Короткевич от Статкевича, так? Яны разом? Ну, насколько я знаю, да. Она из его компании, так сказать. Говори правду. В смысле, правду? Ну, компания «Говори правду». Я не могу вам сказать. Не, компания называется «Говори правду». А, ну... Ну, ты так само говори правду. Какую правду? Скажите, калі ласка, хто гэта жанчына? Как кто? Это ж наш будущий президент. Конечно, это известный наш представитель от женщин, которая хочет быть президентом. Пісьменніца ці, можа, гэта артыстка? Ці палітык? Не, политик. Які палітык? Ну, глава партии одной. Якой? Так, ну, ОГП. Гэта старшыня АГП, так? Ну. Марина Щоткіна, так? Угу. Марина Щоткіна, старшыня АГП. Да. А хто такі Лябедька? Анатолий Лебедько. Лебедько. Анатолий Лебедько, кандидат в президенты. Это кандидат в президенты. Улахнович, по-моему, фамилия его. Нет, я ошибаюсь? Правильно. А кого он представляет? Коммунистов. Не коммунистов. Казачество. Не Гайдукевич. Не знаю. Але так само кандидат. Да. Улашкевич, наверное. Нет? Или... Амаль что? Как его-то? Добрый день. Скажите, калі ласка, хто гэты чалавек? Это Ермошина, наша известная юрист, отвечая за выборы. Яна адказвае за выборы асабіста. Ну, не только яна, у яе, наверное, еще есть какие-то люди, которые ей помогают. Хто вось гэта жанчына? Я могу вас, конечно, как говорится, проконсультировать. Можете оставить нам наказ. Не, хто гэта? Конечно, мы ведаем Лидия Ярмошина, ведаем. А чым яна вядома? ЦИКа, нашего Центрального избирательного комитета, поэтому она на виду, на слуху. Як вы думаете, Лидия Ярмошина варить смачный борщ? Не ведаю. Яна меня не запрошала на свой борщ, тому не могу вам сказать. Не знаю. Честно скажу, стыдно, но не знаю. Зянон Позняк. Что-нибудь скажи вам такое имя? Ну, он, по-моему, уехал из Беларуси, как я понимаю. Это адзінае, чым ён вядомы? Он в начале 90-х, по-моему, даже баллотировался в президенты в 94 году, если мне память не изменяет. А вось і ён. Ну... А што, калі я вам скажу, што гэта Зянон Позняк? Оппозиция? Не, просто Зянон Позняк. Ну, Зенон Позняк, погоня, сало, мясо там. Вы что, не помните, такие значки были? Нет?
шутка такая была, что вот эти вот значки белопогонные, эти вот, да, это же погони, вот они же были в оппозиции в 90-х годах, в 91-м году, вот, активные такие деятели были, да, вот они смеялись, что флаг напоминал сало. Ну ладно, это так, международное. Гэта было пытанне на вуліцах Менска. Мінакі рэагавалі на запытанне нашай карэспандэнткі, каго з палітыкаў яны пазнаюць. Дарэчы, адзін з тых, каго яны пазналі, гэта Мікола Статкевіч. Зараз з намі у відэастудыі «Беларускай свабоды». Мікола былы кандыдат у прэзідэнты, былы палітвязень. Добрый вечар. Добрый вечар. Напэўна, варта пачаць нашу размову з самого такого галоўнага стратэгічнага пытання, якое, дарэчы, у гэтую хвіліну. Ваша ацэнка гэтай выбарчай кампаніі, ваша палітычная ацэнка? У Беларусі ўжо давно няма выбараў. Замест іх ставіцца нейкі спектакль з загадзя вядомым вынікам. І ставіць гэты спектакль сам гаспадар Лукашенко і яго каманда. Это такая дзіка дзіўная сітуацыя. Адзін типа кандыдат ладзіць сваё перабранне. І тут, ведаеце, я разумею, што хочацца суд некі, каб раптам все само по сабе памянялася, але ну, неяк дзіўна глядзець, нават смешна. Салідныя людзі, там, палітолагі в гальштуках сядзяць тут, разважаюць пра рэйтынгі, там, пра феномены і гэтак далей. Калі выбараў няма, і калі все кандыдаты, ведаючы гэта, выконваюць свае функцыі і ролі, і не спрабуюць паламаць гэты сцэнар, то они все блазны в некім балагане. І што тут уже ну, смяшыць людзей, казаць пра нейкія там рэйтынгі, феномены, да блазны, да ўсё. Вы адзін з тых, хто якраз хацелі паламаць гэты сцэнар, тым ліку праз пэўныя акцыі, масавыя акцыі пратэсту. Адбылося ўжо 3, і самая апошняя была учора, 10 кастрычніка, гэта акцыя 6 нацыянальных сімваляў. І зараз давайте яшчэ раз глянем невялікі рэпартаж пра эту акцыю. Акцию в центру Минска показать нашему наполоханному народу, что есть люди, якія не боятся, что есть люди, якія дбаюць про то, каб наша краіна была нормальной, вольной, каб люди ее не боялись, каб Беларусь жила. Жив Беларусь! И у перших шерагах будете вы тыя, кто пришел сегодня на шествие национального стягу, с кем разом мы... Жив Беларусь! Жив Беларусь! Жив Беларусь! Пока еще не платили и можете платить, это будет... Живей, Беларусь! Ты уж определил. Большой стяг. Дякую. Дякую тобі. Разом так. Микола, як бы вы ацэнілі вынікі гэтых акцый, якія вось вы правялі за апошні месяц? З аднаго боку сабралася не так шмат людзей, з іншага боку грамадства на іх рэагуе. Нават Александр Лукашенко, міма яго таксама не прайшло, і сёння ён адрэагаваў нейкімі словамі пра актыўнасць апазіцыі. Ну, па-першае, хочу сказаць, што гэта нават не спроба паламаць сцэнарыю. Калі на выбарах няма дэмакратычнага кандыдата, а асноўны крытэрый гэтага ці хоча ён дамагчыся сапраўднай перамогі, ці змагаецца за яе, ці толькі проста ідзе на выбары. Мы зараз бачым, што ніхто не хоча змагацца за перамогу, яны толькі пайшлі на гэтыя выбары. Мо каго выкарысталі, мо хто свядома пайшоў. Але без кандыдата зламаць гэты сцэнарый вельмі цяжка. Беларусы вялікія прагматыкі. Калі кандыдат заве на плошчу і кажа, маю перамогу хочуць украсці, ідзіце, дапамажыце мне, давайте разам уратуем маю перамогу. Беларусы думаюць, ну, хоць маленькі нейкі шанец, але ёсць, ён жа кандыдат. Яны выходзяць на плошчу, яны гатовы рызыкаваць. Дзесяткі тысяч людзей ідуць на плошчу.
Я не мог сказать, я и мои коллеги не могли сказать, что мы выйдем на улицы и мы гэтым пераможем. Гэтай кампаніі мне было адразу ўсё вядома, як толькі я ўбачыў спісак кандыдатаў. Там няма дэмакратычнага кандыдата, але можна выкарыстаць кампанію. І мы хацелі пашырыць прастору свабоды і паменшыць страх у грамадстве. За 5 гадоў у цэнтры Мінску не было ніводнага мітынгу апазіцыі, ніводнага шэсця. Уже нават калі чалавека абмануты там кладчык стаіць з плакатам, уже інфармацыйная падзея, а ён стаіць недоўга, секундаў 5, пакуль его там не заламаюць і не пацягнуць. Трэба было выкарыстаць эту кампанію тым, што Лукашенко там вельмі хоча там этой легітымнасці, і мы яе выкарысталі, каб крыху проста пашырыць прастору свабоды. Выходзяць такія акцыі, па сутнасці, якія не дадуць перамогу, але якія ствараюць рызыку для людзей. Выходзяць, мабыць, самыя моцныя, самыя годныя, самыя вялікія ідэалісты. Такіх людзей шмат быць не можа. Для мяне галоўнае, што гэтыя акцыі адбыліся, 4 акцыі, апошняя 6, што людзі ўбачылі наш сцяг, убачылі тых, хто не напалоханы. У некай ступені гэта, магчыма, лекаванне грамадства ад страху. Мы не шмат зарабілі за гэты месяц, але ў дадзенай кампаніі гэта максімальна, што можна было зарабіць. І яшчэ хочу наконт гэтых вырабаў дадаць. Я праціўнік вялікі байкоту, я лічу гэта слабой пазіцыяй, але па сутнасці грамадству і дэмакратычным сілам не пакінулі іншых варыянтаў, проста ігнараваць гэтыя выбары. За 5 гадоў у цэнтры Мінска не было ніводнай масавай акцыі, нагадаў нам Мікола Статкевіч, і гэта адбылося пасля выбараў 2010 году, калі 19 снежня былі арыштаваныя кандыдаты ў прэзідэнты і каля 700 чалавек былі затрыманыя і арыштаваныя. Нагадаем, як адбываліся выбары 2010 году. Калі мы бачым гэтыя кадры 19 снежня 2010 году, мы, напэўна, можам зразумець, чаму з таго часу у Беларусі 5 гадоў не было масавых акцыяў. Грамадства было падаўлена, запалохана. Мікола, вы былі за кратамі і выйшлі не так даўно. За гэтыя 2 месяцы, фактычна, пасля вызвалення. Як ваше ўражанне пра беларусаў, пра беларускае грамадства? Вы, канешне, перапісваліся, вы, канешне, былі ў курсе падзеяў, больш завочна. Вашы очныя ўражанні пацвердзілі нейкія аптымістычныя ці хутчэй песімістычныя вашы чаканні? Па-першае, Віталій, я цалкам не згоден з вами, что такая пассивность демократичных сил 5-гадовая звязана с падзеямі 19 снежня. Я просто нагадаю вам, что праз паўгады пасля гэтых падзеяў людзі самі без ніякай там апозіцыі выйшлі ў цэнтры Мінска на маўклівыя акцыі. Просто іх ніхто не ўзначаліў, не скіраваў з дэмакратычных лідараў, таму што яны толькі што там, хто зараз вызваліся, хто раней, яны просто самі былі запалоханы. Яшчэ вам нагадаю, што ў 1999 годзе, кад будзе гадавіна чарговая 17 кастрычніка, адбыўся марш свабоды, пасля якога Лукашенко раптомна зрабіўся патрыётам, а палітычныя знікненні спыніліся. Там была карцінка нашмат больш брутальная, чым тут.
Там былі сапраўды параненыя з двух бакоў, дзесяткі людзей, як мінімум з боку міліцыі і так далей. Бо тады людзі спынілі гэтае ўкраданне, ратавалі дзяржаву. Гаворка, мабыць, усё ж такі не ў людзях, а ў лідарах. Людей, здольных узяць на сябе адказнасць, не шмат. Іх частку нейтралізавалі, частку запалохалі. Частку, що сядзела, ці то на хіміях, ці там на зонах. І вось мы маем такую сітуацыю. Зараз я просто спрабую кружку на вот гэтых палітычных могілках, у якія Лукашенко ператварыў Беларусь, зноў нешта Знаходзіце жывое. нешта жывое? Знаходжу. Менавіта пра лідара размова. Я кажу пра грамадства. А ведаеце, калі патэнцыйныя лідары таксама людзі. Просто трэба крышку дапамагчы, паставіць побач, штурхнуць, самому павесці наперад. І тады людзі знаходзяць у сабе сілы. І мы зараз бачым, што побач са мной там і Владимир Некляев, і Анатолій Лебедька, яны таксама годна і мужна сябе паводзяць. Мажліва, я мог бы яшчэ, скажем так, некаторых маладых лідараў прыцягнуць да гэтых акцыяў, але ўжо трэба пакідаць рэзерв, таму што, ведаеце, параноікі малапрадказальныя і ніколі не ведаеш, як яны сябе паводзяць. Хаця я перакананы, калі прыціснуць параноіка, цалкам нормальна пачынае сябе паводзіць. Так што, мабыць, праблема была, як у войску казалі жартам, дело было не в бабине, а разгильдяй сидел в кабине. Пытанне ў тым, што апазіцыя скарылася з гэтай функцыяй імітаваць дзейнасць апазіцыі. Папракаць людзей у гэтым таксама нельга, таму што апазіцыя это што, людзі нешта там абавязаны астатнім, это людзі, якія пайшлі ў палітычныя партыі, найбольш актыўныя людзі. Яны таксама маюць свой запас трываласці, энергіі і гэтак далей. Просто тут такая, трэба некаму зноў даць ім новыя сілы, надзею і ўсяму грамадству. Але заўсёды ў палітыка ёсць такая дылемма. Ці быць больш, скажем, прынцыповым, ці быць больш жорсткім у сваіх патрабаваннях, тады вакол цябе збярэцца, магчыма, менш людзей. Ці быць больш шырокім, больш такім, скажем, дыпламатычным, тады ты збярэш больш дылему. Я не бачу такой дылемы. Нема, да? Нема. Людзі ў такой краіне, яны наткняюцца толькі прыкладам і прынцыпамі, ідэаламі. Калі ты паказваеш, што ты адпавядаеш гэтым ідэалам, калі словам уже ніхто не верыць, і, як вы кажаце, больш гнуткім, это што, слова і ніякіх учынкаў. А навошта такі лідар? Навошта за ім ісці, марнаваць свой час? Лепш там дома жонцы бялізну дапамагчы памыць, ці што ў суботу, кватэры прыбраць, чым хадзіць на гэтыя сходы. Калі людзі бачаць, што за словамі стаяць учынкі, яны пачынаюць верыць ідэалу лідару, тады яны гатовы за ім ісці. І вот про эту готовность у нас в социальных сетках, пакуль ідзе передача, люди адгукаюцца, дасылаюць свае каментары і пытанні. Вось адно з пытанняў прыйшло, што Мікола Статкевіч будзе рабіць, калі людзі, хоць некалькі дзесяткаў, збяруцца сёння на плошчы, сёння ўвечары. Ведаеце, кожны мае права на пратэст, тым больш пасля такіх выбараў. Раней мы збіраліся ў гэты дзень, таму што ў нас заўсёды былі кандыдаты, свае дэмакратычныя кандыдаты, адзіны, не адзіны былі. Яны звярталіся да грамадства. Ідуць фальсіфікацыі, дапамажыце, выйдзеце. Мы выходзілі. У гэтым быў сэнс і нават спадзяванне, хоць малое, але на перамогу. Зараз ніхто з кандыдатаў не пазваў. Значыць, не будзе дзесяткаў тысячаў людзей. Зноў знойдуцца тыя, мабыць, самыя такія моцныя духам, ідэалісты, магчыма, больш радыкальна, чым іншае грамадства настроеныя людзі. Гэта іх права. Я не магу ўзяць на сябе адказнасць за такую акцыю, бо, па-першае, няма за чаго, дзеля каго. А па-другое, калі у гэтых 4 акцыях я вельмі спадзяваўся, амаль ведаючы сітуацыю, на 90% гарантаваў бяспеку тых, хто прыйдзе на акцыі, не выступоўцаў, не арганізатараў, але тых, хто прыйдзе, то зараз я такой гарантыі даць не магу. І ведаеце, што можа атрымацца, калі збярэцца некалькі дзясяткаў чалавек, і лідары з гэтых акцыяў прыйдуць і стануць сярод іх. Скажуць людзі, вот адбылася плошча, апазіцыя сабрала 50 чалавек. Людзі, калі вы маеце патрэбу, калі ваша сумленне заве туды, то ўжо на дзядзька ўжо не азірайцеся, ўжо рабіце. Калі вас будзе ўжо дастаткова істотна, тады буду думаць, што рабіць. А калі вам 50 патрэбны яшчэ там пастух, то лепш ужо не хадзіце нікуды.
Сёння ў нашай студыі у тэлеэфіры, жывым тэлеэфіры беларускай свабоды Мікола Статкевіч, а зараз працягнем якраз тую тэму, якую мы закранулі ў апошнім пытанні і адказе Міколы Статкевіч, это пра тое, ці збярэцца хто-небудзь, ці выйдзе хто-небудзь сёння на плошчу. І на Кастрычніцкай плошчы ў дадзены момант знаходзіцца наш карэспандэнт Валер Каліноўскі. Валер, добрый вечар. Што вы можаце расказаць, што зараз адбываецца ў цэнтры беларускай сталіцы? Добрый вечер. Ну, на Кастрычніцкай плошчы тут находится пресс-центр, центр выбаркама, и тут приходят шмат журналистов и назиральников, можно их зауважить. Это по-першае. Ну, ходят звычайные мінякі, нельзя сказать, ці яны цікавяцца тым, што будзе ці не будзе плошча гэтым пытаннем. Але, скажем, гэтым пытаннем цікавяцца іншыя. Тут на падыходах да плошчы бачныя спецаператыўнікі ў цывільным. Вось, непадалёк на вуліцах з'явіліся першыя мікрааўтобусы з тонированным шклом. Ну, відаць, яны больш нешта ведаюць і рыхтуюцца да нейкіх падзей, якія магчымыя. Ну, зараз у Менску крыху халаднавата стала, ветер і цёмна ўжо на Кастрычніцкай плошчы. Ну, затое улады горада уключілі ілюмінацыю, якая гарыць фактычна можна пабачыць і ззаду, і там. Всё вельмі прыгожа, як на Новы год. Ну, Александр Лукашенко заклікаў мясцовыя улады зрабіць у дзень выбараў свята. Вось яны і робяць свята ў такой ілюмінацыі. А, можа быць, праходзілі каля вас ці недзе побач нейкія людзі, якія, ну, як бывае ў такіх сітуацыях, можа быць, глядзяць за сітуацыяй, хацелі бы выйсці на плошчу, але пакуль бачаць, што нікога няма. Ці вам удалося убачыць такіх людзей? Ну, знаёмых твараў актывістаў, я многіх, канешне, ведаю, я не бачыў, але моладзь хадзіла, глядзелі адзін на аднаго, але, скажем так, не выяўлялі ні сцягоў, ні там нейкіх плакатаў з ім я не заўважыў. Ну, можа, яшчэ рана. Все-таки звычайна, традыцыйна якраз збіраюцца на плошчу да 8 гадзіны, калі закрываюцца выбарчыя участкі. Ну, раней баранілі галасы, цяпер не зразумела, але я скажу так, што вчора я размаўляў з лідарамі прафсаюзнага незалежнага руху, там, прадпрымальнікамі, якія былі на мітынгу на плошчы Куба Коласа, і яны выказвалі жаданне прыйсці. Таксама гучалі такія заклікі прыйсці пасля 8 вечара на цэнтральную плошчу Менска і ў сацыяльных сетках. Ну, будзем заставаць і будзем чакацца і аператыўна паведамляць у эфіры Радыё Свабода. Дзякуй за сітуацыю на Кастрычніцкай плошчы, якую таксама з 2006 года нефармальна называюць плошчай Каліноўскага, сочыць наш карэспандэнт Валер Каліноўскі. А мы працягнем размову з Міколам Статкевічам і, напэўна, можна ўжо, як вы выказалі максімальнае стаўленне да гэтых выбараў, да гэтай выбарчай кампаніі, скажем правильно, ставіць кропку. І натуральнае пытанне, што далей? В такой сітуацыі, якой апынулася Беларусь, што становіцца для вас галоўным? Ці нейкія факты міжнароднага аспекту і прызнання гэтых выбараў і далейшых дзеянняў Лукашэнкі, ці магчымасць унутрыпатрыятычнага аб'яднання беларускай апазіцыі? Міжнароднае прызнанне выбараў ці непрызнанне — это все ж таки другаснае. Першаснае — гэта што будуць рабіць беларусы. Бо толькі беларусы могуць змяніць сітуацыю ў сваёй краіне. Прызнанне гэтых выбараў нават нейкім такім з рухам наперад, я ж кажу, цішыня на могілках не можа быць з рухам наперад, але пры вялікім жаданні можна гэта прызнаць так. Будзе сведчыць проста аб беспрынцыпнасці тых палітыкаў, якія будуць прызнаваць гэтыя выбары нейкім прагрэсам. І толькі. Это магчыма нават ускладніць нашу барацьбу, таму што мы апелюем да каштоўнасцяў, да тых каштоўнасцяў, на якіх пабудаваны краіны Еўрапейскага Саюза, заходнія краіны. І калі іх лідары будуць садзіцца за адным сталом з чалавекам, якога я лічу злачынцам, і, мабыць, шмат хто з беларусаў, то гэта, ну, скажем так, можа ў некай ступені падарваць давер да гэтых каштоўнасцей. Але мы будзем даводзіць зваротнае. Які лёс будзе ў нашай краіны, што чакае Беларусь, вызначыцца, я думаю, на працягу літаральна нават месяцаў, паўгады, не болей. Што вы маеце на ўвазе? Таму што Беларусь зараз на раздарожжы. Уже відавочна, што гэтая мадэль палітыка-эканамічная, там усё завязана, палітыка, эканоміка. Лукашенко праз эканоміку кантралюе грамадства, ён кантралюе працоўныя месцы вучэбныя, людзей выганяе там куды заўгодна, на папярэдняе галасаванне, на выбары там.
не забараняем выйсці там з нейкім масавым пратэстам, але гэта эканоміка, она вельмі неэфектыўная, грошай Расіі кампенсаваць жаданне Лукашэнкі і кантраляваць тут усё уже не хапае. Нават заходніх грошай, колькі там некалькі мільярдаў дадуць, надоўга не хопіць. Па сутнасці зараз будзе вырашацца. Або ўлада і гэты чалавек верне тое, што он украў, пачне вяртаць народу права выбары самі, унясе нейкія змены ў заканадаўства пад наступныя выбары, або беларусы будуць вымушаны шукаць іншыя шляхі вяртання сваёй краіны да нармальнасці. Раней ці пазней да гэтага дойдзе. Калі не выбары, то будзе па-іншаму. Не хацелася б, але, думаю, ўрэшце рэшт народ даспее да таго, каб вярнуць сваю ўладу сабе. Так. Дзякуй. Сёння ў студыі беларускай свабоды Мікола Статкевіч. І адно з тэмаў, які мы зараз краналі, магчымае стаўленне да гэтых выбараў з боку еўрапейскіх краінаў. Вядома, што ў панядзелак такая ёсць верагоднасць, еўрапейскія структуры ўжо могуць прыняць рашэнне аб замарожванні, не адмене, аб замарожванні персанальных санкцый, введзеных супраць беларускіх чыноўнікаў. А што на пытанне, як вы лічыце, ці прызнае Захад выбары сапраўднымі і дэмакратычнымі, адказваюць людзі на менскіх вуліцах. Ці прызнае Захад выбары сапраўднымі і дэмакратычнымі? Думаю, что да. Чаму? Ну, потому что в этот раз пытаются провести как-то выборы более прозрачно, чтобы все видели, что выборы в этот раз пройдут более демократично. Это их дело, хотят признают, хотят не признают. Но это абсолютно дело нашего государства, что происходит у нас. В соответствии с белорусским законом они проводятся. А соответствует ли он международным стандартам, это большой вопрос. Я считаю, да, признает. Это будет правильный выбор, я считаю, и да, я за. Я думаю, признают. Чему? А куда они денутся от нас? Куда они денутся? Мы центр Европы. Мусіць прызнае чамусьці. Ну, ўсё спакойна, раз, альтэрнатыўныя кандыдаты. Шансы ёсць, што прызнае. Альтернативные кандидаты это кто? Значит, наверное, только Короткевич. Смотря как они пройдут. Мне все равно уже. По моему возрасту мне все равно. Я считаю, что в данной ситуации им выгодно будет признать эти выборы. Ну и, по-моему, все идет, если смотреть за новостями, к тому, что они будут признаны. Мне кажется, нет. Чему? Ну, потому что по прогнозам Лукашенко придет к власти. Ну, вы уже видите, один Лукашенко. Хотя вот в России запрещено было рекламировать перед выборами. Вот в городе ни одного другого кандидата нет, только Лукашенко. Так людзі на менскіх вуліцах адказвалі на пытанне, ці прызнае, на іхнюю думку, Захад гэтыя беларускія выбары дэмакратычнымі і сапраўдныя. Але адказ на гэтае пытанне даюць звычайна не людзі на вуліцах, а людзі, якія працуюць міжнароднымі назіральнікамі. І зараз у Беларусі сотні такіх назіральнікаў, некалькі місіяў, і пра іх місію мы пагаворым з нашым карэспандэнтам Владзімірам Глодам. Добрый вечар. Добрый вечар. Так калі назваць дзве асноўныя ці некалькі асноўных, скажем, груп назіральнікаў, якіх краін і якія структуры яны прадстаўляюць? Ну, калі казаць пра ўсе назіральныя місіі, то іх сапраўды міжнародных вельмі шмат. Гэта і місія Бюро дэмакратычных інстытутаў правоў чалавека, місія СНД, місія Парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Ёсць навінка на гэтых выбарах. Ніколі раней не было такой місіі, як місія назіральнікаў ад Кітайскай Народнай Рэспублікі. У панядзелак кітайцы, дарэчы, будуць даваць прэсавую канферэнцыю. Але калі паглядзець уважліва на ўсе гэтыя місіі, то звычайна засяроджваюць увагу на двух. Першая – гэта місія БДИП, Бюро дэмакратычных інстытутаў правоў чалавека АБС, і другая місія СНД. Чаму менавіта на іх увага? Таму што, па-першае, гэта самыя прадстаўнічыя, і ў адной і ў другой місіі прыкладна па 400 чалавек, то бок яны ахапліваюць шмат тэрыторыі, шмат участкаў. Ну і па-другое, так склалася, што менавіта да гэтых місіяў прыслухоўваюцца найбольш уважліва.
Калі казаць, якія высновы могуць зрабіць этой місіі, канешне, гэта все прагнозы, але вопыт папярэдніх выбараў паказвае, што прагнозы грунтуюцца не з неба бяруцца, а на папярэдняй, скажем, вялікай працы і на ўсёй выбарчай кампаніі. То бок місія назіральніка не робіць сваю выснову ў дзень галасавання. Яны, безумоўна, рыхтуюць свае справаздачы за все тыя тыдні, як ідзе выбарчы працэс. То што можна ўжо чакаць ад АБСЕ? Я хотел бы, Віталь, па-першае сказаць усё ж, перш чым адказаць на гэтае пытанне, што ў чым прынцыповая розніца паміж двума місіямі, місіяй СНД і БДІПЧ. Місія СНД глядзіць, наколькі працэс выбарчы супадае з нацыянальным заканадаўствам. Вось просты прыклад. У нацыянальным заканадаўстве прапісана, што назіральнікам патрэбна забяспечыць магчымасць сачыць за падлікам галасоў. Вось пакой 30 метраў, пасадзяць у куце назіральнікаў, і місія СНД гаворыць, усё ў парадку, яны ж сядзяць у гэтым пакоі. А місія БДІПЧ, яе падыход іншы. Яна звярае не па нацыянальнаму заканадаўству, а па міжнародным стандартам. А міжнародны стандарт такі. Сядзіць выбарчая камісія, бярэ бюлетэнь, хтосьці падымае, зачытвае, за каго прагаласавалі, паказвае ўсім. Вось гэта сапраўдныя стандарты. Тады рэальна назіральнік бачыць той самы вынік. Так. Таму, ведаючы такія падыходы, сёння абсалютна смела я магу сказаць за тое, што будзе напісана у справаздачы місіі СНД, што ўсё адбылося ў Беларусі згодна з дзейным нацыянальным заканадаўствам, назавуцца нейкія такія ўжо дробязі, прычым будзе абавязкова сказана, што гэтыя дробязі ніякім чынам не паўплывалі на вынікі галасавання. А вось што ж напішаць БДІПЧ? Канешне, гэта я скажу вось што. Мы часам кажам, што БДІПЧ і чакаем, што яна напіша. Я хачу яшчэ тут адну звярнуць увагу вось на што. Што БДІПЧ гэта ўсё ж тэхнічная місія. Яна не робіць нейкіх высноваў палітычных. Яна не сцвярджае, выбары гэтыя дэмакратычныя, недэмакратычныя. Яна проста апісвае так, як праходзіць выбарчы працэс. І перадае гэтыя дадзеныя найперш ОБСЕ, і ў іншыя міжнародныя структуры, але гэтыя структуры вось менавіта на аснове гэтай справаздачы БДІПЧ, але улічваючы яшчэ шмат якія фактары, скажем, калі глядзець на сёлетнія выбары, гэта і фактар Украіны, і фактар Расіі, і фактар адносінаў паляпшэння Лукашэнкі з кіраўніцтвам іншых краін. Вось ужо будуць прымаць рашэнне палітычныя структуры. Але справаздача БДІПЧ будзе, як я упэўнены, будзе справядлівай, будзе карэктнай, будзе вытрыманай, у ёй не будзе палітычных ацэнак, у ёй будзе проста апісана, як працэс выбараў прайшоў ад А да Я. А ўжо палітычныя структуры ў Брюсселі, ў Страсбуры, у іншых месцах будуць казаць, што вось мы прыходзім да такога рашэння, і адна з падставаў гэтага рашэння – гэта справаздача місіі БДІПЧ. Так ось, калі казаць пра магчымыя, скажем, рашэнні, ацэнку гэтых палітычных структураў, то зараз палітыкі і многія аналітыкі кажуць, што змаганне ідзе фактычна не за тое, каб прызнаць іх справядлівымі, дэмакратычнымі, пра гэта размовы няма, а змаганне ідзе за гэтую загадкавую фразу «пэўны прагрэс». Вот будзе гэты пэўны прагрэс, альбо не будзе? Як вы лічыце? Я думаю, што першае і галоўнае будзе залежаць усё ж ад таго, чаго мы пакуль яшчэ не бачым, таго, як пройдзе падлік галасоў, як пройдзе падлік бюлетэняў. Вось мне падаецца, што пра прагрэс можна будзе казаць у тым выпадку, калі будзе свабодны падлік бюлетэняў. Калі такога падліка не будзе, будзе сказана, што нейкі прагрэс ёсць, бо пры жаданні сапраўды заўжды нейкі прагрэс можна знайсці. Дзякую тэму назірання. Мы яшчэ працягнем размове пра нашых унутраных беларускіх назіральнікаў. Я дзякую Владзіміру Глоду. А зараз яшчэ раз звернемся да таго, колькі ўвагі надаюць беларускім выбарам у прэсе замежных краінаў. Наколькі цікавай на гэты раз выбарчая кампанія апынулася для сродкаў масавай інфармацыі. І спачатку паслухаем, што пішуць пра беларускія выбары ва ўкраіне. Добрый день. Ва Украине няшмат пишут про белорусские выборы, потому что тут мясцовые выборы у мясцовые рады 25 кастрычніка. И в Украине своя перадвыборчая кампания. Але некоторые сродки массовой информации все ж таки белорусской теме приділяють увагу. И, например, такие великие сродки массовой информации, как веб-сайт «Українська правда» ці газета «Штотиднёвая дзеркало тижня», нічого не написали напередодні виборів.
Але іншыя газеты, наприклад, газета «День» ці газета по-українськи, спасылаюцца на беларускіх палітолягаў, цытуюць іх. Загаловак у газеце «День» паводле звычайнага сцэнарыя. Таксама пішуць пра тое, што Еўразвяз будзе скасоўваць санкцыі, часова з Беларусі іх знімуць, наколькі ніхто не ведае. Ну і цікавыя паведамленні былі на украінскім тэлебачанні. Напрыклад, знімальная група тэлеканалу 1+1 побачила, што на менскіх вуліцах разлівалі гарбату ў стаканчыкі, дзе было напісана «Кава за так» за Тацяну Караткевіч. І украінскія журналісты так і не зразумелі, чаму гарбата замест кавы. Але працытавалі спадарню Караткевіч, якая сказала, што кожны беларус, які хацеў за яе галасаваць, мог пералічыць на ейны рахунак не больш за $200. Вось такія кошты ідуць на беларускія выбары. Як бачым, у нашай паўднёвай суседцы Украіны інтарэс да беларускай выбарчай кампаніі не надта вялікі. А што на захадзе? Што піша польская прэса? Пра гэта нам раскажа аглядальнік Белсату Дмітрый Гурневіч. Бадай найбольшае паведамленне пра выбары сёння зрабіла польская тэлевізія грамадская, самы папулярны тэлеканал. І вуснамі польскага аналітыка Лукаша Ясіны было сказано, што хутчэй за ўсё выбары еўрапейскі звяз гэтыя прызнае, у тым ліку Польшча. А ўсё таму, што проста з заходняй міжнароднай супольнасці не патрэбны сёння ізаляваны Александр Лукашенко. Зрэшты, і сам Лукашенко хацеў бы мець, магчыма, еўразвяз, як вось у пэўным сэнсе супрацьвагу расійскім уплывам. А апрача таго, у польскіх электронных СМІ гучаць хутчэй такія вось інфармацыі, як інфармацыйных агенцтваў дэпешы, вельмі сухія пра колькасць назіральнікаў, пра колькасць кандыдатаў. Тацяну Караткевіч называюць вельмі памяркоўным апазіцыйным кандыдатам, якая не хоча крытыкаваць Александра Лукашенко вельмі моцна, спадзяючыся на добры вынік, а статыстамі называюць, зразумела, Улаховіча і Гайдукевіча. Па сутнасці, мінулыя гады папулярнасць гэтых выбараў і цікавасць была нашмат большая, і гэтым разам, на жаль, Беларусь не ў цэнтры ўвагі. У Польшу самой праз 2 тыдні выбары паведамляюць хутчэй пра Польшу, або пра Светлану Алексіевіч, калі гаворыць ужо пра нейкі беларускі акцэнт вось гэтых дзён. Такім чынам мы бачым, што і ў Кіеве, і ў Польшчы інтарэс да беларускіх выбараў у мясцовай прэсе не надта вялікі, а традыцыйна ён быў даволі істотны ў Расіі. Як на гэты раз? Пра гэта нам раскажа Віктор Дзетліковіч з Масквы. Менавіта пра выбары і ў расійскіх сродках масавай інфармацыі, і сярод палітолагаў расійскіх фактычна ніякіх спрэчак ці ніякай вялікай дыскусіі няма. Больш чым пытанне выбараў, расійскія сродкі масавай інфармацыі хвалююць іншыя тэмы, но я не кажу ўжо пра Сірыю, але нават тыя, што датычаць Беларусі, так больш абмяркоўваюць прысуджэнне Нобелеўскай прэміі Светлане Алексіевіч, ці, што важна, як Лукашенко будзе паводзіць сябе пасля выбараў. Такім чынам, у Расіі ўсе ўпэўненыя, што Лукашенко выйграе выбары, і гэта ўплывае на то, як адлюстроўваецца сама хада галасавання. Усе лічаць, што ўсё вырашана, мы не будзем абмяркоўваць, хто пераможа, мы будзем абмяркоўваць, як Александр Лукашенко будзе далей праводзіць сваю палітыку. І тут галоўная тэма – гэта ці будзе ў Беларусі расійская вайсковая база. Такім чынам і ў Расіі на гэты раз гэтая выбарчая кампанія Беларусі не прыцягнула вялікай увагі сродкаў масавай інфармацыі. А мы працягнем тэму назіральнікаў. Толькі што з Владзімірам Глодам мы гаварылі пра магчымыя высновы замежных назіральнікаў, але больш за ўсё Беларусі сочаць за выбарамі уласныя беларускія назіральнікі. Напрыклад, права выбару, гэта кааліцыя многіх дэмакратычных партый, выставіла каля 1700 беларускіх незалежных назіральнікаў у выбарчай камісіі. І як да іх ставіцца? Зараз мы пра гэта пагаворым з нашым аглядальнікам Олегам Грузіловичам. Олег, добрый вечар. Добрый вечар. Так як камісія ставіцца да назіральнікаў? Па закону ці як заўсёды, ці не нейкае адрозненне? Ну, нібыта па закону, але вось апошнія дадзеныя пра права выбара, які ты згадаў, ужо 27 назіральнікаў на гэты момант пазбаўлены акрэдытацыі. Это дадзеная апошніх гадзін. Так, да, вот то было 23, потом 24, і вось толькі што я выходзіў сюды з кабінета, і Денис Садовскі прыслаў па скайпу інфармацыю, што ўжо 27.
І він, причым, такую цікавую інфармацію паведаміў, што новым інструментам, ну, магчыма, новым, в прынцыпе, яны выкарыстоўваліся раней, але вот в гэтыя часы стало так званае галасаванне на дому. Значит, прывёў такі факт, што у Воршы на 8-м участку адправілася машына галасаваць на дому, прычым яны не ўзялі з сабой назіральнікаў незалежных. Так вось яны за 3 гадзіны нібыта аб'ехалі, за 4 гадзіны нібыта аб'ехалі 300 чалавек, по хвіліне на чалавека, дзе прагаласавалі людзі. І такім чынам дапісалі вот эту яўку 300 чалавек. То есть явно они накручваюць эту яўку на тыя дадзеныя, якія патрэбныя. Я, відаць, это будзе 80%. Калі вы сказаць пра гэтыя 27 выпадкаў, магчыма, ёсць і іншых кампаній назірання, то якія пераважна метады вось выдалення гэтых назіральнікаў, пазбаўлення ад іх? Ну, звычайна, наколькі я заўважыў, звычайна чапляюцца да назіральнікаў нібыта за тое, што тыя перашкаджаюць выбарцам, значыць, галасаваць. Вось як было з Мікалаем Казловым, вядомым падпалкоўнікам міліцыі, які яшчэ на выбарах парламенцкіх 2008 году выкрыў фальшаванне. Ён зараз на тым самым участку, дзе старшынёй так званы Алеўціна Гладкая і Алексей Пятніца, яе намеснікам. Тыя самыя, якія фальшавалі нібыта паводле Казлова тыя выбары 2008 года на тым участку. Так вось, спачатку яны цярпліва да яго ставіліся. Да часу, калі Мікалай Казлоў, як міліцыянт, відаць, он такі пільны чалавек, ён заўважыў, што прыйшлі 6 карусельшчыкаў на участак. Давайте патлумачым, што такое карусельшчык. Карусельшчык – это чалавек, які галасуе некалькі разоў на адным і тым жа участку, карыстаючыся нейкім там дазволам этых самых камісій. Ён пайшоў за імі, відаць, ім падалі сігнал, што тут назіранне, ён пайшоў за німі і предухіліў гэта назіранне, выклаў іх відэо на сайт свой. На наступны дзень ужо была складзена пратакол на Мікалая Казлова, што нібыта ён парушае права выбарцаў галасаваць. Але яго ж не выгналі. У той жа дзень ён зноў убачыў карусельшчыкаў, прычым на гэты раз ён уже іх ледзь за руку схапіў на вуліцы. Яны пачалі з ім біцца, яны яго ударылі ў нагу, спрабавалі забраць у яго ноутбук. Мікалай Казлоў прыйшоў на участак, выклікаў аператыўна-следчую групу. У гэты момант я якраз яму званіў, ён казаў, што вот чакаю. Так і не дачакаўшыся, назаўтра ён даведаўся, што яго ўжо выдалілі з назірання. Вось так ён атрымліваецца. То есть, калі чалавек пераступае нейкую рысу, а калі ён уже шкодзіць гэтым выбарам, ну, сапраўдна, так, тады яго выдаляюць. Дарэчы, з Казловым што атрымалася? Он сам казаў, што да яго выдалення лічбы прыкладна назіральнікаў і ў яго атрымліваліся, ну, амаль супадалі, да. Калі яго выдалілі, то 200 чалавек было припісана. Нам участку засталася яшчэ Святлана Якшна з АГП, і вось яна кажа, што была ў роспачы, бо з'явілася па вынікам папярэдняга галасавання плюс 200 чалавек. Вот такая карціна прыкладна адбываецца па ўсім. І гэты прыклад з Мікалаем Казловым, магчыма, дазваляе вам казаць, ці з'явіліся нейкія новыя метады супраць незалежных назіральнікаў менавіта на гэтых выбараў, ці як бы ўлада выкарыстоўвае старыя правереныя? Я падазрую, што старыя правереныя, тыя, што і былі раней. Вось Мікалай Казлоў на той конт казаў, што у іх шмат хітрыкаў, яны гэтых хітрыкі трымаюць у запасе і калі трэба выкарыстоўваюць. Вось аднаму прычапіліся, што склалі пратакол за тое, што чапляўся нібыта да выбарцаў, другому, што падымае шум, от як спадар Александр Мурыгін на 20-м участку, які знаходіцца насупраць КДБ. Он весь час там выкрывае тое месца, не тое, то он убачыў, што не з таго дома ідуць людзі, якія мусяць ісці, і яму ўжо кажуць, мы вас выганем, таму што вы парушаеце грамадскі парадак, парушаеце дысцыпліну. І вот такія вот захады весь час ужываюцца, адних палохваюць, і людзі сапраўды крыху сцішаюцца. Нехта ідзе да канца, яго выдаляюць. Ну, апошні выпадак, калі цяжарную жанчыну, я пра яе ўжо напісаў на нашым сайце, цяжарную жанчыну выгнали со шпиталя за то, что она назиральница и была у шпитале 2 дні сыходзіла со шпиталя, каб назирать на участку, яе выгнали со шпиталя, написали, что она парушала парадак у шпитале. Дзякуй, Олег Руздзіловіч распавёў нам пра тое, як змагаюцца за
правы галасаваць людзям незалежныя назіральнікі і як улады змагаюцца з незалежнымі назіральнікамі. І вот літаральна зараз маем ужо новую афіцыйную лічбу. На гэты момант афіцыйная яўка на выбарах паводле цэнтру Баркаму склала больш за 80%. А з намі зараз на сувязь выйдзе Валер Каліновскі, які ў гэты момант знаходзіцца на плошчы Кастрычніцкай, где традыцыйна збіраліся людзі в розныя выбарчыя кампаніі. І, Валер, вы мне чуеце, што зараз адбываецца на Кастрычніцкай плошчы? Так, почув Віталіка. Што зараз адбываецца на Кастрычніцкай плошчы? Ну, скажу так, что крыху активизовалась тут обстановка, больше людей подыходить. Недавно прошло 4 назиральника от Белорусского Хельсинского комитету. И они хочет, как сказали мне, хочет сочить за тем, чи будет тут отбываться акция, якая протестую, и як она будет отбываться. Ну, самих удельников еще не шмат. Я бачу несколько молодых людей, некоторые были неполногодовые навод. И они мне поведомили, что у специальной группе у сетцы ВКонтакте есть такая суполка, площадь 2015, там 96 человек записалось, что готовы прийти сегодня на площу. Ну, побачим, кольки они реально з этой группы суполки прийдуть на площу, кольки не. Ось. Ну, а прича того доволі шмат знов тут стало в околицях площі супрацовників спецслужби у цивільних, так званих тихаров. Ну, якби криху теплей становиться, да, в этом сенсі, скажем, некий рух з'явився. Вот. І так само вдалося нам запросити, поговорити з тих, які прийшли виказати своє міркування, двох дівчат, як ласка, Наталя і Анна. Подійдіть до нас. Я хотів повітати вас і спитати, ну, як ви сьогодні день провели, ці голосували, ці бойкотували? Не, мы сегодня пошли на выборы, тому навошта бойкотовать, это наша краіна, наш выбор, мы за перамены, и каб все было мирно, и хочется нечто нового. За кого голосовали? За Татьяну Короткевич. А вы так само? Да. Скажите, вот вы сюда пришли просто с цікавості, чи у вас есть желание нечто показать, доказать? Не, мы просто шпацер такой по проспекте робили, и мы навіть не ведаем, что здесь может бываться, тому просто вот. Ну, але тим не менее, вот сьогодні день такий, коли варто задуматися об будучині своєї і країни. Як ви думаєте, який магчимий виник сьогоднішніх виборів цієї кампанії, і що далі буде з Білорусією і з вами? Ну, хотела бы, конечно, как выборы наши были более честные, и как проценты были больше реальные. Ніхто не ведає, як воно відбудеться, може, як кому треба, так і буде. Ніхто не ведає. Яке ваше міркування, чим скончиться ця кампанія і кольки ще буде керувати Олександр Лукашенко? Ну, я думаю, что все будет добро и керовать. Ну, Бог покажет, как бы. Ваше міркування, чи є сенс протестувати, приходити на площу, писати плакати, нічого домагатися в цих умовах? Я міркую, що може не треба протестувати, але треба мирно вирішати всі питання. І вот я чула, що Тетяна Короткевич збирається подати у суд, коли будуть некі питання. Тому я думаю, що все треба спочатку обміркувати мирним путем. Ось. Нам не треба бить друг друга, мы белорусы, мы мирные люди. И не должно быть, ну, померковано нам тоже не должно быть, але я думаю, что бить друг друга тоже не треба. Ви погоджаєтеся? Да. Ну, ось такі міркування. Дякую вам велике за ваше міркування. Будемо протягувати шпацирувати тут. Зараз становиться більш прохолодно. Ось. Ну, тим не менш, люди підходять, цікавляться. Не всі згаджаються на інтерв'ю, як ось ці дівчата Анна і Наталя. Ось. Ну, а ми будемо заставатися до того часу, поки тут будуть люди і буде нечто відбуватися, і повідомляти у ефірі Радіо Свобода. Скажите, а вось вы казали, что все больше вы бачыце людей у цивільным на Кастрычніцкай плошчы. Ці яны неяк, ну, перашкаджаюць вам, ці пакуль ніяк не показваюць свае нейкія дзеянні, просто з'явіліся там? Не, ніяк не перашкаджаюць. Один з іх падыходзіў.
просто паглядзеў і пайшоў. Вось. Можам, тут і нейкія начальнікі з'яўляюцца. Вось я бачу, што праходзяць людзі ў такіх спецыяльных форменных спартовых ці спартовых такіх спецназаўскіх такіх штанах. Вось. Але не, нам не перашкаджаюць, і іншыя не перашкаджаюць, просто трымаюць пад кантролем. Дзякуй, з Кашынскай плошчы перадаваў Валер Каліноўскі, і мы зноў-такі паўтараем, што ўвесь гэты эфір будзем трымаць вас у сувязі, што адбываецца на вуліцах Менску. А в нашым эфіры, в нашай тэлевізійнай студыі мы зноў працягваем абмяркоўваць падзеі сённяшняга дня, абмяркоўваць выбарчую кампанію, і зноў за гэтым сталом побач са мной наш аглядальнік Валер Крыбалевіч. Валер, вот неаднаразова на ўсіх папярэдніх прэзідэнцкіх выбарах апазіцыя менавіта на плошчу рабіла стаўку, паколькі ведаючы, што ўжо няма сапраўдных выбараў, няма сапраўднага падліку галасоў, то плошча станавілася адзіным, можна сказаць, адной магчымасцю нешта змяніць, адзінай мэтай апозіцыйнай выбарчай кампаніі, удзелу ў прэзідэнцкіх выбарах. Па-вашаму, чаму так вот дружна адбылося на гэтых выбарах тое, што апозіцыя адмовілася тады і плошчы, прытым адмовілася даволі даўно, яшчэ прыблізна год назад пасля украінскіх падзеяў? Ну, я адразу пасля падзеяў на ўкраінскім майдане напісаў блог «Украінскі майдан, кіеўскі майдан зняверыў беларускую плошчу». І сапраўды вельмі вялікую траўму атрымала беларускае грамадства. Гэтая траўма ўзмоцненая расійскімі тэлеканаламі, беларускімі тэлеканаламі. І таму і беларускае грамадства, і беларуская апазіцыя як частку гэтага грамадства в такой сітуацыі вырашыла, што лепш не планаваць плошчу, таму што, па-першае, беларусы адмоўна да гэтага паставяцца, не шмат прыйдуць, і па-другое, украінскія падзеі як бы давала Лукашэнку некую легітымнасць на жорсткі разгон. Маўляў, я абапіраюся на падтрымку грамадства ў гэтым сэнсе, і таму я магу вельмі жорстка ўсё пераследаваць, перапыняць, і вось па гэтым прычынам сапраўды тэма плошчы знікла з парадку дня апазіцыі. І, дарэчы, гэта як бы прывяла да таго, што сэнс удзелу апазіцыі ў выбарах як бы ён трохі згубіўся. Таму што плошча як бы прадавала сэнс удзелу ў выбарах. Маўляў, мы спачатку апелюем да электарату, мы, магчыма, атрымліваем электаральную перамогу, і плошча як апошні акорд, з дапамогай якой мы маглі б неяк адстойваць, ну, калі не перамогу, то па ўсякім разе права выбару. З знікненнем тэмы плошчы як бы пытанне пра тое, што рабіць апазіцыі падчас такіх выбараў, такой кампаніі, ну, яно павісла, і станоўчага адказу няма на яго. Так, адказам на тое, што плошча фактычна сышла з парадку дня, і стала кампанія Тацяны Караткевіч. Частка апазіцыі выбрала такого кандыдата, і як нават не прызнаваліся сябры яе каманды, і такі менавіта вобраз, які яна прадстаўляе, то бок мірныя перамены, жанчына, мірны вобраз, сацыяльны работнік і гэтак далей, каб процістаяць такому іміджу апазіцыі, якая нібыта кліча да плошчы, да крыві. Але вось, па-вашаму, сыходзячы ўжо з таго, што можна падводзіць нейкія вынікі выбараў. Дзве стратэгіі, як кажа палітычны аналітык Александр Класковскі, абедзве аказаліся, скажем, невыйгрышныя. Гэта стратэгія байкоту і ігнору і стратэгія удзела Тацяны Караткевіч, загадзя ведаючы, што выйгрыша не можа быць. Па-вашаму, хто ўсё-такі в гэтых стратэгіях больш набыў, калі можна гаварыць такія словы? Ці ёсць падставы гаварыць пра нейкія, скажем, набыткі? Хто, можа, дасягнуў чарговай маральнай перамогі, а хто папрацаваў на сваю будучыню палітычную кар'еру? Ну, бачыце, на гэтых выбарах тэма пераможнага сцэнара не было ні ў кога. Але калі казаць пра набыткі, то вот той рэйтынг, які мае Тацяна Караткевіч, гэта пэўны набытак, таму што сіла палітыка ў грамадскай падтрымцы. Калі мы казалі пра рэйтынг 18% напярэдадні агітацыйнай кампаніі, думаю, цяпер будзе больш 20%, 20% беларускіх грамадзян – гэта шмат.
Это, ну, можна нават у тысячы і десяткі тысяч і сотні тысяч пераводзіць гэта. Таму сапраўды гэта набытак. Іншае пытанне, што з гэтым набыткам рабіць і як яго канвертаваць у некія палітычныя дывідэнды ва ўмовах адсутнасці публічнай палітыкі у міжэлектаральны перыяд. Вот гэтае пытанне, мне падаецца, на яго пакуль што адказу няма ні ў кого. Дякую, Валер Карбалевич. Зноў зробім паўзу ў нашым абмеркаванні патэнцыйных вынікаў выбараў і пераключымся на падзеі на вуліцы на Кастрычніцкай плошчы. Як вы ведаеце, як ведае то, хто глядзіць пастаянна наш сённяшні жывы эфір, знаходзіцца Валер Каліноўскі, і зараз ён зноў гатовы нам перадацца, гатовы распавесці тое, што адбываецца. Валер, калі ласка, ці вы чуеце мяне, ці гатовыя нешта расказаць? Такім чынам, зараз Валер Каліноўскі рыхтуецца да выхаду ў жывы эфір, і калі ён будзе гатовы, мы пакажам вам чарговы рэпартаж Кастрычніцкай плошчы, а з Валерам Каліноўскім мы працягваем абмяркоўваць вынікі. Валер, толькі што ў нас у эфіры даволі доўгі час быў Мікола Статкевіч, ён даваў свае палітычныя ацэнкі, ён гаварыў пра будучыню. Па-вашаму, якая палітычная будучыня, якія дзеянні могуць падтрымаць та частка апазіцыі, гэта, па сутнасці, большасць прадстаўнікоў палітычных арганізацыяў і вядомых палітыкаў, якія вырашылі не браць удзел в этой кампаніі, ці пачалі браць удзел, але не сабраўшы галасы, все-таки схіліліся да ідэі ігнору, байкоту. Якая палітычная будучыня іх чакае, якім і крокі варта прадпрыняць, каб застацца ў палітычным жыцці? Я думаю, што наступным годам у Беларусі будуць выбары ў палату прадстаўнікоў, парламенцкія выбары, і большая частка апазіцыі і большая частка тых палітычных сіл, якія зараз заклікалі да ігнору, фактычна да байкоту, ўсё ж будуць прымаць у тым ці іншым фармаце удзел у парламенцкіх выбарах. Таму я думаю, што ўсё ж такі удзел гэта ёсць дамінуючая тактыка, і нікуды не дзецца, і калі палітычныя арганізацыі ў выбарах не ўдзельнічаюць, то наогуле знікае з палітычнага экрану, з палітычнай арэны. Вось, і тут як бы ўвесь час ігнараваць нельга, таму што калі будзеш ігнараваць, то проста знікнеш. Так, гэта меркаванне Валера Карбалевіча, і такім чынам мы ўжо можам падключыць нашего корэспандэнта Валера Каліноўскага, які знаходзіцца на Кастрычніцкай плошчы, і я ўжо сам бачу знаёмыя твары, што это не проста мінакі, а палітычныя актывісты ўжо падышлі на Кастрычніцкую плошчу, і зараз Валера нам распавядзе, каго ён сустрэў на Кастрычніцкай плошчы. Вітаю вас. Сапраўды ўжо больш актывістаў з'явілася на Кастрычніцкай плошчы, знаёмых твараў. Гэта Вольга Мікалайчык, рэжысер, вядомая актывістка, і Максім Вінярскі з Еўрапейскай Беларусі. Яшчэ іншыя тут прыйшлі знаёмыя твары. Я б хацеў спытаць, что, Вольга, якая ваша мэта сёння, што вы прыйшлі пратэставаць? Площа Незалежности, площа Кастрычніцкая площа – это традыцыйнае место пратэстаў пасля выбараў, таму я тут. Я не чакаю нічога, ніякой масавасці, ці яшчэ нейкіх намётаў, гарадкоў. Я нічога, Майдана, не чакаю от этой площі. Я просто прийшла, каб засведчыць тое, што я супраць выбараў, якіх удзельнічае Лукашенко. Я была назіральнікам, я бачила парушэнні. Увогуле, эти выборы самі по сабе, это крадёж будучыні ў наших беларускіх людзей, у нашего народа. И тому я здесь, я про это кажу, Лукашенко, сыходь. Выборы, у якіх удзельнічаеш ты заўжды атрымаеш на этой площади людей, которые скажут, Лукашенко, сыходь, бо ты украў у нас будучыню. То, что тут не так шмат людей, уже 8 гадзін хутка, это вас не бянтэжыць? Мяне гэта не бянтэжыць, нават каб тут не было нікога, я б выйшла адна са сцягам, стала і сказала, Лукашенко, сыходь, тому что ты 20 год кіруеш краінай не закона, па-за законам, разумееце? Вось я б по-любому выйшла адна нават. І не будзе ніякай, я уяўляю, масавасці, тому што іншыя часы і апатыя вельмі моцная ў грамадстве. Вельмі моцная апатыя і страх.
Зразумела, вось зараз за нашими плечамі разгорнуты еўрапейскі сцяг. Я бачу, хлопцы дастаюць біла-чырвоны белы сцяг, мегафон, налепкі байкоту іх на куртках. Ну, адбываецца вже нейкі экшен просто у нас у жывым эфіры. А тым не менш, хацеў бы спытаць яшчэ аднаго гостя нашага эфіру, Максима Вінярска, актывіста Еўрапейскай Беларусі. Ваше меркаванне, ці варта пратэставаць, калі людзей так мала? Я скажу, што пратэставаць варта заўсёды, бо пратэст гэта тое, чаго мы не можам не рабіць. Мы выбіраем не паміж тым, што лепш, і не па тым, што горш. Мы выбіраем тое, чаго мы не можам не абіраць. Мы абіраем шчырую пазіцыю, мы абіраем тое, што Лукашенко не можа быць нашым прэзідэнтам. Я казаў пра гэта 5 год таму, я казаў пра гэта яшчэ раней. Я лічу, што ён не можа быць нашым прэзідэнтам. На ім крымінальныя справы, на ім знікненне Ганчара Захаранкі, на ім фальсификация выборов, на им разгон легитимного парламента в 96-м. Тому мы не можем не выйти и не сказать свою позицию. Ну, а як на гэта хто будзе рэагаваць, мне невядома, і я зараней не стал бы казаць про тое, колькі тут будзе людзей, бо ўсё будзе залежаць ад сітуацыі. Пратэсты даволі часта пачыналіся з нейкіх невялічкіх момантаў, якія прыводзілі да сур'ёзных нейкіх вынікаў. Ну, але па лідары апазіцыі, так. Меня, калі ласка. Максиму Вінярскаму, ці чуў ён такое выказванне Александра Лукашэнкі, які заявіў, што пасля 20 гадзінаў сёння, 11 кастрычніка, зусім іншае жыццё настане, маўляў, цяпер будзем жыць па закону. Ён меў на ўвазе па закону гэтай улады. І трэба будзе жыць па закону гэтай улады. Як вы мяркуеце? Калі Александр Лукашенко збіраецца жыць па закону, яму трэба б сысці ў адстаўку, бо ён у 96-м годзе зрабіў перакрут. Дякую вялікі Максиму Вінярскаму. Ну, у мяне ёсць жаданне, конечно, падысці да кагосьці з тых, хто трымаюць сцягі, і транспаранты. Бачым транспарант, на якім напісана «Заклік да байкоту», і бачым чалавека, які трымае чырвона-белы сцяг. Можна вас на одну хвіліночку? Можете прадставіцца, сказаць, в чым выкліканы ваш пратэст, удзел, на што вы спадзяецеся? Меня кличется Андрей. Я протестую сегодня супраць фальшивых выборов, супраць того, что на кожных выборах президента по сутнасці выбораў няма. Ёсць толькі назначэнне. Зараз я супраць чаргового назначэння, гэта чалавек, які зараз каля ўлады, супраць Лукашенка. Таким чынам, вы бачили рэпартаж Валеры Каліноўскага, нашего корреспондента з Кастрычніцкай плошчы, дзе ўжо пачалі збірацца людзі, дзе мы бачили сцягі еўразвязу, мы бачили бел-чырвона-белыя беларускія сцягі, мы бачили транспарант з заклікам да байкоту, і мы бачили ўжо некалькі дзесяткаў людзей, якія прыйшлі на Кастрычніцкую плошчу, каб выявіць свой пратэст. І мы працягваем наш жывы эфір у тэлестудыі «Беларускай свабоды». Побач са мной Валер Карбалевич, які сёння каментуе галоўныя падзеі сённяшняга дня. Валер, на вашу думку, як можа паводзіць зараз у здадзеныя менавіта хвіліны, бліжэйшыя гадзіны Александр Лукашенко? С аднаго боку, всю гэту выбарчую кампанію ён, што называецца, дазваляў апазіцыі праводзіць свае нешматлюдныя акцыі і людзей не краналі. Але ён ужо заявіў, што пасля 20, як бы наступае іншы час, выбары скончыліся. Ці азначае гэта, што мы можам чакаць чагосьці іншага да людзей, якія сабрались сёння, збіраюцца зараз на Кастрычніцкай плошчы? Зразумела, чакаць можна чаго заўгодна, но я спадзяюся, што у Александра Лукашэнкі хопіць здаровага сэнсу нічога не рабіць, нікога не пераследаваць, не арыштоўваць,
Таму што ўсё гэта адбываецца на вачах у замежных журналістаў, замежных карэспандэнтаў, пад тэлекамеры. Вось, і гэта можа моцна сапсаваць усю логіку той кампаніі, якую ён паспрабаваў арганізаваць і паспрабаваў прэзентаваць захаду, замежным назіральнікам. І калі зараз пачнуцца рэпрэсіі, то я думаю, што вось гэта тэзіс пра прагрэс, які нібыта павінны заўважыць замежныя назіральнікі, ён можа проста знікнуць. Такім чынам мы бачым, што на Кастрычніцкай плошчы збіраецца ўсё больш людзей, і ад гэтага моманту наш жывы эфір беларускай свабоды будзе пераважна прысвечаны таму, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы. Мы сыходзім са студыі, і вы будзеце глядзець жывы эфір з Кастрычніцкай плошчы. Так не может быть. Не может быть. И я этому не верю. Поэтому я тут. Дякую, великий Дмитрий. 2000 таксама не шмат. Значна болей, калі нас... Макаев. Так, чую. Чую. Так. Я кажу, треба протестувати, треба виходити на площу, не боятися. Так, чую. Олександр Макаєв, намісник старшини руху «Солідарність». Макаєв. Шановні господарі, дякую всім, хто сьогодні прийшов на площу. Так, давайте послухаємо Федора Вінярського, а потім поговоримо. Так звані вибори. Але ж виборів у нашій країні нема. Сьогодні не було фактично виборів, їх і не могло бути. Бо у 2010 році ми були позбавлені виборів. Ми були позбавлені виборів раніше, але в черговий раз на наше міркування, на нашу можливість стати на шлях вольного демократичного розвиття було накладено вето у 2010 році. І покуль у нашій країні не вернуться усі ті, хто приймав уділ у тих виборах, покуль вони не здолюють бути вольними і на ровних нових виборах приймати їх уділ, ми не маємо права признавати аніякі вибори. Тим більше у цих виборах не може удільничати чоловік по фамілії Лукашенко, бо ён уже давно стратив гэтае право. Сегодня мы собрались тут, как довести эту нашу позицию и как продемонстрировать, что не все в этой краине подначаливается диктатуре, что мы не легли, мы не сдались. Мы тут находимся как представники белорусского народу. Дякую. Ну, ось почався такий імпровізований мітинг. Максим Вінярський виказав кілька слов в своє ставлення до виборчої кампанії. І зараз у мене є можливість Олеся Макаєва, одного з лідерів опозиції. Вчора ми з ним бачилися на акції національного стяга. Олесь Макаєв тоді сказав, що прийде обов'язково на цю акцію. Олесь, ви прийшли, але не так багато людей. У чим сенс тоді цього виходу, цієї вашої ініціативи, цього вашого протесту? Протест повинен быть, как белорусы могли заховать годность, как белорусы имели надею на будущее, бо сапраўды сённяшняя операция по призначению на черговый термин узурпатора, это злочинство, тягнущееся у часе, и народ белорусский натурально повинен иметь право выказать обурение этим. Олександр Лукашенко сьогодні сказав, що ось після 20 годин, от зараз, в цей момент, гульня в демократію скончиться і будуть опозиція вимушена діяти поводле існуючих законів. Ну, тим не менш, покуль вас не чапають, але ви не боїтеся репресій, затримання? Ні, тут треба казати, що ті закони, які забороняють людям право на шествия, мітинги, свободне виказування думок, треба переглядати і відміняти. І вони не повинні бути у Білорусі у тим вигляді, яким існують сьогодні.
Як ви ставіться до того, що тут нема лідера опозиційних партій, кандидатів у президенти, що тільки люди, скажімо так, з третього сектору? Нормального ставимося, бо сапраўды ми, рух солідарності разом, я виступаю за те, каб і опозиція поєдналася, мела один голос і для білорусів, і для міжнародної супольності, бо це буде мацніше. І треба всім опозиційним партіям, лідерам, які в еміграції, які на Білорусі, створити єдину структуру. Для білоруського народу, для будущего білоруського народу. Треба поєднатися. Ці можна нечто говорити про плани сьогоднішньої акції, ці ось так спонтанно, як почалася, так і скончиться? Ні, акція тільки почалася. Зараз молодь вирішить, що робити. Кілька людей прийде, бо люди зараз, ми бачимо, поступово підходять. Акція протягується. Ну ось такі настрої. Я скажу, що справді криху більше становиться людей на Кастричницькій площі Менська. Тут традиційно проходять акції протесту після кожних виборів. Опошня 20 годов, з 2001, у 6 і у 10 годі, і многих з цих людей, ці твари я бачу. Ага, зараз під'їхала машина з того боку проспекта, така гучномовець, і говорить, що незаконна акція і забороняється тут мітингувати. На поперек нечто казати. Хочу сказати наступне. Зараз вона повернеться до нас і буде... Ага, будет фактично заглушать наш эфир. Так. И мы мусим сегодня, завтра раніцей думать, что з этим робити, потому что нават тут уже сегодня нас нема, амаль нема. Коли перелічити усіх, хто сюди прийшов, каб виказати свій протест і незгоду з тим, що Лукашенко знову буде при владі, то апроч журналістів тут буде чоловік 70, может быть. И гэта вельмі сумно. Тому я хочу вас попросить, як жанчина, як громадянка Республіки Білорусь, завтра треба думати над тим, що нам робити, як нам почати жити без Лукашенки і в наших головах, і на нашій землі. Живі Білорусь! Живі! Живі! Ну, бачимо, який почався рух на Кастричницькій площі. Фаєри з одного боку, вогики «Живе Білорусь», з другого боку міліцейська машина, яка попереджує, що акція заборонена і громадяни будуть покарані. Ну, справді, як і казав Олександр Лукашенко, той ліберальний підхід до акції в опозиції в рамках передвиборчої кампанії, який тримався ніякий час, закінчується. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ну, пакуль гучномовці міліцейської машини спинили свою працю і не шумять, я прочитаю всі лозунги. Лукашенко сиходить, а лозунг активіста з Гомеля Юрія Рубцова, за який він вимушений був відсидіти і на так званій хімії, і у турмі, поводле кримінального винувачення. І бойкот диктатури. Два лозунги тепер є на площі. І так як Таким чином, ви бачили наше живое включення з Кастричницької площі, де працює Валер Каліновський, і ми ще неодноразово будемо підключати наші кадри оттуль, сачити за тим, що там відбувається. Нагадаю тим, хто тільки зараз підключився до нашої трансляції, що на Кастричницькій площі зараз зібралося каля 70 чоловік, так заявила Ольга Миколайчик. Яны стоять з чорно-білими стягами, яны стоять со стягами в розв'язу, з транспарантами «Лукашенко сиходь» і про бойкот. А у нашій студії сьогодні знов-таки
Мікола Статкевич, ён уже браў удзел у нашым абмеркаванні і зараз зноў прыйшоў да нашай студыі і госць сённяшняга тэлеэфіру. Мікола, пакуль вы былі мінулы раз студыі і за гэты час прыйшло шмат да вас пытанняў. Першым іх задаць я, напэўна, папрошу вас пракаментаваць гэта самае апошняе развіццё падзеяў, тое, што ўсё-такі некалькі дзесяткаў чалавек, не гледзячы на тое, што адсутнічаюць заклікі выйсці на плошчу, прыйшлі туды і са сваёй акцыяй пратэста. Як вы ацэньваеце іхнюю акцыю? Я, па-першае, хачу выказаць словы павагі да гэтых людзей. Яны, усе беларусы маюць права на публічныя акцыі, на мірныя публічныя акцыі і на публічны пратэст. Яны рэалізоўваюць проста сваё права, тым больш, што абурацца ёсць чым, сапраўды. Я гэтаму абураўся, кажуць, на працягу 4 акцый. Таму вялікая павага, сябры, спадзяюся, што ўсё будзе добра і гледзячы па ўсяму, мабыць, все спакойна і будзе. Скажите, зараз, может быть, узнікае пытанне у многіх, а ці не хацелася б вам там быць сярод іх, і вы уже адказалі раней в нашым эфіры, што не збіраецесь заклікаць, браць на гэта адказнасць палітычную. Может быть, ваше стаўленне не змянілася з улікам таго, што такі людзі выйшлі? Ведаеце, трэба заўсёды рабіць тое, у што ты верыш. Я гэты месяц рабіў тое, што я лічу неабходным. Але я разумею, што ў іншых людзей ёсць іншае меркаванне, і яны робяць крышку, кажуць, далей і пазней. Я шчыра кажу, зараз магу ўжо нарэшце прызнацца, я у сваім цёплым турэмным швэдары таруся не прыгальштуку, таму што каб сапраўды раптам там збярэцца вельмі шмат людзей, і тады сапраўды спатрэбіцца проста на аддзеле бяспекі кіравання, скажам, людзей вядомых, каму яны давяраюць. Але мы бачым, што не выпадае, таму што ж, адбудзецца гэта акцыя, хай яна адбудзецца, і кажу, і ў гэтым у любым дзеянні ёсць сэнс. Але браць на сябе адказнасць, прыходзіць да акцыю такой колькасцю. Ведаеце, мы скончылі дастаткова годна ўчора. Мы ўчора правялі акцыю, хоць некалькі тысяч чакаюць, але мы прайшліся па горадзе, была пэўная дынаміка, энергія, сцягі. А зараз это атрымаецца, потым будуць такія тлумачэнні, што Статкевич... Давайте паглядзім зараз то, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы, бо зараз адбываецца відавочна такі палітычны перформанс. Мы бачым, што рыхтуецца, як выглядае спаленне савецкага сцягу. Ну, не ведаю. Это Валер Каліноўскі, калі вы мяне чуеце, я працягваю знаходзіцца ў прямым эфіры. І вось тут чалавек, якого завуць Юры Урсо, ён відавочна з такім анархісцкім лозунгамі прыйшоў, хоча заявіць, што гэта выбары, гэта буржуазны інстытут, які, значыцца, міравая буржуазія робіць для того, каб зрабіць выгляд дэмакратыі. І вось ён дэманструе розныя інтэр'еры, уключна з савецкім сцягам, што ён хацеў сказаць сваім Юры Урсоў. Складана сказаць. Юра, а можна вас попросить, вы бы могли сказать нам, мы ведем эфир «Живы Радио Свобода», могли нам сказать, який сенс вашей акции для наших глядачей? Я считаю, что выборы — это буржуазный институт, и что то, что делает либеральный Запад, пытаясь сказать, что Беларусь плохая страна, поскольку живет в советском прошлом, и то, что делает белорусская власть, считается неправильным. Я являюсь анархистом, и я выступаю против существующей власти. Я выступаю за то, чтобы общество было полно революционных художников, истинно революционного искусства, и то, чтобы не было никакой власти. А что обозначают все эти речи, автоматы, там, не ведаю, это что это? Это моя арт-инсталляция, я не буду объяснять. А это артыстычная інсталяцыя, так што мы можам паглядзець ў развіцці. Зараз Юры будзе, відаць, працягваць. Все журналісты зацікавіліся. Вось Юры раскідаў вось такія свае ўлёткі па-расейску і па-ангельску, дзе тлумачыць, вось чаму ён супраць выбараў як такіх. Ну, а так, адцягнуў увагу ад Юры такім чынам ад тых дэманстрантаў, якія выступаюць не супраць выбараў як такіх, але супраць канкрэтных выбараў, канкрэтных умоў, якія у Беларусі, у умовах якіх адбываюцца прэзідэнцкія выбары, менавіта сённяшні 11 кастрычніка 2015
года. Ну, есть такая магчымасць, я хотел бы задать яшчэ кому-нибудь з тых, которые трымаюць плакаты. Слова, ваше меркаванне. Ці трэба нам выборы, як прапануе Юрусов, скасаваць, і трэба все-таки больш дэмакратычныя выборы? Я на русском отвечу, да. Конечно, Беларусь просто нуждается в демократических выборах. Всем уже надоел Лукашенко. 20 лет у власти, сколько можно, дорогие мои. Давайте как-то придем все-таки, мы же Европа в конце концов. Давайте будем хотя бы как Польша, как Чехия жить так, чтобы были выборы, была смена власти, сразу же снизится уровень коррупции. Наступит в экономике какое-то просветление. Я думаю, что Беларусь ждет хорошее будущее. Коли это будущее настанет, как вы думаете? Когда начнутся перемены во власти, когда будут справедливые выборы. Ну, для початку справедливые выборы. Вот это молодого человека я вчера бачив на акции «Национальная стяга». Как вас зовут? Меня зовут Алекса Клименко. Я диссидент. А, диссидент? Так. Вось дисидент Алекса Клименко вчора з таким плакатом пройшов усё шэсце, ніхто його не чаваў. Сёння ён прыйшоў на Кастрычніцкую площу, нагледзячы на тое, што лідары апазіцыі вчора нікога не заклікалі, але тым не менш вы прыйшлі, чаму? Я прыйшоў сюды выказаць глыбокае абурэнне нахабствам вусатага тырана, які настолькі пагруз у свеце сваіх ілюзій, настолькі згубіў сувязь з рэчаіснасцю, што думае, што ўся Беларусь гэта яго асабісты лялечны домік. Так вось я хочу паказаць, што гэта не так. І беларусы, актыўная частка, дэмакратычная частка не жадае гэта цярпець. Ну, то, что тут пришло не так шмат людей, это значит, что большасць жадае ці большасць боится? Гэта значыць, што большасць у нас зараз расколата, частка гэтай бальшыні не жадае, частка з гэтай бальшыні, на жаль, усё роўна, а частка баіцца. І гэты страх таксама выкліканы рэпрэсіямі, якія ў нас хранічна праводзяцца ўжо вось на працягу 20 гадоў. І гэты рэпрэсіі, на жаль, вялікі фактор стрымлівання грамадскай актыўнасці. Вось вы сказали, что вы диссидент, вы просто як бы ні да якой арганізацыі не належыце. Я не да якой арганізацыі на сённяшні дзень не належу, я прадстаўляю сваю ўласную грамадскую пазіцыю. А ёсць такія арганізацыі, да якіх вы хацелі далучыцца? На сённяшні дзень я такіх арганізацый не бачу ў сувязі з тым, што ў мяне ёсць пэўныя ідэйныя разбежнасці з існуючымі, але я гатовы далучыцца да шырокага грамадскага руху ці шырокай дэмакратычнай кааліцыі у выпадку, калі такая будзе створана. Дзякуй вам вялікі. Ну, давайте яшчэ каго-нибудь з удзельнікаў. Вот Адам Глобус, можно сказать, ці удзельнік, ці назіральнік. Спадар Адам, добрый день, Радио Свобода. Уже вечер. Добрый вечер. Везем живую трансляцию. С вами далей Валер Калиновский, вось вядомый беларускі пісьменнік, літаратар Адам Глобус. Скажите, вы тут назіральнік ці вы тут удзельнік? Не, я тут присутный. Присутный. Я тут заўсёды. Вот тут побач моя майстэрня. Я заўсёды выходжу, каб быць з народам. Побач з народам. Вот калі нешта адбываецца, я заўсёды выходжу. Каб бачыць все на свае вочы, разумееце? Каб не тое, што я поверыў, не поверыў. Я хочу глядзець вот ужывую. Мяне натхняе реальнасць. Вот сёння такая реальнасць. Прыйшлі людзі, я прыйшоў да іх. Натхняе вось гэтая акцыя, дзе 70 чалавек? Вядома, нават калі тут будзе 7 чалавек, ведаеце, часам трэба выйсці, вот, хай будзе 7, хай будзе 3, хай буду я один, но я выйду. Ну, а что вы думаете про эти выборы, про бойкот, удел, не удел, дискуссии, что, может быть, Лукашенко меньшее зло, чем Путин на танку? Есть шмат было дискуссий. Какая ваша думка? Ведаеце, мяне павіншавала з днём народзінаў Таня Караткевич. Я ёй удзячны. Першы раз кандыдат у прэзідэнты мяне павіншаваў з днём народзінаў. І таму я быў за яе. Я вас таксама віншую, это не сёння у вас дзень народзінаў? Не, не сёння. Тым не менш. Вы удзельнічалі ў галасаванні? Схадзіў, да, схадзіў. А як вы вот лічыце, 36% датэрмінова, вот сёння многія былі абураны. Это все-таки фальшивая явка, это прымус, гвалт, это несправедливость. Ведаеце, я анархіст па перакананнях, я лічу, што наогул все выбары, якія існуюць у свеце, яны все у рознай ступені фальшивыя і несумленныя. Ну, наши несумленныя больш, і это больш крыўдна. Ну, дзякуй вам вялікі за ваше інтэрв'ю. Тады працягнем наш рэпартаж, паспрабуем яшчэ пагутарыць. Тут ёсць з кім. Тут ужо больш, можа, чым 70 чалавек, я сказала Вольга Мікалайчык, выступаючы адсюль. Ну, давайте вось маладога хлопца, які зараз прыгожа з сягам.
развиваясь. Так, добрый день, можно вас? Мы для Радио Свобода ведем живую трансляцию. Как вас зовут? Сергей. И ці не боитесь вы, что вот тут... Я так само не боюсь. Это мой стяг, я под ним народился. І я лічу, що гэта так трэба і стаяць тут і каб маць сумленне. Ну, вось міліцыя з гучнамоўцамі прыехала і гаварыла, што тут нельга, што вы парушаеце, што будуць прымененыя нейкія рэпрэсіўныя дзеянні. О, нават так і гаварылі? Ну, тут была вялікая машына. Ну, пра рэпрэсіўныя дзеянні я не чуў, але чуў, што забараняюць акцыю. Ну, што нам рабіць, што разыходзіцца дадому, трэба стаяць тут, вот і ўсё. Лукашенко вас пачуе? Ну, мабыць, не, але гэта моя грамадзянская пазіцыя і трэба так рабіць. На мою думку. Дякую вам вялікі. Ну, вось такія настроі. Вось такія настроі. Давайте мы будем заставацца. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Таким чином вы бачите живые включения с Кастрычніцкай площади, а то, что там отбываецца, мы сегодня обмерковываем с нашим гостем видеостудии «Свободы» Миколом Статкевичем. Микола, вы, ну, скажем, может быть, один из самых опытных, досведченых специалистов Беларуси по вулічных акциях. Скажите, як трэба, каб акція развивалася, что трэба рабіць, якія трэба штуршкі, мотивы, каб яна, ну, скажем, не закланалася в нейкай стабільнасці, каб яна росла? Ну, по-першае, ну, моя позиция вядомая. Я адразу не імкнуўся браць удзел у нейкіх акцыях у гэты дзень. Для мяне, казаў, гэта дата не існуе, я яе ігнарую. Але я паважаю гэтых людзей, якія выйшлі на гэтую акцыю. Кажу шчыра, што я далучыўся да яе, калі б там была некая крытычная колькасць людзей, падтрымаў у іх, магчыма, дапамогу з кіраваннем, кажу, дарэмны швэдер, даруйце, не прыгадзьце такое. Але, ну, на жаль, акцыя не шматлікая, і першае, што якая хіба тут, ніхто не ўзяў публічна адказнасць за яе, ніхто не сказаў, я арганізую. Некаторыя людзі казалі, от людзі прыйдуць, замест того, каб сказаць, я заклікаю прыйсці вас, я. Ніхто так не сказаў. І таму гэта адна з прычынаў, што акцыя нават ну, мінімальнай колькасці там, для некага развіцця не дасягае. Па-другое, безумоўна, калі б кандыдат у прэзідэнты нейкі заклікаў на выбары, то там на плошчу былі б десяткі тысячаў людзей, бо быў бы практычна нейкі маленькі шанс, а раптам гэты кандыдат мы зробім яго прэзідэнтам. Яна не чакалася б шматлікай пры нават такіх закліках, але б некалькі тысяч людзей бы там стаяла. Цяпер я не ведаю, колькі там рэальна людзей, ну, не ведаю, ці ёсць там 70 там ці не. Але калі б хаця б эта акцыя дасягнула некалькі соцень, то варта рухацца. Правда, всякие рухи тут, скажем так, могут выкликать певные реакции с боку правооборончих, тогда на правоохоўныя структуры, они у нас зусім не правоохоўныя, силовых структур. При такой колькости рухаться, мабуть, все-таки сенсу маловато. Я думаю, что люди будут стоять, калі они будут стоять, покуль они не измеруются, не разыдутся. Их никто чапать не будет. Вот и ваш прогноз. Вот вы зараз уже сказали, я хотел задать это питание, их никто чапать не будет. Чому у вас такая упевненість? Ви заходите з нейких політичних міркувань, які зараз може керуватися Лукашенко, ці просто з міркування кількості удзельників цієї акції? Я думаю, що навіть коли б стояло тут достатково шмат людей, і вони просто стояли, як усі годи. Калі просто стаіце, то ў дзень выбараў не будуць кранаць. Калі вы ўжо пачынаеце рухацца, то будуць глядзець на ваши дзеянні. Калі вы будете реально некую, хотя бы, ну, нават нереально некую явную пагрозу ўладзе ажыццяўляць, як это было ў 2010 годзе, тады яны будуць рэагаваць. А так, калі ласка, могуць хлопцы пахадзіць нават вакол тут. Рух надае пэўную энергетыку і прываблівае. Я думаю, там яшчэ колькі дзясяткаў людзей па розных там закоулках назіраюць здалёк, там далучыцца, не далучыцца. Рух стварае энергетыку. Вот глядзіце учарашняй акцыі. Ну, літаральна з некалькі сотняў людзей пачалі. Калі пачалі рухацца, адразу сабраліся спачатку тыя, якія хаваўся недзе пад 1000, а потым уже сабраліся мінакі. Уже ёсць некалькі тысяч. Потым у адным месцы, скажем так, калону рассяклі, і тыя, хто дадаўся так мовіць, ззаду, згубілі гэту энергетычную запал, повязь, яны таксама размакталіся, ўжо нават не дайшлі да плошчы Куба Коласа. Так што раю бы, калі набярэцца хаця б некалькі соцень, ім варта было пахадзіць, але пажадана не ў бок адміністрацыйных будынкаў, каб іх перазагналі. Дякую. Это было меркаванне Міколы Статкевіча, які каментаваў тое, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы. Мы зноў пераключаемся туды да нашага корэспандэнта Валера Каліновскага, які зараз нам раскажа, якія новыя удзельнікі акцыі ён убачыў.
Ну, в прыватнасці я сустрэў графа Прушынскага, які прыйшоў сюды з нейкім бэджам, журналістам, але ён чалавек, які спрабаваў паўдзельнічаць у кампаніі, бо ён грамадзянін Беларусі, але яго не зарэгістравалі. Вось, спадар Прушынскі прыйшоў на акцыю з кветкамі, патлумачце чаму. Я пришел в свете любимой Ермошины, почему она не отстранила меня от выборов. Я потом не работал как лошадь, чтобы собирать подписи, и потом не выдал денег и на кампанию, а сейчас хапает деньги, чтобы поехать в Африку на отдых на 3-4 недели. Ну и, знаете, я буду ей благодарить за то. Знаете, для меня самое лучшее, кто-нибудь был бы хорошим президентом Беларуси. Не я. Давай Александр Григорьевич. Но жалко сказать, в Китае через 21 год уровень жизни поднялся 2 раза. А спроси вас, сколько у нас поднялся уровень жизни через 21 лет? Сколько? Раз? 50%? И тоже нет. И вопрос есть в том, я 5 лет тому назад сказал Александр Григорьевич, tu в Дворце Республики на пресс-конференции, идем пусть Сингапуру. А сейчас говорю, не доверяйте Сингапуру, идите пусть Китая. И что самое главное, в Китае коммунистическая страна не пострадала власть. А партократы живут лучше, как ранее. Ну то все. Но Александр Григорьевич едет в Китай, и успехов с того нет. Дякую велике, это был граф Прушинский. Вы будете с нами оставаться еще тут на площади? Почему? Нужно поддержать молодежь. И хорошо, что пришла, но жалко сказать, что не так. И знаете что? Я не думаю, что пришло 50% на выборах. Я был в 2 участках и посмотрел. Если пришло 45%, все, а не 50%. Я не видел. Я не знаю, как это наблюдать, что они скажут. Але за час, за 2 они нам скажут. Но народ терпливый, але когда оканчивается его терпливость? Добре, дякую вам велике, графе Прушинський. Дякую, до побачення. Ну, а ми протягуємо тут знаходиться, поговоримо з тими, хто... Ага, ось Валентин Мацкевич прийшов до нас... Ой, Владимир Мацкевич прийшов спеціально, як сказати, некілька слов. Це моя колега попросила, як ви сказали. Ваше міркування. Малолікий протест, відбувся бойкот, не відбувся протест, не відбувся, як ви лічите? Ну, а чого ви чекали? Я думаю, што чакаць варта было, і мы маем хутчэй разгубленасць і такое патаемнае пытанне, а што рабіць далей, як і колькі ўжо можна з гэтым мірыцца. І гэты настрой, я думаю, шмат у каго ёсць сёння, але ж яны не выводзяць людзей на вуліцу. Гэта задуменнае пытанне, бо няма да каго прыходзіць. Тут няма кандыдатаў? Да, справа не ў тым, што кандыдатаў на гэтых выбарах увогуле не было дэмакратычных і апазіцыйных, бо Караткевіч гэта толькі выгляд рабіла такі і каманда, а нават не толькі у кандыдатах справа, лідараў няма. І гэта велізарная праблема. Мы па сацыялагічных апытаннях беларусы не давяряем нікому, самі сабе нават. Сёння ў нас з'явілася нобелеўская лаўрэатка, вельмі разумная пісьменніца з вельмі разважлівымі такімі меркаваннямі, да якіх варта было прыслухоўвацца, але ж мы і гэтага не робім. І мы пакутуем без лідараў, але ж нікога не хочам бачыць у лідарах. Ну, Светлана Евсеевич могла бы стать лидером. Не, не трэба вешаць на людзей неуласцівыя ім функцыі. Яна не лідар. Яна разважлівы, прыватны чалавек. І яе меркаванне, яно магло бы быць, ну, скажем так, як лідар меркаванняў, а не як лідар там арганізацыі там, і так далей, і так далей. І не трэба блытаць усё адно з адным. Як ви міркуєте, була стратегія бойкоту, якою підтримали многі політики, і справдзілася вона, не справдзілася? Не, прабачце, зноў жа, не трэба блытаць паняткі, ігнараванне і бойкот. Стратэгіі бойкоту не было, бо ўсе разумныя, кемлівыя людзі разумелі, што арганізацыйных рэсурсаў для бойкоту няма.
і заклікалі толькі вось зноў жа як лідары меркавання, тых, хто гатовы прыслухвацца да тых ці іншых людзей, не хадзіць, не удзельнічаць у гэтым падмане, ігнараванне, вось што было, да? І можна было спадзявацца на тое, што пры агульнай апатыі ўсё ж такі яўка будзе сама сабой яшчэ падштурхнутая гэтымі меркаваннямі вельмі нізкай. Вось на што можна было разлічваць у гэтых умовах. А калі хтосьці перадзёргвае, называе вось гэтыя заклікі да ігнаравання заклікамі да байкоту, ну гэта або неразуменне сітуацыі, або проста не, ну, нават правакацыя пэўная. Байкот гэта складаней, чым нават высунуць свайго кандыдата і арганізаваць за яго вылучэнне. Владимир Мацкевич делится с нами своими уражениями от выборов, от этой акции. Я сподіваюся, что ты выклики. Ага, ну дякую великий Владимиру Мацкевичу. Так. Павялічылася то, што мы бачым. Так, канешне, удзельнікаў стала больш, яны больш згуртаванымі. Па выгуках вы чуеце, ось я бачу Зміцер Дашкевич з'явіўся. Зміцер, вы гаварылі, плошчы не будзе, ну людзі ж прыйшлі. Ну, калі мы казалі пра плошчу, заўсёды гаварылі, мы ж мелі на ўвазе шматтысячны пратэст, які ставіць за мэту змену кіруючага рэжыма. То бок это ж плошча не просто там нейкія сабрались людзі, невядома для чаго. Ну, в такім значэнні, ну, і плошчы няма. Ёсць, пэўная пратэсная акцыя, якая не ставіць за мэту там дасягнення ўлады. Ну, Зміцер, вось гэты сімвалічны сэнс этой акцыі, тым не менш, данесены, выказаны, як вы мяркуеце, нейкая мэта дасягнутая будзе, ці проста выпусціць пар? Ну, як мінімум, тыя людзі, якія жадаюць жыць в іншай краіне, яны выходзяць заўсёды на вуліцу і дэманструюць сваю прагу пераменаў. І я думаю, што там каля манітораў, кампутараў альбо тэлеэкранаў сядзяць сотні тысяч, якіх дадзеная акцыя, пазіцыю якіх дадзеная акцыя рэпрэзентуе. Просто, не выходзяць масава на сённяшні дзень, таму што, сэнс этой ахвяры в акцыі сённяшні дзень, ён не звязаны з пераменамі. Раз на 5 гадоў грамадзяне Беларусі 10-тысячнымі акцыямі выходзілі, таму што яны асэнсавалі значэнне ахвяры, якая, можа прыняць нейкі вынік. Сённяшняя акцыя альбо сённяшняя ахвяра, яна не можа прыняць этого глобального выніка, якого все мы чакаем уже 20 гадоў. Ну, мы зараз вядзем трансляцыю з гэтай акцыі, на якой знаходзіцца 100 чалавек, 200 чалавек, але глядзяць нашу трансляцыю больш за 1000 чалавек, недзе на канапах. Што б ім вы сказалі? Кожны мае тое, чаго варты. Вот нашы канапы, яны і ёсць нашым будучыняй на бліжэйшыя там годы. Ну, ось таким сумным прагнозам на бліжэйшыя гады Зміцер Дашкевич выказаўся ў эфіры Радыё Свабода. Ну, тым не менш, людзі прыйшлі, людзі дамагаюцца, людзі патрабуюць, і голас іх данесены, прынамсі для тых гледачоў, якія глядзяць нашу трансляцыю. Такім чынам, мы бачым, што падзеі на Кастрычніцкай плошчы развіваюцца, але яны развіваюцца і ў цэнтр выбаркамі, а дакладней вакол лічбаў. На гэты момант ёсць лічбы гэтак званых экзит-полаў, то бок сацыялагічных замераў розных афіцыйных і напаўафіцыйных арганізацыяў, якія даюць такія лічбы, што за Александру Лукашэнку прагаласавала паводле гэтых сцвярджэнняў каля 82-83%, за Гайдукевіча і за Караткевіч прыблізна пароўну па 5%. Ну, а афіцыйныя лічбы, што яўка на гэты момант на 6 гадзін апошняй лічбы былі, складае звыш 80%. Зараз мы гэтыя лічбы абмеркуем з Міколам Статкевічам, які з'яўляецца сёння госцем нашага эфіра. Мікола, ці не здаецца вам, што гэтыя 5%, якія, будзем шчыра, напісалі, далі Тацяне Караткевіч, гэта такая аплевуха яе праекту, і улады, скажем, расставілі все кропкі над жаданнем мірных пераменаў, над жаданнем гэтай, скажем, кампаніі, якая стаіць за Тацяна Караткевіч, можа быць, паўдзельнічаць, ці вайсці ва ўладу, ці сказаць нейкае сваё слова ўладзе.
Ну, я уже казаў про тое, што гэта не выбары. І колькі каму даць адсоткаў, гэта вырашае сам Лукашенко. Загадзя да гэтых выбараў. Тое, што далі кандыдату, які прэзентаваў, нібыта прэзентаваў на гэтых выбарах апазіцыю, такі малы адсотак, гэта яшчэ раз сведчыць пра тое, што Лукашенко не прызнае ніякай канструктыўнай апазіцыі. Для яго або ты на каленях, ось, або вораг. І спробы пагуляць у некую трэцюю сілу, ніякіх поспехаў у этой краіне мець ніякага поспеху не будуць. Гэта ўжо было неаднаразова. Уже колькі разоў спрабавалі стварыць эту трэцюю сілу, і ўлада сама стварае, пакарысталася і выкідвае. Вось зараз пакарысталіся гэтым праектам для таго, каб прыцягнуць людзей на выбары. Пакарысталіся і выкінулі. Вот і все. З гэтага пункту гледжання, які ваш прагноз на тыя, скажем, пажаданні ці намеры, якія мела каманда «Гавары праўду» менавіта наконт будучыні? Відавочна, яны заявлялі, што кампанія не заканчваецца сёння, а 12 кастрычніка пачынаецца наступная кампанія да так званых парламенцкіх выбараў, яны спадзяюцца прайсці ў парламент. Гэтыя 5%, якія, будзем казаць, ім дадуць, ставяць кропку ў гэтай ідэі, у гэтай мары? Ім не дадуць 5%, ім дадуць меней. Вось, это рэальна. Як я разумею, ім не дадуць на другога месца. Але просто ім паказалі, спачатку яны паказалі беларускаму народу, хто разумее, хто яны ёсць, а цяпер Лукашенко паказаў ім іх сапраўднае месца. Я не буду нічога казаць наконт будучыні гэтай кампаніі і ўвогуле звяртацца да яе, бо гэтай кампаніяй кіруе чалавек, які ў маіх вачах, скажем так, абсалютна сабе дыскрэдытаваў, і таму і з ягонай кандыдаткай мне было ўсё абсалютна зразумела. Што хацелі, то атрымалі. Цяпер беларусы убачыла, пераканалася сапраўдную мэту удзелу гэтых людзей у так званых выбарах. І цяпер застаецца толькі задаць пытанне. Добра, беларусы гатовы падмануцца. Ніхто ж не хоча канфлікту ў вайне. Вось такая замануха мірных пераменаў. Ну, хто ж супраць мірных пераменаў? Але яны ж рэальна немагчымыя зараз, на жаль. І вось, але людзі, якія гэту замануху пакарысталі, беларусаў падманулі, з імі таксама ўсё зразумела. Але ёсць прафесіяналы, якія ад пачатку разумелі гэтую гульню. Гэта найперш палітолагі, палітыкі, вядучыя журналісты. Яны-то разумелі, што гэта. Але я бачу цэлы шэраг матэрыялаў у падтрымку гэтага праекту ад паважаных мной раней людзей, ад паважаных мной раней, ну, скажем так, хаця б інтэрнэт-выданняў. Шаноўна гаспадарства, як вы гэта цяпер патлумачыце? Ці будзеце вы за свае словы зараз несці адказнасць? А мы будзем ужо ведаць пра вас. Пытанне не ў гэтых блазнах, пытанне ў вас. З якой мэтай вы падтрымалі гэты праект, відавочна ведаючы, на што ён ствараецца. Адкажыце на гэта пытанне, бо да вас яно ёсць. І калі зноў-такі вяртацца да таго, што адбываецца на Кастрычніцкай плошчы, вось часам некаторыя пратэсты, калі яны не маюць нейкай практычнай, скажем, мэты і больш выглядаюць на маральны, параўноўваюць з тым, што адбылося ў Маскве на Чырвонай плошчы ў 1968 годзе, калі 7 чалавек выйшлі пратэставаць супраць уварвання СССР у Чэхаславаччыну. Па-вашаму, ці можа быць сённяшні пратэст нейкім паралелю з гэтай? Я яшчэ проста вспомніў словы Дмітра Дашкевіча, які туды прыйшоў. Безумоўна, там былі хрысціянскія матывы, якія прысутнічаюць ва ўсёй яго творчасці і палітычнай дзейнасці. Па-вашаму, ці можна гэты пратэст ацэньваць менавіта ў гэтым рэчышчы? Я думаю, яго менавіта так і трэба ацэньваць. Гэта маральны крок. Ну, на жаль, скажем, у мяне два абмежавальнікі. Я заявіў сваю пазіцыю ігнора, я ігнарую гэтую дату. І яшчэ, я, так мовіць, атрымаўся адным з лідараў, ці лідарам, можна так сказаць, гэтых акцыяў, якія праходзілі на працягу агітацыйнай нібыта кампаніі. І калі я ўзначалю акцыю з 50 чалавек, там ці 70, то гэта будуць казаць, што апазіцыя, вся апазіцыя прывела апошнюю плошчу з 70 чалавек.
ну, гэта будзе выкарыстоўвацца. Але моя павага да гэтых людзей, гэта, безумоўна, патрэбна. Гэта падзея, якая, ну, якая не будзе лішняй. Дзякую вам, людзі. Гэта было меркаванне Міколы Садкевіча, сённяшняга гостя нашай студыі, нашага відэаэфіру. І зараз мы зноў пераключаемся на Кастрычынскую плошчу, дзе знаходіцца наш карэспандэнт Валер Каліноўскі. І я задаю пытанне Валеру. Валера, бачу, што вы прывялі да нашага мікрафона «Свабоды» новых людзей, і, напэўна, ім таксама ёсць што сказаць нашым слухачам. Ну, я прывёў людзей, якія абгорнутыя ў украінскі і беларускі нацыянальныя сцягі. Давайте пачнем з дзяўчыны, яе завуць Анастасія. Вы малады чалавек, студэнтка? Школьница. Яшчэ школьніца. Вось вы прыйшлі падтрымаць, ці нешта самі хочуць сказаць? Падтрымаць. Што б вы хацелі выказаць? Беларускую нацыянальную ідэю. На беларускай мове так себе размаўляю. Беларускую нацыянальную ідэю. Вы лічыце, што трэба пратэставаць супраць сённяшніх выбараў? Само собой. А якая ім ёсць альтэрнатыва? Альтэрнатыва, напрыклад, Караткевіч. Вельмі спадабаецца. Ну і яшчэ много. Мы застаялі на этом Лукашенко. Не надо. Трэба адправіць его на пенсію. Думаю, да. Ну так. Пора. Так гаворыць маладое пакаленне, Анастасія. А вось Павал прыйшоў на гэтую акцыю з украінскім жоўта-блакітным сцягам. Павал, ваше меркаванне, чому вы з таким сцягам прыйшлі, а не з іншым? Потому что, ну, украинские идеи, то есть они, весь народ Украины поддержал свои идеи, свои, ну, сменили своего президента, как и у нас должно произойти. Это адбылося в Украине вельмі крывавым шляхам, было шмат забітых. Ну, куда без жертв? Вы б не хотели, каб у Беларусі, вы хотели, может быть, каб мирно? Конечно, мирно. Каб мирно он сышоў? Да. А калі он не слухае? Получается, придется, как и на Украине. Ну, вось такое меркаванне ў Павла. Ну, вось, а тут насупраць на плошчы ёсць такі вялікі экран, і там мы бачым, што Александр Лукашенко вот, на всю плошчу паказвае, нешта даказвае, жестыкулюе, мы не чуем, што ён у рэпартажы ОНТ гаворыць. Вось. Але тым не менш мы ведаем, што ўжо сацыёлагі дзяржаўныя, як бы экзіт-полы гавораць, што 82% насельніцтва, якія прынялі ўдзел, прагаласавалі за яго. Верыце гэтым лічбам? Не. Як вы думаеце, колькі падтрымлівае рэальна Лукашенко цяпер у грамадстве? 30%. Ну, потому что я знаю много недовольных людей, поэтому я не верю, что он мог собрать 80% голосов. Столькі он не сабраў, вы лічыце, так? Дзякуй вялікі, маладыя людзі, што вы паўдзельнічалі ў нашым эфіры. Радыё Свабода, з вамі далей Валер Каліноўскі. І мы паспрабуем, можа быць, яшчэ кагось-небудзь спытаць. Хто выказаў? Яшчэ адзін чалавек з жоўта-блакітным сцягам прыйшоў. Він гаварыць не хоча, але ён дэманструе. Яго вельмі прыгожа так апрануў на сябе. Як вас завуць, вы не скажаце? Нічога, але вельмі прыгожа. Ну, людзей крыху большае таксама і супрацоўнікаў службаў у цывільным. Некаторыя з нас здымаюць, як мы вядзем сваю працу, свой эфір на Радыё Свабода, на сайт. Вось... Але нікога не чапаюць, не перашкаджаюць людзям пратэставаць, не перашкаджаюць выказвацца. Вот такім чынам мы застаемся на свабодзе, на плошчы тут і далей сочым за падзеямі. Так, дзякуй, Валер Каліноўскі. Чарговы раз выйшаў з Кастрычынскай плошчы ў наш жывы эфір і распавёў, што там адбываецца. Мы зноў працягваем абмеркаванне гэтых сённяшніх падзеяў з Міколам Садкевічам, былым кандыдатам прэзідэнты на выбарах 2010 году. І весь час я задаю пытанні, якія тычацца таго, што адбываецца на нашай відэакарцінцы альбо падзеі сённяшняга дня, але тым часам у сацыяльных сетках гледачы нашага тэлеэфіру задаюць шматлікія пытанні Міколу Садкевічу. Не заўсёды яны тычацца непасрэдна сённяшняга дня. Вот я выберу некаторыя самыя цікавыя. Хаця вы ўжо некалькі разоў сёння выказвались, но вот гэта пытанне все-таки ад людзей, якія шчыра хочуць знайсці альтэрнатыву, яно гучыць. Чаму вы і іншыя лідары апазіцыі адмовіліся падтрымаць Тацьяну Караткевіч, якая многімі ўспрымаецца кандыдат дэмакратычных сілаў? Як вы будзеце супрацоўнічаць з ёй пасля выбараў? Калі б гэты кандыдат зрабіла тое, што абавязаны зрабіць любы кандыдат, які з'яўляе па сваю дэмакратычнасць,
здзейсніла, то я б яе падтрымаў. А што зрабіць это відавочна? Калі кандыдат бачыць, што апазіцыі няма ў выбарчых камісіях, 40 чалавек дэмакратычных членаў з 70 тысяч выбарчых камісій. Видите, 70 тысяч и 40 представников демократичных организаций. Доли процента. Это 0,06% одного. 0,06. Это зразумела, что это все комиссии, что они будут робить. Вот это за год на попереднее голосование. 36% загнано на попереднее голосование. Когда там официальные данные там за 80% явка, это амаль полова уже у Лукашенко есть. Когда вот коли лічыць тыя бюлетэні, але ж і бюлетэні-то лічыць не будуць гэтыя камісіі. Таксама это зразумела. Вядома, да чаго ідзе ўсё. Не, тым не менш, заклікаюць, ідзіце галасуйце. Нормально, закліч, ідзіце галасуйце, а потым ідзіце на плошчу. Калі б гэты кандыдат паклікаў людзей на плошчу бараніць сваю перамогу, свае галасы ад фальсіфікацыяў, то гэта было выразным сведчаннем, што ўсе падазренні наконт гэтага кандыдата не спраўдзіліся. Тады трэба прасіць прабачэння і ісці станавіцца побач. Але калі б яна знялася, таксама не справдзіліся? Магчыма, таксама гэта быў хоць больш слабы, але таксама крок. Не дала сябе выкарыстаць у этой гульні. Але больш моцны крок. Ісці і змагацца. Я праціўнік байкоту. Я заўсёды лічу, трэба ісці і змагацца. Але калі проста ісці на выбары, а не змагацца, гэта ўжо зазывала. І вось свядома ці несвядома гэтых усіх типа сапернікаў Лукашэнкі выкарысталі як зазывалаў. У мяне няма павагі да гэтых людзей. Я ніколі не буду з імі побач. І не буду мець з імі ніякія справы. Дзякую, вы пачулі чарговую порцыю шчырых выказванняў ад Міколы Статкевіча, як заўсёды шчырых, як заўсёды вельмі моцных. І зараз мы зноў пераходзім на Кастрычніцкую плошчу, дзе наш карэспандэнт Валер Каліновскі вядзе жывы рэпартаж. Бо сёння нам трэба наша... Алесь Макаев выступае зараз. Якая нас чакае. В сённяшняй нашай краіне, дзякуй Богу, вызвалены 5 палізневоленых, але ёсць палізневоленыя праваабаронцы Андрей Бондаренко, Михаил Жемчужны. За іх таксама трэба змагацца, каб не было у нас в нашай краіне. Людзі не пакутавалі за Беларусь, не сидзелі ў турмы, не катавалі іх голадам, холадам, карцерам, правакацыямі, фізічнымі, маральнымі ўздзеяннямі, уціскам. Мы повинны быть солидарными. Живи Беларусь! Живе! Живи Беларусь! Живе! Живи Беларусь! Живе! Живе Беларусь! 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 Гэта быў выступ Алеся Макаева. Што яшчэ трэба казаць? А, ён яшчэ працягвае. На Украіне. Улада палохае нас крывёю. Я кажу, людзі маюць права у нашай краіне на мірны пратэст. Нас будзе шмат, страх будзе зменшацца, бо людзі маюць такі ўчынак, што хваля рэпрэсіі сыходзіць, страх сыходзіць, і людзі будуць падымацца. Бо мы все павінны людзьмі звацца, мы павінны быць годнымі. Мы маем права на падзел улады заканадаўчай, судовай, выканаўчай. Тады ў нашай краіне будзе і дастойныя заробкі, і не будзе столь працяглым крызіс, які зараз будзе пагаршацца. І не будзе той крыві, які развязал Путін, спецназ Гіркіна на Донбассе, и не будут порушены домы и порушенные лёсы. Да, у нас есть дети, у нас есть праца. Люди повинны трымацца своих близких коронёў. Но есть и громадский обовязок, и люди рано ці поздно будут солидарными. И у гэта я веру. У гэта верил и Кастусь Каліновскі, які ў 26 год пашоў на шыбеніцу за беларускі народ. У гэта верылі
Усе беларусы, які змагаліся ў 20-м стагоддзі, каб была наша незалежная Беларусь. Жыве Беларусь! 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 Гэта выступаў Алесь Макаев у мегафон, а вось насупраць прыехала машына, такая вялікая міліцэйская, якая папярэджвае, што акцыя несанкцыянаваная і што удзельнікі могуць быць пакараныя. Вось. Ну, пакуль нас яшчэ ніхто не затрымлівае, ніхто не перашкаджае, толькі папярэджваюць. Я думаю, ёсць такая магчымасць пагутарыць з чалавекам, які даўно ўжо не чуў падобных заклікаў міліцыі і не чуў, магчыма, за час сваёй адсутнасці. Вось, Вячеслав Сіўчык, ён прыехаў не так даўно з Кіева, вярнуўся, каб паўдзельнічаць у кампаніі. Вячеслав не планаваў, што нешта будзе тут, нейкая акцыя, але тым не менш сам прыйшоў і пабачыў, ці варта было сёння выходзіць, ці варта тут быць. Ну, першае, то здзек над беларускай нацыяй, якая сённяшняя ўлада называет выбарамі, натуральна выклікаюць у людзей пратэст. І вельмі добра, што людзі самі арганізаваліся і выйшлі в цэнтр Менска, потому что сапраўды дзіка, калі в цэнтры Европы нацыя пазбаўлена права выбіраць уладу. Я не меў магчымасці паслухаць, што гаварыў сёння на тэлебачанні Лукашенко, ён только бачны был, што гаварыла Ермошына. Не ведаю, якія ж лічбы яны там напісалі, але ж натуральна гэта лічбы лукавыя, і натуральна прадказвалі все, што зноў яны намалююць сабе чарговую элегантную перамогу, засведчыўшы, што ўлада жыве сабе, а народ жыве сабе. І вельмі добра, што людзі таксама гэта пачынаюць разумець, самаарганізоўвацца. І вось такая рэакцыя ўладаў, яна таксама характэрная, таму што яны баяцца зараз не тых людзей, якія сабраліся, а якія патэнцыйна хочуць жыць в нармальнай еўрапейскай краіне. Такіх людзей большасць Беларусі, і рано ці позна прыйдзецца гэтай владзе сыходзіць. Гэтага яна баяцца, таму вось такія зараз заклікі праз мацюгальнікі, которые вы чуеце. Ну, зараз такая какафонія тут адбываецца. З аднаго боку міліцейскія гучнамоўцы гавораць, не прымушайце прымяняць фізічную сілу, гавораць, а з гэтага боку чытаюць дэкларацыю правоў чалавека Беларусі. Там едуць машыны, якія сігналяць на падтрымку удзельнікаў акцыі. Вось такім чынам адбываецца такое шумная даволі акцыя в цэнтры Менску. Мы здымаем інтэрв'ю з Вячеславом Сіўчыкам, а нас здымаюць іншыя на свае камеры. Вячеслав, ну вось вы гаварылі, не ведаеце колькі, афіцыйныя экзіт-полы сказалі про 82%, як бы ніхто не сумняваўся, што будзе нешта блізка да того, як Александр Лукашенко сказаў, што менш за 82, вы памятаеце, магчыма. Як вы это, смешна, не смешна для вас? Ну, конечно, это было бы смешна, калі б такім чынам не спрабавалі асвяціць сваю ўладу. То есть право зноў здзекавацца над беларускім народам, потому что беларускі народ жыве вельмі бедна, і, на жаль, гэтым уже звыкся. Я просто нагадаю, што бедней нас в Европе жывуць зараз только молдаване і украінцы. Але ж в Молдове есть страшная праблема в Приднестровье, в Украине наогул Россия развязала войну. У нас, дзякуй Богу, войны нема, лишь мы все равно живем бедно. И, конечно, далей люди будут жить еще больше бедно. Яны гэта ведаюць. Таму, может быть, и такая сёння не вельмі великая реакция. Але добра, что гэтая акция мает абсолютно народный характер. Вот, это вельмі добра, это показывает, что нават такие акции спонтанные, калі люди сами збираются, яны маюць вельмі великий сенс. Дякую, Вячеслав. Гэта быў Вячеслав Сіўчык. З вами далей Валер Каліновскі. Мы, можа быць, пазней будзем знаходзіцца тут на плошчы і гутарыць з іншымі удзельнікамі. Хаця вось ёсць магчымасць Дзміт Дранчук. Тимох Дранчук прыйшоў, вы выраслі хіба на этой плошчы, Тимох? Ну, я вырас на плошчы другой. Тады гэта яшчэ не існавала ў тым выглядзе, якая зараз ёсць. І, ну, па правдзе кажучы, я прыйшоў проста паглядзець, і я разлічваў, што будзе тое, што я зараз убачыў, але
у такі важны для нашай краіны дзень я не мог сидзець дома і не прыйсці хаця б адзначыцца тут. Но тое, што вы ўбачылі, то вас натхняе ці не? Ну, цяжка натхніцца тым, што мы зараз бачым, але я малады, надзея ў мяне на будучае ўсё роўна ёсць, і калі не сёння, то праз 5 год тут збярэцца патрэбная колькасць людзей. Ну от вы высокі ацаніце, колькі тут прыйшло вакол там актывістаў, апрача спрыхаваных спецслужбістаў. Самыя аптымістычныя прагнозы, што гэта пару соцень чалавек. І гэтыя людзі сімвалічную акцыю робяць, які сэнс? Ці прыслухаюцца астатнія, як вы думаеце? Думаю, што не прыслухаюцца, і думаю, што асаблівага сімвалізму ў гэтым няма, ну а калі ёсць, то даволі сумны. Ну, тым не менш, людзі прыйшлі выказацца, яны выказваюцца, кажуць такія ці іншыя думкі, мы ім будзем іх слухаць і далей працягваць наш рэпартаж з плошчы Кастрычніцкай, з плошчы ў цэнтры Менску. Дякуем яшчэ раз Валеру Кліновскага і нагадаем нашым слухачам, што весь час мы будзем далей падключацца да Кастрычніцкай плошчы, дзе адбываюцца бадай галоўныя на сёння падзеі, а тым часам весь інтэрнэт абмяркоўвае тыя лічбы так званых экзит-пулаў, якія былі выдадзены, паводле якіх Александр Лукашенко атрымлівае звыш 80% галасоў, а кандыдаты Караткевіч і Гайдукевіч каля 5%. І зараз у нашай студыі чарговы госць Франак Вечорка. Добрый вечар яшчэ раз, які раскажа, пра што зараз галоўныя, якія тэмы ў інтэрнэце. Напэўна, все абмяркоўваюць гэтыя новыя свежыя лічбы. Гледзячы на тое, што здавалася, ўсё было прадказальна і вынік перадвырашаны, інтэрнэт здзіўлены абодвума сітуацыямі. Па-першае, ніхто не чакаў, што Лукашенко напіша сабе столькі, бо вось літаральна пару хвілінаў таму назад паступіла інфармацыя з закрытых участкаў. Гэту інфармацыю агучыла Лідзія Ярмошына, паводле якой Лукашенко набірае 89% галасоў. І тут сапраўды ў твітары ёсць шквал абурэння, і людзі заклікаюць выходзіць на плошчу, пратэставаць. Ніхто не чакаў. Але таксама ніхто не чакаў, што гэтак мала напішуць Тацяне Караткевіч, таму што Тацяна Караткевіч нават не другое месца займае паводле гэтых вынікаў, а трэцяе месца. Яна заступае кандыдату супраць усіх. І, напрыклад, прыхільнікі Тацяны Караткевіч, якія сёння масава кідалі фотаздымкі сваіх бюлетэняў у сацыяльныя сеткі, у Твіттер і Фейсбук, яны абураныя, яны пакрыўджаныя. Я думаю, што, безумоўна, вось гэтыя папярэднія вынікі экзит-полаў, прынамсі, іх змабілізуюць на нейкае грамадскае ці палітычнае дзеянне, ну, хаця б на абурэнне ў сацыяльных сетках. Скажите, мы весь час ведем репортаж Кастрычніцкай плошчы, где спочатку собралось некалькі десяткаў, теперь уже, як выглядае, некалькі сотняў чалавек. Якое гэта падзея адлюстравання знаходзіць у беларускім сеціве? Ці ёсць такія людзі, якія бачаць, што адбываюцца і кажуць, айда на плошчу, там сабраліся людзі, і мы павінны туды ісці? Ну, я вось літаральна цяпер гляджу сваю стужку, уся стужка запоўненая фотаздымкамі. Здаецца, там пару сотень чалавек, але это грамадска актыўныя людзі, якія прысутнічаюць у інфармацыйнай прасторы. Сапраўды ў каментарах гучаць заклікі, што трэба ісці на плошчу, альбо вось нам пішуць у каментарах да трансляцыі, а вам слабо выйсці на плошчу. Я лічу, што калі ўлады прынамсі ў бліжэйшыя паўгадзіны ці гадзіну не будуць разганяць плошчу, то яна мае шансы істотна павялічыцца. Ну і я бачу, таксама людзі публікуюць вынікі з іншых участкаў. Напрыклад, па участках у Менску лічбы не супадаюць з вынікамі агулам па краіне. Напрыклад, карыстальнік піша, што ў Менску на адным з участкаў афіцыйныя лічбы за Лукашенко 60%. Гэта там, дзе былі незалежныя назіральнікі, а Караткевіч набірае 19%. Па іншым участку Караткевіч набірае 23%. Ну, безумоўна, Менск палітычна актыўны і дэмакратычна настроены, але несумненна вось гэты эфект абурэння можа справакаваць павелічэнне плошчы. Мы весь час будем подключаться до площади Кастрычніцкай, где працуе наш корреспондент Валер Кліновскі. И пакуль мы рыхтуем чарговое подключение, еще одно пытание вам, Франак. По-вашему, як ввогуле сёння інтарэс інтэрнэт-карыстальнікаў да палітычных сайтаў? Ці ёсць некая статыстыка, наколькі гэта беларуская традыцыя, калі на плошчы 500 чалавек, а ў інтэрнэце за імі сочыць 50 тысяч апраўдана і сёння? Ну, сапраўды, нашу з вами трансляцыю на дадзены момант глядзець каля 8 тысяч чалавек. Гэтая лічба няўхільна расце, і безумоўны інтарэс павялічыўся, як толькі людзі выйшлі на вуліцу, на Кастрычніцкую плошчу. Цяпер я думаю, што гэта вынік таго, што ніхто не чакаў, непрадказальнасці вот гэтых падзеяў, якія цяпер адбываюцца. Ну, паглядзім, як будуць дзейнічаць улады. Калі ўлады дазволяць яшчэ пастаяць, то гэтая колькасць будзе расці. Дякуй.
словы беларускага інтэрнэта, сэнсы і значэнні, якія абмяркоўваюцца сёння ў беларускім свеце, мы абмяркоўвалі з Франкам Вечуркам, і зараз час для чарговага падключэння Кастрычніцкай плошчы. Там сёння весь дзень працуе наш карэспандэнт Валер Каліноўскі, і зараз ён гатовы выйсці з чарговым падключэннем. Валер? Ну, сапраўды людзей крыху большае, і як бы такія мірныя настроі, ніхто асабліва ніякіх, скажам, такіх заклікаў да нейкіх беспарадкаў не робіць, але вось прыйшоў нейкі спадар і падышоў і нават гатовы нека выказацца, ён супраць гэтых людзей. Мне сапраўды цікава, што ж ён мае супраць людзей, і я хочу яго спытаць. Можна вас, калі ласка? Як вас завуць, скажіце, калі ласка? Александр Александрович. Александр Александрович, ну вот люди протестуют, что 21 год Лукашенко, и снова незаконно хочет перебраться и править вельми долго. Вы супраць того, чтобы не выходили? Пожалуйста, выходите, но только чтобы не было тех событий, помните, когда бросались на дом правительства. Да и у них уже кишка тонка насчет этого. Ну, подумаешь, собралось там пару сотен человек. Ну, так яны не збіраюцца нікуды кідацца. Пытанне в тым, што яны мірна пратэстуюць. Ну, пожалуйста, мирно протестуйте. А ваше меркаванне, 21 год, плюс яшчэ 5, колькі ўрэшце? Ну, елки-палки, когда-то, например, в Америке Рузвельта 4 раза выбирали на пост президента, так ведь? Если бы он не умер, или там достаточно темные обстоятельства его смерти, то и он вполне мог бы быть на это самое. Если люди желают иметь такого, как говорится, руководителя, пожалуйста, почему мы должны мешать им? Дякую вам вялікі. Тут розныя людзі падыходзяць, маюць розныя меркаванні. Хаця б я, канешне, хацеў спытаць каго-небудзь з удзельнікаў вось акцыі. Ну вось, дзяўчына, як вас завуць? Можна вас? Мария. Мария, мы в эфире Радио Свобода ведем живую трансляцию. И вот спадар подыходил, який обурался, что вы тут протестуете, и просил, как вы не кидались на Дому Раду. Не збираетесь? Не збираемся, конечно, не збираемся кидаться на Дому Ваш Раду. мирный протест? Мирный протест, на гэты мирный протест мы маем право, соадносна Конституции Республики Беларусь, выражать свое меркаванне, и гэта мы робим зараз. Ну, а вот тут приезжала 2 разы машина з милицейская, якая попередживала, что незаконный ваш протест. Дело в том, что калі глядзець на Конституцию Республики Беларусь, гэта асноўны закон. У Беларусі Конституція дазваляе нам выражаць мірны пратэст без усялякіх разрешений. Што спецыяльныя разрешения, якія ўлада выкарыстоўвае ў Беларусі для того, каб ограничивать право на мирные собрания, вось, яна гэтая мера для того і создана, для того, каб не даваць людзям выражаць гэтае меркаванне. Разумееце? А Конституція кажа аб тым, што мы маем гэтае право. Ну і вось гэты спадар, які назваўся Александр Александрович, ну, відаць, нейкія рабочыя, просто так, а ён сказаў, ну чаму б Лукашенко не выбіраць як Франкліна Рузвельта? На 4 разы абіралі, вось народу падабаецца. Можна параўнаць Лукашенко і Рузвельта? Думаю, што не. Чаму? Думаю, што нельга, таму што гэта не параўнальныя фігуры ў гісторыі. В гісторыі Беларусі і Амерыкі. І Амерыкі, так. Ну, прынамсі, ён не утрымліваў уладу ў сваіх руках. Дякую, Марія. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Ну, вось людзі працягваюць прыбываць. Можа, іх так немного, але яны перакананыя ў сваёй праваце. Будзем далей сачыць, даваць слова тым, хто за, і тым, хто супраць. У эфіры Радыё Свабода. Дякуем зноў Валеру Каліноўскаму, які сёння кожныя некалькі хвілін перадае свае рэпартажы з Кастрычніцкай плошчы. І мы падзеі сённяшняга дня працягваем абмяркоўваць у нашай студыі у жывым тэлеэфіры Радыё Свабода. І зараз побач са мной зноў, як і ў самым пачатку нашага жывого эфіра, дырэктар Беларускай Свабоды Александр Лукашук. Александр, вы, я памятаю, былі на плошчы і в 6-м і в 10-м годзе. Што, па-вашаму, якую ролю можа адыграць гэтая плошча 15-го года? Безумоўна, не такая маштабная, і, магчыма, ацэньваць яе трэба менавіта не з палітычных, а з нейкіх іншых пазіцый, як вы лічыце? Знаете, ведаеце, што, Віталь, мне, здаецца, вельмі глыбока сказаў і проста Дашкевіч.
який сказав, што плошча это не колькасць людзей, які выйшлі на некае месца ў горадзе. Это не колькасць людзей, якія прайшлі пад некімі лозунгамі па ходніках ці сустрэліся ў скверы. Плошча это больш складаная, як мы разумеем, і больш феномен зусім іншага характару. Плошча это імпульс для пераменаў. Перамены, якія павінны адбыцца, якія нам можа зрабіць. Пад плошчай фактычна в палітычным лексіконе апошняга часу маецца нешта кшталту Майдана. Майдан, які заканчваецца і вядзе і патрабуе вельмі радыкальных пераменаў. То, што адбываецца ў Менску, сегодня это, конечно, моральная акция. Это вулічная акция, якая мае надзвычай великое значение як для самих удзельнікаў, якое она мае значение для тых, хто зараз на яе глядзіць. Ну, я думаю, что просто як натхнение ці інфармацыя. Мы ведаем, напрыклад, што зараз да этой трансляцыі, да этих кадров плошчы подключилось грамадскае тэлебачанне украінскае. Вот, скажем, ва Украіне могуць параўнаць гледачы украінскія. Але не толькі ва Украіне. Вот згадайце гэты год, і нават мінулыя 2 гады. У свеце, як адбываліся масавыя пратэсты в Европе. Вспомните Грэцыю, Турцыю, Брюсселе, якія праходзілі акцыі. Узровень солідарнасці грамадства і дзеянняў зусім іншыя. І пытанне тут такое, у чым справа? Все ж таки, можа, справа не толькі ў людзях, потому што вельмі розныя краіны, а справа, мне здаецца, таксама і ў палітычнай свабодзе в гэтых краінах. У адказнасці там за тое, што ўсё ж такі выйшаў, тебя не звольняць з працы. Бо твой працадаўца это все-таки не дзяржава. Это не школа, в якой ты працуеш, за то, што твои там студэнты выйшлі, там прафесара звольняць. Нашмат большая все-таки бяспека, вот я бы сказал, розніца для удзельнікаў гэтых акцый. Іх, калі і будуць нейкія сутыкненні з паліцыяй, іх за это не пасадзяць на 5 гадоў у турму. Это таксама кардынальная великая рэч. У Советском Союзе... Оценивать Беларусь трэба по іншых параметрах і маштабах. Я думаю, толькі по параметрах того ўзроўню свабоды, які ёсць в той ці іншай аўтарытарнай краіне. Возьмем Корею. В Корее мы не ведаем про массовые акции протеста, мы ведаем про сотни тысяч людей в концлагерах. Это просто показчик узроўня, я бы сказал, паліцейскасці дзяржавы. Што людзі могуць ці не могуць зрабіць у публічных месцах. До речі, ви згадали Україну, Майдан, і я згадав, коли не помиляюся, що менавіта той Майдан почався з того, що некалькі, літерально сотняў студентаў вийшли перший раз, їх жорстко збили, і на другий день з'явилося намного шмат больш людей. Ну, все ж таки, это так выглядаюць падзеі, то, что называется, на месцы, але вельмі важна таксама мэта, якая была. Это долучэнне да еўразвязу. І цяпер мы бачым, што нейкія падзеі адбываюцца на Кастрычніцкай плошчы, таму тэрмінова зноў включаем нашого кореспондента Валера Каліновского, які патлумачыць, што там зараз ідзе. Полоцка просили передать вот это. Может быть, познакомьтесь, может, почитаете. Добре, дякую велике. Вам всего. Так, я тут. Зараз удзельнікі акцыі на Кастрычніцкай плошчы згарнулі свае транспаранты і заклікалі ісці да чырвонага касцёлу. Людзі рушылі, некалькі сотень, сфармавалі калону і рухаюцца па Кастрычніцкай плошчы з жаданнем пайсці далей па ходніках. Мы бачым фаеры, гучныя водгукі, шэсце адбываецца. Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Зараз міліцейская, не ведаю, вось машина якраз припаркавалася тут на рагу. Что это? Так, люди, не, это хіба военная. Не, яны не перашкаджаюць. Люди фактично йдуть по тим самим маршруті, яким у 2010 годзе рушили після президентських виборів 19 снежня у бок Дома Ураду. Ось єдине, що тоді хіба захопили проїзну частку проспекта Незалежності. Зараз йдуть по ходниках. Ну, это досить нечакано сталося. Вечорові прогулянки такі, нічого такого. Люди говорять... Просто вечорові прогулянки. Ось чоловік тлумачить, що це їх за акція, не з'являється шестем. Ну, это просто вечоровая прогулянка.
Я знайшов воду, йду ловити рибу. У нас свісло. Там риба в домі Врада? Ну там свісло з 10 недалеко, повинно теж. Ось, я все сказав. Дякую. Ну ось досить нечакано люди вирішили, що пойдуть шестям, бо не було мітинг не шматліки. У гэтай калоніі фактычна я не бачу лідараў апазіцыі, вядомых палітыкаў ці невядомых ёсць. Я бачу маладых людзей, бачу нават школьнікі ідуць. Заклікаюць байкот дыктатуры. Людзі нясуць еўрапейскія сцягі, бел-чырвона-белыя сцягі, хаця, скажем, еўрапейскіх болей. Пакуль ніякім чынам сілы міліцыі, там спецназы іншыя не перашкаджаюць этому шэсцю ці, як кажуць людзі, вечерняй прагулянцы, вечерняму шпацыру па менскіх вуліцах. Ну, магчыма, не чапаюць міліцыянкі, таму што вельмі шмат журналістаў, якія здымаюць на відэо, на фота гэтую акцыю, гэтае шэсце. Бойкот диктатури! Бойкот! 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 Я такі молоді люди. Радыё Свабода працягвае жывы рэпартаж з менскіх вуліцаў. Зараз мы ідзем разам з дэманстрантамі, якія спачатку сабраліся на Кастрычніцкай плошчы і пайшлі па праспекце Незалежнасці у бок дома ўраду. Заклікалі ісці да... Людзі заклікалі ісці да Чырвонага касцёла. Мы спусціліся па ходніках у падземны пераход, таму магчымыя перабоі ў нашым эфіры. Сігнал, магчыма, будзе ісці з перабоямі. Ну, але дэманстранты, это значыць... Дэманстранты, это значыць, што не парушаюць правил дорожнага руху, не ідуць на чырвонае святло. Ну, сапраўды, выглядае як такая прагулка, але з лозунгамі за бойкот дыктатуры. Ну, вось мы прайшлі падземны пераход, ідзем далей. Мы по проспекту Незалежности. Это было запланировано ці спонтанно? Спонтанно. Спонтанно. И что далее будете робить? Таким чынам вы бачыце, што людзі, якія сабраліся на Кастрычніцкай плошчы, пайшлі па праспекту Незалежнасці ў бок Чырвонага касцёла. І вы бачыце рэпартаж Валера Каліноўскага. І можна сказаць, што удзельнікі сённяшняга пратэсту, можа, паслухалі Міколу Статкевіча, які кажа, што любая акцыя павінна мець нейкую дынаміку, і калі людзі стаяць на месцы, яна дынаміку не мае, а калі яны ідуць, то ёсць нейкае развіццё, ёсць нейкі драйв, ёсць нейкае
рэакцыя. Александр, як вы ацэніце то, што адбываецца, наколькі ввогуле нечакана было ўсё гэта на фоне тых запэўненняў, ну, пачынаючы за апошні месяц і всяго сённяшняга дня, што ніякай плошчы не будзе, што людзі не збяруцца, і мы бачым нейкае стихійнае нараджэнне такога народнага пратэсту без палітыкаў. Я б не пагадзіўся з тым, што мы бачым нараджэнне стыхійнага пратэсту. Па-мойму, мы бачым паўтарэнне таго, што адбывалася ўжо шмат разоў. Адбываюцца тактычныя крокі, якія не маюць мэты. Статкевіч і іншыя лідары апазіцыі даволі выразна заявілі, што яны не ўдзельнічаюць сёння ў ніякіх акцыях масавага характару, яны не запрашаюць, таму што яны не могуць паставіць палітычную мэту, дзеля чаго гэта дзейнічаць. У выніку мы бачым акцыю маральную, а не палітычную. Акцыя маральная палягае ў тым, што людзі сведчаць сваю пазіцыю, а не дамагаюцца нейкіх непасрэдных вынікаў. Маральныя акцыі в гісторыі дэмакратыі маюць надзвычайнае значэнне. Напрыклад, в Чэхіі усе чэхі ведаюць імя Яна Палаха, які ахвяраваў сабой падчас савецкай акупацыі Чэхаславаччыны, загінуў уже ў бальніцы пасля самаспалення. Іншыя маральнага значэння акцыі. Яны не прыводзяць, як правіла, да нейкіх непасрэдных палітычных змен. Вот сёння падчас гутаркі вы згадвалі акцыю на Чырвонай плошчы, таксама звязаную з Чэхаславаччынай, да? Тыя 7 чалавек. После этого перамены наступілі праз 20 гадоў. Але перамены ў жыцці тых, хто браў удзел, і перамены на фармаванне светапогляду десяткаў тысяч людзей, магчыма, сотняў тысяч людзей, безумоўна, адбыліся. В этом і сэнс палягае маральных акцый. Вы схільны так ацэньваць сённяшнюю акцыю, што яна вельмі важная, як вы сказалі, па-першае, для тых, хто туды прыйшоў, і па-другое, для тых, ну, тысяч, сотняў тысяч, магчыма, мільёнаў, якія пра яе даведаюцца, якія зараз глядзяць нашу трансляцыю? Ведаеце, рэч палягае ў тым, што эта акцыя сёння, ў дзень выбараў 11 кастрычніка, адбываецца толькі ў адным горадзе. В столице, в іншых областных городах, в городах-тысячниках, там, где сотни тысяч людей, где працуют, скажем, все люди на одном предприемстве, от этого залежат. В городах, здаецца, с высокой интеллектуальной меркой, таких как Новополоцк, там Жодина, ничего не отбывается. И это таксама показник того, что акции, якія звычайна в отчаянной ситуации, бере на себе моладзь, студэнцкая моладзь пераважна. Нават у горадзе студэнтаў, в Менску, я разумею, відаць, больш за 100 тысяч студэнтаў, да? Даволі лёгка все ж таки кантралюецца сілавым апаратам і апаратам прымусу. Дзякуй, Александр Лукашук выказал сваё меркаванне пра гэту акцыю, а мы працягнем паведамляць вам, што адбываецца цяпер жа не на Кастрычніцкай плошчы, а на праспекце Незалежнасці, куды пайшлі людзі з Кастрычніцкай плошчы, заявіўшы, што яны ідуць у накірунку да Чырвонага касцёла, і мы зноў падключаем нашага корэспандэнта Валера Каліноўскага. Это было ў нейкіх планах ці спонтанна? Не, так паглядзелі, што пачынае збірацца моладзь і трэба падтрымаць, таму што лёс Беларусі зараз вырашаецца. Можа быць так, і мы будзем рабіць усё, каб зараз можа што-небудзь вырашыць. Ну зараз што можна вырашыць? Ну, пакуль вы бачыце нас мала, але ёсць надзея на тое, што нас будзе больш. З кожнай хвілінай нас будзе больш. Ну і будзем чакаць, глядзець, як будуць улады адрэагоўваць на гэта ўсё. Колькі вот у вас заплечніку что-нибудь есть теплое? Ну, теплое есть, конечно. Падрыхтаваліся? Конечно, збіраліся і ведалі, куды ідзем. Таму будзем чакаем. Усіх, хто можа глядзець гэта ці слухае, там, не ведаю, што за радыё. Людзі, далучайцеся, не трэба баяцца, хопіць баяцца. 20 год баяліся, трэба вырашаць. Ну, наша возьме! Дякую вялікі. Это был один из удзельников. Далёка, камеры не ведаю. Один из удзельников демонстрации, вось, які мае заплечник, стужку з беларускім орнаментом, а ў заплечніку цёплыя рэчы. І яго сябры, як ён сказаў, падрыхтаваліся і, відаць, чакалася, што яны куды-небудзь пойдуць і чакалі нейкія магчымыя праблемы. Ну, але на гэты момант акцыя вельмі мірная, ніхто не парушае грамадскага парадку, а пераходзяць вуліцы толькі на зялёнае святло. Ніхто не пайшоў да ганку будынку КДБ, як было гэта ў 2010 годзе, не зрывае там дзяржаўныя сцягі. Ну, і людзей значна меней, чым было ў 2010 годзе. Але калі так ацаніць,
приблизить. Зараз я гляну. Ну, некалькі сотень ёсць маладых, моцных дужых людзей, якія не баяцца. Не баяцца магчымых рэпрэсіяў. Нясуць сцягі еўрапейскія, беларускія, плакаты, патрабуюць Лукашенка сыходзь. Адзін хлопец дошку вось нясе для катання. Перада мной, это вельмі цікава. Значыць, ішоў ён скейт нясе, ішоў пакатацца, трапіў на мітынг. Зараз я да яго падыйду і спытаю, чаму ты ён са скейтам на такую дэманстрацыю? Можна вас на хвілінку? Мы... Нельга. Ну, відавочна, што он малады хлопец, але не захацеў патлумачыць, чаму ён далучыўся са скейтбордам. Пора менять лысую резину! Пора менять! Пабапал дарогі мы бачым супрацоўнікаў ДАІ, супрацоўнікаў цывільным, а таксама прадстаўнікоў менскай міліцыі, якія дакументуюць, фільмуюць все гэта. Шэсце на відэазапісы робяць, але ніякім чынам не перашкаджаюць людзям ісці па ходніках галоўнага праспекта беларускай сталіцы. Мы чуем, як машыны сігналяць у знак салідарнасці з гэтай дэманстрацыяй. Александр Лукашенко сёння сказаў, што пасля 8-й скончыцца дэмакратыя і, ну, не так ён сказаў, але маючы на ўвазе, што прадстаўнікі апазіцыі будуць вымушаныя выконваць законы адносна масавых шэсцевых дэманстрацый. Ну, 8 гадзін прайшло, ўжо 9:20, пакуль нікога не чапаюць. Што яны... Людзі даволі хутка ідуць і ўжо фактычна падыходзяць цяпер да плошчы Незалежнасці. І мы вядзем жывую трансляцыю з дэманстрацыі тых, хто не згодны з несумленнымі выбарамі, хто не згодны з тым, як праводзяцца ў Беларусі выбары, хто не згодны з тым, што больш за 21 год ужо кіруе Беларусю Александр Лукашенко і збіраецца кіраваць яшчэ на один тэрмін, яшчэ на 5 гадоў. Вось я бачу адного чалавека, ці, можа быць, можна вас спытаць? Не. Але мне вельмі цікавы самаробны чырвона-белы сцяг на ягоных плячах. Там хацеў спытаць, хто яму так прыгожа вышыў. Ну. Сонейка, зберажы нас сваімі. Месяц дапамажы нам, вецер паскоры нашу хаду. Вельмі цікава сімвалічны надпіс. Ну, хада працягваецца тым часам на зялёнае святло выключна. Людзі працягваюць скандаваць лозунгі, якія гучалі, магчыма, тады, калі яны былі яшчэ дзецьмі. Тут моладзь пра лысую гуму, лысую резину, пра радзіму свабоду. Гэткія... Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэткія лозунгі гучалі падчас акцыяў у Менску з 96-го года. Фактычна. Вельмі шмат журналістаў ідуць наперадзе калоны, вядуць свае жывыя рэпартажы, выключэнні, фатаграфуюць. Магчыма, таму і мы не бачым тут ніякіх паліцэйскіх кардонаў, сілаў.
улады ліберальна ставіліся да акцыі в апазіцыі цягам ўсёй перадвыбарачнай агітацыйнай кампаніі, дазваляючы пікеты і шэсце у прыватнасці учора у цэнтры Менска пад кіраўніцтвам лідараў апазіцыі, а зараз каля гатэлю Мінск, што мы бачым, што даволі значная колькасць спецслужбоўцаў у цывільным спыняюць, так, ці не спыняюць, сталі, перакрылі ходнікі. Ну вось цяпер фактычна мы бачым, што нейкае супрацьстаянне. Людзі в цывільным спынілі рух калоны. Журналісты могуць ісці, туды і сюды ходзяць, а вось удзельнікаў дэманстрацыі спрабуюць затрымаць. Я так разумею, хаця гэтых супрацоўнікаў цывільнымі не так і шмат. Што там адбываецца ў цэнтры? Так, не, людзі фактычна праходзяць. Не, адступаюць супрацоўнікі ў цывільным, іх тут 2-3 дзесяткі, я бачу. І вот адзін з кіраўнікоў ОМОНу спыняюць рух калоны. Назіральнікі прайшлі, бачу, журналісты прайшлі. Абходзяць, людзі абходзяць гэты вялікі натоўп супрацоўнікаў спецслужбаў ОМОНу, я так разумею, у цивільным і таких характерных чорных шапачках на галавах. Я тут заважу аднаго з камандзіраў ОМОНу, ніякіх сілы гвалту яны не ўжываюць, просто стаяць, відаць, каб нагадаць пра сваё існаванне. Людзі тым часам прасочваюцца, праходзяць на плошчу Незалежнасці, дзе ў 2010 годзе адбываліся значныя брутальныя падзеі, разгон вялікай дэманстрацыі. Зараз дэманстрацыя значна меншая, і нема тых вялікіх сродкаў і сілаў. Зараз у нашым эфіры Александр Дынько, наша корэспандэнтка, якая весь гэты дзень сачыла за рэакцыяй кампаніі Тацяны Караткевіч на сённяшні выбарчы дзень, раскажа пра тое, як кандыдатка ў прэзідэнты рэагуе на тыя звесткі, тыя экзит-полы, якія ўжо з'явіліся наконт вынікаў выбараў. Добрый вечер. Ну, мы уже поведомили у Твиттеры, что Тацяна Караткевич не верить тем лічбам, якія даюць офіційныя экзит-полы, компаний, які абвясцілі сярод іх інстытут сацыялогіі Акадэміі навук. Тацяна Караткевич кажа, што няма ніякіх падставаў гэтым лічбам давяраць. Я таксама яшчэ не сказала пра тое, што зараз яна знаходзіцца на вячэры ў рэстарацыі Грунвальд разам з усёй сваёй камандай, і яны таксама адсочваюць праз інтэрнэт все тое, што адбываецца. Пра падзеі на плошчы таксама ведае Тацяна Караткевич, але яна ад самага пачатку казала пра тое, што далучацца не будзе, і цяпер пацвердзіла гэтую інфармацыю, і неўзабаве яна выправіцца на прамы эфір у студыю Еўрарадыё. Віталік? Так, Александра, а ці ўдавалася вам самой пагаварыць з Тацянай Караткевіч, ці была яе непасрэдная рэакцыя на не толькі вынікі экзит-полаў, але і на тыя вынікі, якія ўжо ёсць па першых зачыненых участках? Тацяна пакуль стрымліваецца ад таго, каб каментаваць гэта, але я па сваёй рэакцыі хацела б, напэўна, сказаць, што, відаць, усё ж такі каманда Караткевіч трохі расчараваная тым, наколькі нізкія лічбы аддае афіцыйная ўлада гэтаму кандыдату Тацяне Караткевіч. І таксама Тацяна кажа, што галоўнае, што яны ўсё ж такі працуюць у нейкім маратоне. Віталій? Так, добра, дзякую. Александр Дынько распавяла нам пра першую рэакцыю каманды Тацяны Караткевіч. Нагадаю, Александра паведаміла, што зараз уся асноўная каманда Тацяны Караткевіч знаходіцца ў рэстаране Грунвальд. Гэта, скажу, вельмі недалёка ад таго месца, дзе зараз праходзіць шэсце з Кастрычніцкай плошчы па праспекту Незалежнасці. І
Кавярня Грумельс знаходіцца літаральна ў некалькіх дзесяткаў метраў ад чырвонага касцёла, куды прыйшлі ўдзельнікі. Але Тацяна Караткевіч заяўляла, што не збіраецца браць удзел ў ніякіх публічных пратэстах. І зараз мы зноў пераключаемся на нашу камеру на вуліцы, дзе Валер Каліноўскі зноў распавядае пра тое, што адбываецца. Все, давай, Валера. Мы працягваем эфір, жывы эфір Радыё Свабода. З вами далей Валер Каліноўскі. Наша камера знаходзіцца каля чырвонага касцёла ў Мінску, куды дайшлі прадстаўнікі, удзельнікі акцыі супраць несумленных выбараў. Яны дайшлі да чырвонага касцёла, да такога памятнага знаку помніка Архангелу Міхаілу, які перамагае змея, дракона. І вось людзі збіраюцца каля яго, такі невялікае кола. Папярэдне было, некаторыя актывісты казалі, што яны збіраюцца проста памаліцца за тых актывістаў апазіцыі, лідараў апазіцыі, якія зніклі 15 гадоў таму, і дагэтуль невядомы іх лёс. На прыступках гэтага мемарыялу фактычна і падышла акцыя праціўнікаў Александра Лукашэнкі. Яны прайшлі тым самым маршрутам, якім ішлі ў 10-м годзе. Вялікая дэманстрацыя да плошчы Незалежнасці, да Дома ўраду, але зараз спыніліся каля чырвонага касцёлу. Ну, калі так паглядзець вакол, то хіба 2-3 сотні людзей дайшло. Можа быць, у пік гэтага шэсця па праспекту Незалежнасці было больш чалавек, зараз меней. Тыя людзі, з якімі я гаварыў цягам нашага шэсця паходу, як сказалі, шпацыру па праспекту, галоўному праспекту Менска, гаварылі, што гэта акцыя спантанная, што ніхто не планаваў. Лідараў апазіцыі сярод іх таксама няма. Значыць, людзі так сабраліся і вырашылі, што такім чынам прадэманстраваць свае стаўленне да выбараў і са спадзевам, што іх пачуюць. Міліцыя сачыла за гэтым шэсцем, записывала яго на відэо, носьбіты, ну, але ніякім чынам не перашкаджала праходу, за выключэннем аднаго моманту, калі каля гатэлю Менск вялікі гурт, так, чалавек 20-30 спецназу у цывільным, у чорненькіх шапачках, спрабаваў спыніць гэтую калону, але да ніякіх гвалтоўных дзеянняў ён не вырашыўся і ніякім чынам не перашкаджаў ісці далей да чырвонага касцёлу. Людзі спыніліся, і як бы ніхто выступаць не збіраецца. Як бы, што, ну, як, хацеў Ольга спытаць, ну, як, што далей, як вы будзеце тут, не ведаю? Мы помолимся, и, до прикладу, что далее я не ведаю, думаю, все пойдут после молитвы до хаты, очищенные, просветленные такие. Все ж таки, это добрый финал, я лечу. Але, может быть, у когось іншие планы так само добре. Ну, ваша ідея, прапанова такая. Помоліться, разістіся. Ну, я это не пропоную, я это зроблю. А все остальные як хочуть. А то, что никто не спынил вас, не перешкодил? Это еще все может быть напереди. Вы не хвалюйтесь за нашу ладу. Я не хвалююсь, я за вас хвалююсь. За меня так само не хвалюйтесь. Я подрыхтовала сумочку дома. Ну так. Ну, таким чином, вось актывісты гавораць, што... А вы, ваше меркаванне, што будзе? Маё меркаванне, я згодная са сваёй суседкай, што сапраўды на сённяшні дзень недастаткова сіл, каб арганізоўваць нейкі доўгатэрміновы пратэст. Мы выказалі сваю незгоду з уладай. Вось. На гэтым этапе варта пакуль што пайсці дадому для таго, каб далей рыхтаваць акцыі масавай грамадзянскай непакоры, якія былі бы не стыхійнымі, спантаннымі, а добра падрыхтаванымі, ахоплівалі бы максімальна магчымыя колы насельніцтва. А то, што вы ішлі тым жа самым маршрутам, што ў 10-м годзе, это нейкі сімвалізм мела? Гэта, безумоўна, мае пэўны сімвалізм.
Вось, і не магу этого не бачыць, але ўлада, я так бачу, навучана цымі падзеямі, пакуль што все адбываецца ціха. Будем спадзявацца, што і далей нам будзе шанцаваць. Дякую, забыў уже ваше імя? Алекса Клименко. Алекса Клименко, дисидент. Белорусский дисидент Алекса Клименко и Ольга Миколайчик распавялі нам для Радио Свобода. Живым эфиры мы ведем трансляцию с акции протеста супраць несумленных выборов. И будем далей працягваць, пакуль люди не разойдутся. Мы зараз тут будем молиться за наш белорусский народ. Молитва гэта традыцыйна стала пасля разгона плошчы 2010 года. Люди приходят у 8 годин каля Червоного костела и молятся за палецзневоленых. Вот за все страты сегодняшнего белорусского народа, наши страты, наши покуты, наших зниклых, пропавших, забитых, за тых, кто в турмах, мы распочнем молитву. Войче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённого дай нам сегодня. И отпусти нам провины наши, які мы отпускаем, виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, а лишь збав нас от злого. Бо Твое володарство и моц и слава навеки вечные. Аминь. Кто ведает слово могутное Боже, давайте зараз проспеваем. Могутный Боже, владар сусветов, вялизных солнцев и сердц малых, над Белорусей тихой и ветлой рассыпь промени свои хвалы. Дай спору працы будённой шерой на хлеб штодзённый народный край, повагу, силу и величь веры у нашу правду упрышлась дай. Дай урадливость житнёвым нивам, учинкам нашим спошли молот. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Зраби свободной, зраби счастливой краину нашу и наш народ. Живи Беларусь! Живе! Живи Беларусь! Живе! Живи Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, гэта слово могутного Божия мы спевали. Это слово нашей выбитной поэтессы Арсеньевой. Это гимн Беларуси. И ведаеце, что люди кажут, Микола Каханівський, який змагається зараз за палецзневолених, які є на Україні, там 200 тысяч человек. И он кажет просто, у вас такий есть могутный союзник, Бог, и тому мы переможем. Люди будут. Микола Статкевич, наш стяг сённяшний, ён будзе змагацца з вами, мы павінны ему дапамагчы. Ён павінен зараз паяднаць усю апозіцыю, усе, што сварацца і за межам, і тыя, што жывуць тут. Калі апозіцыя будзе адзінай, тады і падымецца наш народ.
Живи Беларусь! Живи! Живи! Люди пришли, где Статкевич? Живи, Беларусь! Мне нечего сказать, я разочарован. Вы разочарованы Да, я разочарован. только одним Статкевичем? Нет, вообще, я разочарован многими людьми. Посмотрите, много людей пришло, они рассчитывают на что-то, они хотят чего-то, они чего-то ждут. Где наша поддержка? Да, люди хотят какого-то легитимного представителя. Почему мы одни здесь? Почему никто не поддерживает нас из законных представителей, за которых мы голосовали или которых мы поддерживали своими протестами или, не знаю, просто на улицах их поддерживали? У меня такое чувство, что меня здесь бросили. То есть, ну да, здесь есть мои соотечественники, здесь есть много людей, которые вместе со мной, но нет ни одного выразителя общего мнения, я могу так сказать. Ну, а ці є такі, в принципі, от люди, які... Да, я считаю, что такие люди есть. Я бы очень хотел, чтобы здесь были люди, которых я могу назвать своими лидерами. Статкевич один из них. Я бы хотел здесь увидеть Татьяну, например. Короткевич. Татьяну. А, есть другая Татьяна. Ну, вона не закликала нікого до протесту. Вона закликала голосувати. Я бы хотел здесь увидеть. Будемо згадувати цих людей. Ми ніколи не забудемо тих, хто поклав своє життя. Ну, эта акція все одно якби відбулася, і мирно, доволі спокійно. Ці ви лічите, що дарма сюди прийшли? Я считаю, что любая активность не бывает дарма, не бывает зря. Я считаю так. Любая активность любого человека, особенно в нашем обществе, никогда не проходит зря. А вы активист или просто вот студент? Нет, я обычный, я не студент. Я недавно был студентом, но сейчас я уже не студент. Не залежите от адміністрації, там, влади? Працюєте на себе? Да, я независимый человек. Дякую вам велике за ваше міркування. Ну, Радіо Свобода протягує трансляцію демонстрації. Ось люди потребують Статкевича, і ось малий чоловік, яким я говорив, і ось інші кажуть, чому нема лідерів опозиції, чому нема Миколи Статкевича, який закликав на пікети, який проводив шестів учора в Мінську. Ну, вони вирішили не йти на площу, видать, каб не ризикувати людьми, і в тим ліку не ризикувати і свободою ось этого молодого человека, який нам говорив. Давайте підійдемо до Олеся Макаєва. Він хіба тут найбільш активний був і на Кастричницькій площі, і тут, на пляцовці каля Червоного костюла, куди перемістилася демонстрація. Спадар Олесь, ці можна підводити виніки сьогоднішньої акції протесту? Не, акція протягується. Мабуть, вона вже близиться до завершення. Дякую всім людям, що не збоялися, що не глядячи вот на ті звиклі за останні роки заклики міліціянтів, що будуть ужити спецродки, там, заполохування, люди прийшли, пройшлися від одної площі центральної до другої. Конечно, людей сьогодні не шмат, но я вірю у світле будущее Білорусі, вірю у наш білоруський народ, і тому вірю, що люди будуть тут. Час прийде. Ну ось перед тим, може, хвилини-дві тому назад, тут люди скандували «Статкевич, Статкевич», закликаючи, потребуючи його. Ви скандували серед їх? Да, я скандував, бо я підтримую. Микола зараз стяг нашої опозиції, він 5 человек жахливых катований провел у турме. Мало того, что они сидели в неволе, на их постоянно был утиск. Они были позбавлялись периодично адвокатской допомоги, передач, зустріч, телефонуванням. І утиск був про адміністрацію, про людей, які сидять у турмах. На жаль, сьогодні ось наші правооборонці, я узгадаю, 2 імені. Це платформа International, правооборонча організація. Спочатку була платформа, вони перереєструвалися, 2 керівника, учредитель Михаїл Жемчужний, науковець нас вибітний білоруський, і Андрій Бондаренко, старшиня, які досліджували прави зневолених у турмах. Вони зараз по сфабрикованим обвинуваченням отримали жахливі тюремні терміни. І я, наколькі ведаю, і на їх іде жахливі утиски у колоніях і у турмах.
І справа Михайла Жемчужного ўвогуле закрытая, зачыненая, быццам бы ён нейкі варожы агент і шпіён. І такого не павінна быць у нашай краіны, і беларусам патрэбна гэтыя імёны таксама уздымаць, каб было вызваленне палізняволеных. Дякую, вялікі Алесь. Ну, давайте будем яшчэ знаходзіцца тут, тут на пляцоўцы каля Чырвонага касцёла. Каля Чырвонага касцёла працягваем гутарку. Як бы зноў пачаўся нейкі рух, хаця выглядае, што людзі разыходзяцца, але нейкі чалавек выйшаў з расійскім сцягам з Чырвонага касцёла. Так, выйшаў. І я баюся, што могуць быць нейкія сутычкі ці правакацыі. Бо люди рушили вслед за ім. Гэта выглядае на якая правакацыя. Люди йдуть до чоловіка з російським стягом, який він нешта. Давайте підійдемо, поговоримо з ним, нічого страшного. Ми не будемо, ніхто не мусить його чапати. Молодой чоловік, хто ви такі, що ви хочете доказати, що ви прийшли до цих людей? Скажіть, маєте право? Я против этого всего. Против чого? Против этих людей. Ну і що вони вам зробили кепсько? Так, супрацоўнікі ОМОНу, кіраўнікі ОМОНу просто прогнали гэтага молодого чалавека, які хацеў выказаць супраціў, пратэст супраць тых, якія гавораць. Ну, відавочна нейкая правакацыя. Што там такое? Ага, ён уцёк, фактычна уцёк, прогнали, нема сэнсу за ім бегчы. Ну, вось хлопец выказаўся такім чынам, хаця нейкіх канструктыўных зягоных вуснаў слоў не прагучала. Ну, але гэты як бы інцыдэнт, відаць, паслужыў для таго, каб людзі пачалі больш разыходзіцца. Вось. Пабеглі, не ведаю. Я баюся, што там не пабілі гэтага чалавека. Але фактычна ён паслужыў тым, каб людзі пабеглі. Фактычна, як вы бачыце, акцыя закончылася каля Чырвонага касцёлу, і я яшчэ раз павінен падзякаваць Валеру Каліновскаму за яго яркую працу весь гэты вечар ад Кастрычніцкай плошчы да плошчы Незалежнасці. І як мы бачылі, каля Чырвонага касцёла акцыя завершылася даволі сімвалічна спяваннем духоўнага гімна беларускага «Магутны Божа». І мы абмяркоўваем зноў сённяшнія падзеі з дырэктарам «Беларускай свабоды» Александром Лукашком в нашай тэлестудыі. Мы сёння, Александр, з вами, асабліва вы, шмат казалі якраз пра сімвалічнасць, пра пэўныя такія крокі і пэўныя дзеянні, якія не заўсёды палітычныя, часам маральныя. Як вот сімвалічнае заканчэнне гэтай акцыі, што яно пра яе, па-вашаму, сведчыць? Ведаеце, сімвалізм сам па сабе даволі рэч, якая не патрабуе тлумачэння, і кожны можа прачытаць, і што азначае сцяг, што азначае малітва, што азначае адзін чалавек, які выйшаў на плошчу. Я бы звярнуў увагу на іншае. На тое, што ёсць асэнсаванае жаданне палітычнага лідарства. Вось хоць на этой акцыі, у гэты дзень, тыя палітычныя лідары, якія асацыююцца з вулічнай дэмакратыяй, Анатоль Лебедзька, Владимир Некляев, Мікола Статкевич, яны вельмі канкрэтна выказаліся, яны правялі на працягу гэтых апошніх месяцаў, правялі вулічныя акцыі, але наконт сённяшняга дня яны выказались даволі ярка і канкрэтна. Мы сёння не заклікаем, мы не ідзем, мы не удзельнічаем, таму што і далі шэраг прычынаў. І вось тое, што яны не прыйшлі, было вельмі заўважна. І заўважна всімі, хто прыйшоў. И всем казалось, нечего не хапае. И вот это вот жаданне, запатрабаванне, готовасць ісці за лідарам, які можа сфармуляваць, можа сказаць, але было яшчэ одно вельмі важнае патрабаванне – аб'яднаць. Яно таксама, хоць это сімвалічная акцыя, але тым не менш яна мела вельмі, мне здаецца, практычны пасыл. Нам трэба лідары, якія могуць аб'яднаць і якія могуць весці да мэты, якая можа закончыцца нечым істотным. Я тут згадую, што прыблізна тое самае казаў сёння ў нашым эфіры Мікола Статкевич, які не стал вінавачваць народ у тым, што такая невялікая палітычная актыўнасць, а менавіта склаў віну на палітычных лідараў апазіцыйных. Я бы слова «вину» тут не уживал. Все ж таки ситуация в Беларуси – это ситуация вельми великой ступени несвободы. При всех внешних проявах, выезд за мяжу, там поменять доллары можно, глядеть любое телебачение, держава в этой краине может сделать с человеком все, что завгодно. Вот это есть новое вызначение аўтарытарызма, а калі хочется и тоталитаризма. Не тыя свободы, якімі ты карыстаешься, важные, а тыя, якімі ты не можешь карыстацца, агульнапрынятымі. То, что мы сегодня бачили, циничную абсолютно заяву Александра Лукашенко,
я им дозволил сегодня до 8 вечера, а потом выконываете закон, это полное растоптание просто любого закона, який может быть. Вот за такие слова президентов треба импич, то, что называется. Это полная просто неповага до законодавства, яке есть. И вот эта ситуация в Беларуси, мне кажется, надзвичай насамрэч самый галоўны чыннік тому, что многие акции носят символичный характер, а не характер палітычнага пратэста, які заканчивается палітычным вынікам. Сыходзячы з таго, што казалі, ці вы пагадзіліся з той думкай, што выказваюць часам палітолагі, што сённяшняя апазіцыя ў Беларусі ў пэўнай ступені нават не палітычная апазіцыя, а дысідэнцтва па сутнасці? Я бы сказал, что многие из этих людей просто герои на асабістым узроўні. И справа не только тым, что они прошли турмы, что они не подписали, а нават калі и подписали некоторые, и вышли и вернулись. В асабістым сэнсе у меня нема пытанняў, что они герои. Справа, як это может паўплываць на перамены в близкім часе, адказу на это нема. Мы только ведаем, что в доўгатэрміновым часе ситуация, якая в Беларуси, она все равно изменится. Я вам приведу просто один приклад. Мы часам говорим про такую уникальную краіну в свете, как Паўночная Корея, где уже кіруе унук, да, першого кіраўніка. И ведаете что? Там почаліся реформы. Голод там пропал, потому что землю, калгасы так званые, отдали в приватную уласнасць. На паперы они застаюцца дзяржаўнымі, але де-факто они прыватныя. З'явіўся класс, які ходзяць в рестораны, з'явіліся новые машины. Маёмасць стали продавать. Все это называется іншымі словамі, но толькі этот шлях рэформаў дазволіў нарэшце вырашыць там пытанне голаду. Шлях рэформаў, шлях пераменаў просто непазбежны для всіх краінаў. Пытанне у нас не ці, а просто калі. Давайте, может быть, от таких глобальных пытанняў, які мы абмяркоўваем сёння весь дзень, трошки до наших конкретных. Радыё Свабода сёння упершыню праводзіла такой жывы тэлеэфір, дзе амаль што 3 гадзіны мы перадавалі рэпартажы, паведамленні наших карэспандэнтаў. Як, па-вашаму, можна ацэніць гэты досвед? Ну, я думаю, что лепш за все это оценили самі глядачи. Мы бачим рекордные абсолютно лічбы наведвання и глядзення сайту, уваги, каментароў. Вось мне мои коллеги кажут, что колькасць каментароў наближается до 100 каментароў у хвіліну. Люди вельмі зацікаўленыя. Мы ведаем, что многие фрагменты сённяшніх падзеяў у Менску, дзякуючы працы наших коллегаў, бачили у шмат якіх краінах свету. И давайте зараз вернемся вот еще раз на площадь. Так, магчыма, адзін з апошніх разоў зноў Валер Каліновскі просіць падключэння і зноў-такі да удзельнікаў сённяшняй акцыі. Что вы, як вы оцениваете это все, что вы пришли? Давай, выканчивай весь Костя. А потом вас. Можете потом так само подійти, як зараз почнеться. Мы працягваем наш эфир з менскіх вуліц, дзе адбываецца акцыя пратэсту супраць несумленных выбараў. Людзі сабраліся спачатку на Кастрычніцкай плошчы, потым прайшлі па ходніках да Чырвонага касцёла на плошчу Незалежнасці ў Менску. Менавіта гэтым маршрутам у 10-м годзе ішла дэманстрацыя пратэсту, якая завяршылася брутальным разонам і масавымі затрыманнямі. Зараз не так шматлюдная гэтая была дэманстрацыя, і яна таксама не была спыненая. Была толькі, можа быць, адна спроба перашкодзіць, але ніхто не разганяў людзей. Ну, магчыма, таму, што шмат журналістаў, вялікая ўвага да гэтай падзеі. Тут, каля Чырвонага касцёла, людзі памаліліся, заспявалі беларускі гімн «Магутны Божа». Частка людзей разышлася, але частка засталася. Мы бачым яшчэ адзін бела-чырвоны белы сцяг, некаторыя на плячах трымаюць. Як бы людзі не разыходзяцца, і таму Радыё Свабода, і разам з імі я, Валер Каліновскі, адсюль працягваем жывую трансляцыю. Пакуль людзі будуць, тут будзем і мы. А вось са мной побач чалавек, які прыехаў на гэтую акцыю з Берасця. Вось, скажыце, вялікая дарога, вы пераадолелі, каб сюды трапіць, задоволеныя тым, что тут отбылося? Ну, я доволен то, что приходят люди, и они еще будут приходить, я уверен, на 100%, и акция будет еще похлеще, чем в 2010 году, потому что пора менять лысую резину. Вот. Это все достало. Достала нищета, достала работы нет, кризис, сплошной кризис, 20 лет кризиса, пора менять. Вот. А кем вы працуете, як зарабляете? Я работаю, окна делаю пластиковые. Вот. Очень сложно все, очень туго, зарплата не платится, все плохо. И многие так бедно живут? Да, Брест весь так.
Ну, вось вы приехали в Менск, он крыху адрозніваецца ад Берасця, відаць, больш багатым, бачыце, колькі тут ілюмінацыі, якое свята Александр Лукашенко зарганізаваў на гэтыя выбары. Як вы ацэньваеце, адэкватна гэта? Это неадекватно. Это пир во время чумы. Вот. Некаторыя людзі, якімі тут я размаўляў, гаварылі расчараванне, што няма Міколы Статкевіча, там іншых лідараў, што няма канкрэтнага выразніка іхных інтарэсаў, не прыйшлі вот на гэту акцыю. Тут сапраўды в асноўным малазнаёмыя не актывісты, а вот людзі. Чым вы не расчараваныя? Я разочарован, но их понять можно. Люди только вышли из тюрьмы, и обратно им в тюрьму садиться обратно не хочется. Вот и все. Ну, а тое, што мірна, так это толькі сёння мірна, як вы думаеце? Это сегодня мирно только. Я маю на увазе дзеянні міліцыі. Потому что деньги надо, и будет мирно. С Европой начались игры обратно. Деньги надо, а может дать только Европа деньги. Вы вже вирішили, коли до хати ці тут ще побудете? Я тут буду. Покуль люди? Да, буду тут. Дякую вам велике. Ну, у меня еще есть... Так, показыває Вікторія з Берестя. Наш гость був у ефірі Радіо Свобода. І мені ще є жадання підійти до іншого чоловіка молодого, коли він згодиться, який тут один застався з біло-червоним білим стягом. Чи можна вас спитати, хто ви, откуль ви? Можна спитати, я... Скажи, місцеві? Місцевий, тутейший. Менські? Менські, так. Ви учитеся? Навчаюся, так. В університеті? Ні. Ще в школі? У школі, так. Ще в школі. Ну ось ви прийшли, побачили тут інших людей, много, немного, мало, не мало. Як це вам? Не шмат, на жаль. Конечно, хотелося больше, чекалося, що більш активність буде. Коли б тут були лідери, напевно, опозиційні, прийшло б народу більше. І хотілося б гэтага, але у їх нейкий свой курс, напевно, не зрозуміло нікому покуль. Хотілося б більш активних діянь, але, на жаль, їх нема. Як ви бачите собі свою будучиню? Ось Олександр Лукашенко ще на 5 років себе забезпечує кірування, а ви як думаєте про гэтым жыць? При ім, ну, хотілося б без яго і хотілося б як мага хутчэй пазбавіцца яго. А не я при ім сабе слаба уяўляю будучыню. Вось так. Не ведаю, што яшчэ. Кім хочаце быць? Кім хочу быць? Ну, я пакіну гэта фэр сабе, напэўна. Добре, дякую вялікі. Ну што ж, яшчэ давайте агледзімся, колькі у нас тут людзей застаецца. Яшчэ адзін хлопец, хочаце нешта сказаць? А вже, ну, бачыце, цягам этой дэманстрацыі мы некаторымі ўжо гутарылі, а вось мне нейкі знаёмы твар. Так. Ага, это Иван Шила. Ну, вось вы як удзельнік акцыі, вы не ці як ці назіральнік. Два словы скажите. Як бы журналіст. Ну, вы як журналіст, ацаніце, як людзі мірна пратэставалі, як дзейнічалі паліцыя, міліцыя, як это все з вашего пункту гледжання адбывалася? Я насамрэч не ведаю, каб так хутка даць нейкую ацэнку. Што вы бачылі? Мне, напрыклад, здзівіў момант, калі адзін чалавек з расійскім сцягам выцягнуў усіх людзей з дэманстрацыяй. То бок вы бачылі, это вельмі дзіўная рэч. І ну, людзі сабраліся, ніхто нічога не ведае. Ці трэба тут палітычныя лідары, якія б маглі кудысьці скіраваць неба, і ўсё адно б не ведалі, што сказаць людзям. То бок гэта даволі патавая сітуацыя, ніхто не ведае, як скончыць эту акцыю. Тое самое назіралася ад прадстаўнікоў еўрапейскай Беларусі. Яны стаялі і стаялі. Также стояли на Кастрычніцкай площади. Я не ведаю, все вельмі сумно. То бок такі пратэст мае быць, і класна, што людзі прыйшлі, але ну, ніхто ж не ведае, што рабіць. Зразумела. Дзякуй вялікі. Вось там нейкі чалавек нешта гучна гаварыў, так я яму дам слова. Калі ласка, вы можете... Только без мата. И коли можете... Без мата, а в чем говорить? Я могу одно сказать. В нашей стране так одно. Вот бегают люди, которые пафос здесь строят. Он набрал свои 36%. Это досрочно. 40%, которые он набирал, это наши уважаемые бабушка, дедушки, которые он набрал и которые пафос строятся по стране. 20. Вот он набирает свои проценты. 20. Но это не армия, ничего. Этот пафос, который он здесь построил в том году, в те выборы, здесь, пожалуйста, он стоят сзади, улыбаются, те же самые люди, которые были в 2010 году. Пусть улыбаются и строят. Мы не побежим туда и бегать нам, никто туда не хотел бегать. Он сам туда побежал. Свои же его люди побежали, сделали пафос. Типа вот мы тут революцию строим. Никому революции не надо.
Вот этот вот, все, что я хочу сказать. А здесь, пожалуйста, он все равно наберет свои голоса. И будет набирать. Пока он у власти, пусть набирает. Ну, вось такія розныя меркаванні людзей, якія сабраліся, як бы ніякага плану у іх няма. Развітуйтеся. І мы хіба будзем будем покрышечку завершаць нашу трансляцыю, жывую трансляцыю з плошчы Незалежнасці ў Менску. Мы недзе з 7:30 вялі трансляцыю спачатку з Кастрычніцкай плошчы, потым разам з дэманстрантамі, іх было некалькі соцень, мы прайшліся па праспекце Незалежнасці да плошчы Незалежнасці. Потым тут некалькі соцень, можа 2 сотні разам памаліліся за зніклых лідараў беларускай апазіцыі, заспявалі «Магутны Божа». І заклікалі разыходзіцца. Людзі яшчэ крыху застаюцца, моладзь, але лідараў няма выразных ідэй, што далей рабіць няма, і іх ніхто не чапае. Тых, хто прымаў удзел у гэтай акцыі, ні на Кастрычніцкай плошчы, ні на праспекце Незалежнасці, ні тут. Было 2 інцыдэнты, я б нават сказаў, з нацяжкай, это не інцыдэнты. Была нейкая спроба каля гатэля Мінск прыпыніць рух людзей, але яна была не жорсткая. Людзі вырашылі проста абысці. Гэты гурт 20-30 перапранутых у цывільныя амонаўцаў і дайшлі сюды. Тут яшчэ быў момант, калі малады чалавек з расійскім сцягам вырашыў выказаць пратэст супраць гэтай дэманстрацыі, і частка людзей памкнулася да яго, і была пагроза бойкі, але супрацоўнік, адзін з кіраўнікоў Менскага ОМОНу, просто загадаў уцячы гэтаму хлопцу, ён уцёк, і фактычна ніякага інцыдэнту не было. Вось такім чынам хіба завяршаецца эта акцыя пратэсту ў цэнтры Менска. Вось, і мы будзем завяршаць наш эфір. З вами цягам гэтых 3 гадзін быў Валер Каліноўскі. Дзякуй за ўвагу, заставайцеся з намі на сайце Радыё Свабода. Слухайце радыёэфір Свабода і глядзіце нашы тэлевізійныя праекты. А калі нешта здарыцца, мы зноў выйдзем у эфір і ўсё вам давядзём, раскажам, зробім інтэрв'ю, наколькі нам гэта будзе магчыма. Дзякуй вам вялікі за ўвагу. Дзякуй Валеру Каліновскому. Менавіта так і адбудзецца. Радыё Свабода заўсёды сочыць за падзеямі, і калі мы зараз бачым, што відавочна гэта акцыя ўжо скончылася, калі сапраўды нешта новае з'явіцца, нейкая новая інфармацыя на вуліцах Менску, то мы адразу зноў падключым наш тэлеэфір. А зараз вынікі сённяшняга дня мы зноў падводзім у нашым тэлеэфіры з дырэктарам беларускай службы Радыё Свабода Александром Лукашуком. Александр, давайте, можа быць, пару слоў абмеркуем пра тыя вынікі экзіт-пулаў, якія ўжо сталі вядомы. Бадай самы такі набліжаны да ўлады — гэта Інстытут сацыялогіі Акадэміі навук. Звычайна на ранейшых выбарах ягоныя вынікі адпавядалі тым вынікам, якія потым даваў цэнтру Баркам. Тут галоўнае, значит, потым цяпер, да? Так. Ён налічваў 83% Александру Лукашенку, Сергею Гудакевичу 4,4 і 4,3 Тацьяне Караткевич. Па-вашаму, пра што сведчаць гэтыя вынікі? Ці ёсць тут пэўная дынаміка? У 2010 годзе, нават калі было 10 кандыдатаў, Александру Лукашенку напісалі 79, ну, а маўляў, зараз немагчыма, неяк сорамна даваць менш. Ну, динамика ёсць нават у балоце, кажуць. Але, ведаеце, я думаю, што этой лічбай справа не абмяжуецца. Все ж таки экзит-пол, а людзі прыходзяць, ёсць спаборніцтва паміж рознымі абласцямі, хто все ж таки больш так актыўна паўдзельнічае, хутчэй здасць, хутчэй нейкія лічбы пакажа. І я думаю, што зноў можа паўтарыцца сітуацыя, калі Александр Лукашенко заявіць: насамрэч было 93, а вот і мы дзеля еўрапейцаў мы загадалі все ж таки трошкі апусціць. Ну, 82 таксама ж лічба была в 2006 годзе пісалі. Уже трэба пісаць 84 хаця бы. Я не думаю, што ёсць сур'ёзны сэнс абмяркоўваць лічбы самі па сабе, а хутчэй в параўнанні. Вось, Віталь, вы даволі все-таки прафесійна самі лічбамі займаецеся, ад дэмаграфіі да розных іншых. Што, па-вашаму, вот этой лічбы 4,9 для іншых азначаюць?
Ну, мне здаецца, гэта як бы такая моцная плевуха камандзе Тацяне Караткевіч, каб не спадзяваліся, што яе выходжанне, скажем, спроба знайсці дыялог з уладай ці спроба знайсці з мірнымі пераменамі выйсці, паказаць, што мы можам быць не такой зацятай, некіруемай апазіцыяй, а можам быць больш мяккай апазіцыяй, якую, магчыма, можа варта дапусціць далей у парламент, што она не апраўдалася. Улада сказала, ну і тут даводзіцца сапраўды працаваць Міколу Статкевічу, што ўлада прызнае толькі два варыянты: альбо ты стаіш на коленях, альбо ты вораг, з якого трэба знішчаць. І нешта сярэдняе ўлада показала гэтымі лічбамі, што нешта сярэдняе не прызнае і не хоча прызнаваць. Вот вы зараз сказали вот два падыхода. Такое кажа звычайна пра Пуціна, што ў ёй ёсць две пазіцыі. У ёй ёсць толькі альбо сябры, альбо здраднікі, да? І ворагі. Прычым ворагі — это людзі, якіх он яшчэ паважае. В этом годзе в России быў забіты Борис Немцов, сябр беларускай дэмакратыі. Я вот просто думаю, што калі б ён прыехаў на гэтыя выбары, ён бы уже просто перастаў адчуваць розніцу паміж Расіяй і паміж Беларусю. Настолькі гэтыя два рэжымы сталі сімбіёзнымі і падобнымі в палітычным сэнсе, але пакуль не в эканамічным. Мы з вами неяк абмяркоўвалі не вельмі давно ў перадачы «Зона свабоды», што пасля 11 кастрычніка, в прынцыпе, будзе 12. І вы сказалі, што галоўны выклік, які стаіць перад Александром Лукашенком, это эканоміка. З вашего пункту гледжання, якія эканамічныя самыя вялікія пагрозы зараз стаяць вот перад беларускім рэжымам? Пасля мінулых выбараў была і дэвальвацыя, былі, што у нас яшчэ адбывалася, некія вялікія запазычнасці нарасталі. Ну вот зараз якраз гэта праблема росту замежнага доўгу таксама даволі істотная, але перш за ўсё гэта тое, што впершыню фактычна з 96-го года Беларусь мае зніжэнне валу ўнутранага прадукту. І беларускія эканамісты, эканамічныя ўлады не маюць досведа жыцця з гэтым феноменам. І это зніжэнне, рэцэсія, на думку большасці эканамістаў, гэта не часовая з'ява гэтага года, она будзе год-два далей. І пры тым, што ўлады спрабуюць не накачваць эканоміку нейкімі пустымі грашыма, это азначае то, да чаго это і прыводзіць. Скарачэнне на дзяржаўных прадпрыемствах, рост беспрацоўя нават афіцыйнага, альбо пераход там на 2-3-дзённую працу і гэтак далей. І гэта фактычна разлом той сацыяльнай мадэлі, якая была. І вось малады чалавек, адзін з удзельнікаў плошчы, на пытанне, як ён бачыць далейшую сваю будучыню, і он кажа: я не ведаю. Але што, па-вашаму, вот азначае вот эта адсутнасць развіцця, стагнацыя, эканамічная, сацыяльная, не кажучы уже пра палітычную, для моладзі, якая можа рабіць выбар? Я думаю, што ўсё больш моладзі будзе рабіць выбар на карысць міграцыі ў іншыя краіны. І гэта адзінае, што прыходзіць голову, паколькі іншы выбар — гэта канфармізм, прытым не на лепшых умовах. Канфармізм, калі стаўка не такая высокая, змагацца не за нейкія там мільярдэрскія патэнцыйныя выгоды, а змагацца за нейкі трошкі вышэй за сярэдні заробак, за нейкі там 300-500 даляраў, і чалавек тады вырашае, навошта это максімум, што я магу дасягнуць, лепш думаць пра міграцыю. Ну што ж, таксама, відаць, можна сказаць, што адзін з вынікаў гэтых выбараў, выбары, якія не адкрылі ніякіх новых шляхоў для будучыню, ніякіх новых дарог для развіцця не толькі, скажем, дзяржавы, але нават і грамадства і індывідуальнага чалавека, якія б не былі ў цябе магчымасці адукацыйныя, напрыклад, там, таленты. Іх рэалізаваць Беларусі, верагодна, становіцца ўсё цяжэй і цяжэй. Гаворачы яшчэ вот пра гэтыя выбары, можна, відаць, заўважыць, што сродкі масавай інфармацыі дзяржаўныя в меншай ступені былі менш агрэсіўныя, чым звычайна. Ці, па-вашаму, працягнецца это пасля выбараў? Я думаю, цалкам магчыма, бо, па-першае, няма патрэбы ўжо, скажем, такой надзвычай агрэсіўнасці. Но все-таки тут, конечно, будзе феномен менавіта так званай дэмакратызацыі падчас выбарчай кампаніі. Вось. І разам з тым, вот мы бачым, што ты ж беларускае тэлебачанне стала запрашаць памяркоўных, скажем, апазіцыйных прадстаўнікоў ці незалежных эканамістаў. Все гэта пад выбарчую кампанію рабілася. Пакуль няма такой, скажем, пагрозы, што это вот абрынецца і скончыцца менавіта 12
кастрычніка, як это скончылася ў свой час 19 снежня. Ну але тое, што не будзе в такой ступені, як было гэта некалькі месяцаў, это відавочна. СМІ вернуцца в сваю такую больш традыцыйную, агрэсіўную і паслухмяную манеру, мне здаецца. Ну, а для гледачоў этой перадачы, для читачоў сайта Свобода.орг, для наших прихильников у Фейсбуку, ВКонтакте, у іншых социальных сетках, на Твиттере, в Ютьюбе, я хочу еще раз от імя своих коллег, журналистов Радио Свободы, подякувати за то, что вы были с нами сегодня в этот день. Сегодня у нас рекорды наведвальности, рекорды комментаров, рекорды колькасці людзей, якія глядзелі нашу перадачу і слухали наш эфир не только в Беларуси, а и в іншых краінах свету. Все это доступно на сайте svoboda.org. Все это можно будет завтра, послезавтра, с новыми комментариями, с новым анализом, с новыми поглядами протягивать, бачить и удзельнічаць у тым абмеркаванні будучыні насамрэч, якое працягваецца, і будзем спадзявацца, што яно ніколі не скончыцца. Прынамсі, на Радыё Свабода. На выборы, друзья, вперед и с песней. Чем дальше, тем все будет интересней. Но в меру интересно, все культурно. 100 грамм на грудь и бюллетени в урны. Я сам был председателем когда-то. Студенты голосуют так, как надо. А также люди из госаппарата. Как надо, голосуют и солдат. Это мышиная ўсё валтузня, бо Алексеевич Нобель взяла. Выборы в параўнанні з Нобелем, дробная фікцыя, ссылка няволі. Якого Гришка Нобеля, аксисты? Так надо, голосуют и артисты. Они уже проехали по селам с шоу агитационным, но веселым. Они всем объяснили хорошенько, что президентом будет самый сильный, достойный, самый лучший, мудрый. 100 грамм на грудь и бюллетени в урны. Выборы дзея трэцяга пляну, калі параўнаць з трыумфам Святланы. Усім надакучылі вашыя фішки, дробные шэрыя горы людишки. Друзья, прошу, не слушайте убогих. И если надо, толканите в бок их. На выборы вперед, белорусы. И не забудьте причесать усы. Я постоянно голосовал, пасля чаго быў поўны завал. Дык вось цяпер не пайду я, і ўрэшце хочацца верыць, зменіцца нешта. Сёння ў тэлеэфіры беларускай свабоды жывыя ўключэнні з плошчы свабоды і выбарчых штабоў кандыдатаў, рэпартажы пра тое, як Дознаться, что у хлопца нема документов и напевно приводят над этими. Как ваша фамилия? Я буду задавать питание. Травневский.
складати протокол на оскорблення. Складає протокол, поки нічого не важливо. Ім'я, отчество, так само, то, що у нас... А представник міліції представився, скажуть нам, як його зовут? Я представлявся не вам, а вот молодому чоловіку. Прошу не представитися, скаже, я представлявся молодому. І так само супротивника висіла гоу-камера для себе. Так, ваша отчество. Ага, і слухай, у них гоу-книжечка, здається, це щось таке на формі. Окей? З реєстраторами вже випускають. Ну да, я на... Да, у міліціонерів, якраз під міліцією. Це зараз може фотошку кинуть. Така. Работаете? Нигде не работаете. Да, и складываете протокол. Где проживаете? Я понимаю. Як ви звикли? Егор. Вроді. Егор. А, Трой? Да. Пробачте, Скромневский. Дом, квартира, адрес, скажите, пожалуйста. Як ви сказали? Спасибо. Егор Скромневский. Давайте я покину площадь, напевно. Давайте ми пойдем со мной, потом... Так, человек каже, давайте я покину площадь, и они его тягнут за собой. Ну, тут ходите весь на топ. Вы знаете, что... Здравствуйте. Кажуть. Не, я понимаю, пидорас. Но пидор, вы почули? Да. А ваш коллега? Лейтенант милиции Смирнов, да? Старший лейтенант милиции Смирнов. Окей, дякую. Так, зараз Не, они настоящие милиционеры, тут ничего не скажут. Просто они другому поклоняются. В каком году? Согласны с протоколом? А что, бело-красно-белый запрещен? Не свободу? Свобода должна быть слово. Демократия, ёб мать. Репрессии воспитываем в себе, блядь. Голубцам по губам. А можно перед этим сказать, а он же не полный годов? Давайте я возьму. Он же не полный годов. Кому 18 годов? Этому хлопцу. Нема 18 годов, нема. Пойдем с нами. Закинул в Facebook. Да, ось, я не собі... Єгор Скрабнєвський зовуть этого хлопця, якого міліціянти кличуть з собою, але люди не відпускають їх, не тримаються разом. Ось, Єгор Скрабнєвський. Пойдете за мной. А куди? Скажіть, куди ведете? Место, где я буду составлять административный протокол. Ага, а де це місце? Ну, ось Єгора Скрабнєвського ведуть у нейке місце, де складати протокол. І він неповногодовий, 17 років, і він все ще тримає червоно-білий стяг. Його обвинувачують у тим, що він нібито проводить несанкціонований мітинг. Ну, ось нема лідерів опозиції тут на акції, але є школьник Єгор Скрабнєвський. Давайте запомнимо це прізвище. Так. Рух колони протягується таким чином. Кілька десятків чоловік і журналістів в тим ліку йдуть за червоно-білим стягом і за Єгором Скрабнєвським. Так, знов спинилися, нові протоколи, ці що? Когда низы не согласны, верха не могут управлять. Протокола вы не будете мне мешать, хорошо? Пропоную журналистам не мешать составлять протокол. Вы своими действиями мешаете мне составлять административный протокол на молодого человека. А теперь можно питание? Я объяснил человеку. Уважаемый, мы человеку разъяснили, за что в отношении него составляется протокол Теперь административный. можно? Можно я задам питання? За свободу. А що, якое покарання у сувязі з цим? Вам все будет разъяснено потом. Пробачте, мені телефонують. Можна зняти трубку? Скажіть, а потлумачте зараз, яке покарання грозить этому молодому чоловіку? Алло? Штраф ему будет
грозить. Все в порядку. Який Не штраф турбуйся, у Каль Ласка, помірі- все буде добре. Каль Ласка, Это все я решаю не я это тебе всё прошу, не решится турбуйся. согласно не Кодекса турбуйся, административных правонарушений. Добре, все Давайте вы не будете задавать эти вопросы мне, я буду Не задавать бойся, вопросы не бойся, человеку. Каль Ласка, все буде добре. Все буде добре. Не буду я ничего Все буде оглашать. добре. Скажите, Все, давай. чому менавіта гэты Сейчас я молодой составлю на человек? человека протокол, и он будет отпущен. По какой причине? А, батьки так. Я объяснил человеку, и человек согласен. Человек согласен, а народ не согласен. Мы не чули, что он будет. Народ, бачите, ласка, Я составляю протокол конкретно на парня. Єгору Скарбневському потелефонували батьки і хвилюються за його льос. Ну, а ён їх супакойвае. Люди спрабуюць дамагчыся ад міліцыйнай, каб яны адчапіліся ад гэтага маладого чалавека. Может, против всех составим протокол? Может, всех задержим, да? Может, вы провоцируете? Давайте всех. Я, на жаль, я патлумачу ситуацію, я, на жаль, не розбираюся у юридичних справах, не можу дати певний отказ міліціянтам, ну просто тому, що не розбираюся в этом, на жаль. Шкодую зараз об этом, Административное але правонарушение. Человек тут сотни по своей, людей. Чому цілком менавіта по своей. ён? Потому что человек с флагом в руках ходит. Что такое? И что? Я понимаю. Это национальный стяг. Спросите у человека, какие он слова говорил. А які я слова казав, пробачте, Каль Я Ласка? скажу это лично вам. Які слова? Які слова? Живе Беларусь, Я- национальный Нет, нет, он говорил хуже, чем живет. Нет, пробачте, ви хлусите. Я не казав ніяких дренних слов. Ні в одного матюка не прогучало. Ні в одного матюка не прогучало, Каль Ласка. Такого не було. Скажите, пожалуйста, я хочу... Пытать, что он там казал, или милиция не реагует. Может, я тоже сейчас что-то сказал противозаконно? Я же не знаю. Вы же не поймете. Які слова я сказав? Можете? Я не буду говорить это при всех. Чому ви не будете казати це про всіх? Запретные слова. Это забороненное слово? В чем проблема? Заборонено. А у вас есть подтверждение того, что я сказал это слово? Есть, есть. Есть? Покажите мне их, Каль Ласка. Кто будет подтверждать? Ваш Светка-коллега? Не мой коллега. Ну а кто может это подтвердить? Добрый день. Подкажите, Кому Каль его, Ласка, может быть, спитали? покажите подтверждение того, что я выказываю некие нецензурные слова. Есть что рассказать. Я вам уже все рассказал. И, по-моему, вы со мной согласились, да? Снимать это просто беспредел. Я призываю всех снимать этот беспредел. Пускай все люди во всем мире знают, что здесь происходит беспредел. То бок з некількох сот чоловік ви затримлюєте Так, всё, хорошо, неповногодового юнака, так? Пойдемте. Парень, Он 21 год. А можно догадаться, куда я иду? с нами пройдемте. Куда я иду? Можно? Скажите, что погрожает этому человеку, окромя штрафу? Єгора Скарбневський вже дав стяг, він тримає інший чоловік, а зараз міліціянти спробують його вести кудись в інше місце, люди йдуть з ним. Акція скінчається тим, що за протесту, яким удзельничали кілька сотень чоловік, принаймні, вирішили покарати одного хлопця, менского школьника, 17-гадового Єгора Скарбневського. Йому вже телефонували його батьки, хвалюються. Я бачу, що він так само хвалюється і, махчима, стрімлює сльози. Він ще молодий хлопець. І він не ведає, які закони дійничують, як правильно склали протокол, зараз його ведуть. Виглядає в автобус, припаркований тут біля червоного костюла, можуть справді затримати і відвезти в посторонок. Ну ось, його садять, ага, маршрутка, яка йде в Чижовку, так, його забрали, посадили у маршрутку, де знаходяться міліціянти. Таким чином бачно, що міліціянти закамуфлірувалися під маршрутне таксі. Ось там його посадили в машину. Ну, будемо чекати, що, може бути, там оформлять і відпустять. Люди обураються тим, що затримали неповногодового чоловіка. І він сам обурається этому, що його затримали. І він говорить, що нічого незаконного не робив, не вигукує ніяких нецензурних слов. Ось. А то, що він тримав біло-червоно-білий стяг, то це не з'являється правопорушенням. Так сказав Єгор, колегу. Спробовали. Что вы кажете? Это флаг нашей страны. Просто один диктатор сказал в один момент, что этот флаг, когда именно полицаи убивали наш народ, именно под этим флагом. Но это все неправда. На самом деле мы под этим флагом отримали именно свободу. И это флаг свободы. И сегодня то, что он вот над нами, это именно свобода. Мы должны бороться за свою демократию своей страны. И мы должны до самого конца
Пусть нас всех пересадят. Что, он пересадит всех? Нет, диктатура должна умереть сегодня. Это самое главное, то, что должно быть в нашей стране. Демократия, свобода. Ее нет. Сегодня наших ИПшников притесняют. Весь народ то же самое притесняют. Мы страдаем. Где наши зарплаты, где что? Мы будем что, ждать до тех пор, пока весь народ будет сидеть в низах, не будет денег, и когда он не будет не согласен, и когда будет диктатура не сможет управлять нами, тогда будет революция. Что, мы хотим повторить именно Украину? Нет, мы хотим убрать его сейчас, пока нету этой войны. А война неизбежна. Когда низ не согласен, а верхи не могут управлять, начинается революция. Фидель Кастро и Че Гевара в 25 человек сделали революцию в стране, потому что низы не были согласны. Сегодня повторяется именно то же самое. А при этом мы все молчим. Нас мало. Что мы можем сделать? Мы можем только поговорить, потом приедут менты и отпиздят нас дубинками. Прошу не казать такие... Извините, пожалуйста, за нецензурную лексику. Но потому что именно так и будет. Они приедут, тут помахают палками своими. Мы можем достать свои палки, все мужики, и помахать им по губам. Пускай они страдают. Что из этого будет? Ну, дякую великий. Як вас зовут? Жук Артур А где Геннадьевич. вы живете? Тут, в Минску? Я вообще сам из Лиды, снимаю квартиру в Минске и работаю на МЗКТ в управлении информационных технологий. Ну, вон на його розклали протокол, зараз на вас складуть, не боитесь? Да, я достану свой хер и помогаю. Всё. Я уже с вами не буду больше робить интервью. Пожалуйста, потому что вот переполняет вот эти эмоции, которые внутри скопились уже. Потому что хватит всей этой херни, блядь. Ну все, далі я вас розумію, але ви повинні стримлювати свої емоції, виказувати цензурно. Надо выказываться цензурно. Ну, когда 21 год сидеть на чужом месте, сколько можно? Президент не должен столько сидеть, дай возможность другим. Будь премьер-министром, езди и сношай других. Но если ты не можешь этого делать, и ты не хочешь с этим мириться, то хватит. Дякую вам велике. Ну, ось люди обураються насамрэч тое, што і тим, як быліся выбары, і тым, як прайшло там датэрміновае галасаванне, і што Александр Лукашенко 21 год кіруючы і яшчэ на нейкі перыяд збіраецца працягваць кіраваць. Людзі таксама абураныя тым, што вось 17гадовага Ягора Стрыбнеўскага затрымалі, і зараз вот ён знаходіцца ў гэтым аўтобусе Чижовка-Серебранка за 9 тысяч, і зараз там на яго складаюць протокол. Ягору 17 гадоў, бацькі ўжо яму пазванілі, яны хвалююцца за ягоны лёс. Вось Ягор кажа, што ён не адукаваны юрыдычна, ён не ведае, якія там законы дзейнічаюць адміністратыўныя, за што яго пакараюць, не пакараюць. Вось, а людзі абурыліся вот гэтаму, і зараз мы чакаем, чым это скончана. Можа быць, адпусціць, бо яму нема за што, кажуць, падказваюць людзі, што нема за што, што 17 гадоў яму, па-першае, затрымаць не павінны, павінны адпусціць да бацькоў. Ну. Але хлопца крыху навалохалі, не? Ну, ну вось тут мы перамаўляемся з людзьмі, якія тут знаходзяцца і чакаюць лёсу Ягора Стрыбнеўскага. Вось, калі яго адпусцяць. Так то ўжо выглядала, што акцыя разыходзіцца, ўжо засталося некалькі дзесяткаў чалавек, але нечакана 2 міліцыянта ў форме прыйшлі, затрымалі. Ну вот як вы лічыце, вы старэйшы чалавек? Не хочаце? Просто боюсь за детей. За детей. Ну вот 17гадовага затрымалі. Нет, так я не буду ничего, не буду. Не будете? Ну, люди запуганы. Людзі запалоханыя, так, кажуць, не хочуць гаварыць, вось, але моладзь радыкальная, моладзь хоча перамен, моладзь гаворыць, што надакучыў гэты рэжым і павінны мяняцца прэзідэнты, не можа быць адзін чалавек больш за 20 гадоў. Ну, такія меркаванні ў гэтых людзей. Я выбачаюся, што цягам этой трансляцыі малады чалавек эмацыйна вельмі выказваўся, дапусціў некаторыя некарэктныя, нецэнзурныя выказванні, але это жывы эфір. Чем мы хуже Кубы, скажите, пожалуйста. Ну, вось, людзі цікавяцца, чым мы горш Кубы. Мы, напэўна, не горш. Все людзі роўныя. Але такім чынам, вот гэты інцыдэнт з 17гадовым Ягорам прадоўжыў гэтую акцыю, бо людзі ўжо збіраліся разыходзіцца. Я не бачу, дзе ты біла-чырвоны белы сцяг, які нёс Ягор.
Яшчэ ёсць. Уже 2 з'явілася. Вось фактычна затрымалі Ягора за чырвона-белы сцяг, за тое, што ён трымаў яго над людзьмі. Полова мусорков. Когда вы поглядите на обличие людей, то скажу, полова тут людей, третина это мусорки. Мы не будем так их называть. Мусорки, а як їх називати? Да. Їх же ніхто не призначив, у нас же нема законної влади. Значить, вони мусорки, злочинці, кримінальники. Люди абураюцца, што тут шмат міліцыянтаў, шмат праваахоўнікаў. Вось, насамрэч, Зрозуміло, навошта яны правакуюць. Падавалася так, што яны хочуць зрабіць прыгожую карцінку для Еўропы. А тут от правакацыя, навошта? Незразумела. Магчыма, яны хочуць, каб людзі разышліся, а тут атрымалася наадварот. Людзі апладуюць чалавеку, які жыве тут у Менску, а прыехаў з Ліды. Ён невялікае інтэрв'ю даў нам на радыё «Свабода», а потым яшчэ выступаў такім прызываным прамовай і з мітынгам. Вельмі абураўся тым, што Лукашенко застаецца пры ўладзе 21 год. Ну і людзі слухалі яго уважліва і вось апладзіравалі. Абурэнне ў людзей ёсць. Адзінае, што яны сумняюцца, што такім невялікім колькасцю яны не могуць нічога дамагчыся, але хочуць выйсці і упарта стаяць і чагосьці дамагаюцца. 2,5 метра кубических сантиметров на каждого хватило на нашей стране. Мы всех похоронили здесь. Кто пришел на нас захватывать? Там в 3 этажа. Да там в 3 этажа. Вот именно. Яму выкапывали и всех. Можа, все-таки дачакаемся лёсу Ягора з 17-гадовага. Скажете, что аккумуляторы могут отрубить. Шановне господарство, значить, калі такі інцидент здарыўся, то мы тут будем знаходзіцца і весці жывую трансляцыю радыё «Свабода», працягваць яе. Але па тэхнічных прычынах яна можа ў любы момант спыніцца, таму што акумулятары разраджаюцца. Калі гэта здарыцца, выбачайце, чытайце на сайце, што там далей з Ягорам. Мы будем сачыць за лёсам гэтага школьніка менскага. Так, а тым часам зробім невялічкую перапыначак, каб памяняць батарэю. Страна была полной, вот если простите, в 5-й точке, да? В 6 часов мы едем на работу, потом с работы едем мы назад. А нам звонят, что едет Лукашенко, к нам Лукашенко едет в барак. А 6 ранку я иду на працу, что снег, что дождь, поверьте мне, не узнак. І раптом мне сябры тэлефануюць, гавораць, што вяртаецца пазняк. Наш Лукашенко президент хороший, синхронно мы поклонимся ему. А если кто не любит Лукашенку, тому одна дорога в тюрьму. Пазняк прыедзе і ўсіх пашахтуе, хто патрыёт, хто здраднік, хто гэбіст. І што тады чакае Лукашенку, хутчэй за ўсё гіпертанічны крыз. Наш Лукашенко очень честных правил, он правил нами правильно, как мог. И очень уважать себя заставил, теперь для нас он просто полубог.
наш Пазняк таксама ў пантэоне. Ён наш Зянон, магутны як пярун. Справа буде передати далі для... Тебе малакля. Нет, ничего мне не дали. Как общались с вами? Дастаткова спокойно. Не хотели отказывать на питанні, але ну, порушення з боку я не зауважив. Порушення з боку сотрудників. Але ну, на контакт слабо йшли. Хоча потім все одно згодилися продавати посвідчення. Один не згодився, другий, Ігор Ігорович Смірнов, старший лейтенант, згодився. Где-то работаете, учитесь? Не, навчаюся у школі. Где? В школі. Последствия осознаете, каким? Осознаю. Готовы? Готовы. Я коли йшов сюди, я розумів це все. Я Не шкодуєте, що прийшли? не шкодую, я виражаю свою громадянську позицію, і коли всі будуть боятися і не ходити, то увогуле загинуть білоруси. Ну, сталося так. Не со мною, да з ким-небудь іншим би сталося. Фактично застяг вас? Застяг. Шкода тільки зараз мою маті, вона, на жаль, турбується. І ось у її, я прошу, вона, напевно, глядить трансляцію, я прошу її пробачення. А обо всім остальним я не шкодую гроші. У мене у самого є, як виплатити штраф. І я не лічу це порушенням. І це вираження моєї думки. У вас деньги есть? Літом працював. І все? Дякую, Єгор, вам велике за вашу можливість. Шановні глядачі Радіо Свобода, ви глядели, видать, ми будемо завершати нашу трансляцію. Єгора відпустили, інцидент опошній, який був, завершився. Ми розвітаємося з вами, були з вами від 6 години, з вами був Валер Каліновський. До нових зустрічей у ефірі, до нових зустріч. Я попросив